12 на гадзінніках, нядзеля спадарства. Гэта азначае, што традыцыйны марш ужо распачаўся ў Менску і розных мясцовасцях Беларусі. Сёння гэта марш волі і 120-й, толькі ўдумайцеся, 120-й дзень пратэстаў. Сёння з вамі першыя 2 гадзіны нашага эфіру Кірыл Смяглікаў і Сергей Подсасонны. Вітаю спадарства. Сапраўды 120-й дзень пратэстаў і ўжо традыцыйна закрытая станцыя метро Кастрычніцкая, Купалаўская, Няміга, таксама вестыбюль станцыі плошча Леніна з боку плошчы Незалежнасці. Таксама блакуецца інтэрнэт і што самае цікавае, сёння таксама спрабуюць блакаваць тэлеграм-каналы. Калі спадарства вы хочаце абысці, а напэўна хочаце абысці гэтыя блакады, то вельмі важна карыстацца проксі для тэлеграма, а таксама калі вы сцягнеце Белсат прыкладання ў App Store альбо Play Market, тады пуш-паведамленні будуць прыходзіць нават калі інтэрнэт вельмі слабы, а хуткасць вельмі моцна абмежаваная. Ну і спадарства, канешне, дасылайце нам яшчэ паведамленне на Viber, таксама можна дасылаць паведамленне на СМС, вы бачыце нумар на экране. І яшчэ адна парада для тэлеграмаў, бо тэлеграм, бадай што самая папулярная цяпер рэч, якая дазваляе абменьвацца інфармацыяй, і відэа, якое вы дасылаеце ў наш бот, тэлеграм будзе адразу з'яўляцца фактычна ў нашым эфіры, то, калі ласка, калі маеце нейкую інфармацыю, адпраўляйце тэкст спачатку асобна, картинкі асобна і відэа асобна. Тады павялічваецца шанец, што гэтая інфармацыя неяк даляціць да нас хутчэй, бо ўсё ж такі тэлеграм блакуецца. Ну і карыстайцеся проксі. Канешне, проксі вельмі дапамагае, каб тэлеграм працаваў нармальна. Будзем, спадарства, ствараць гэты эфір разам і будзем працаваць столькі, колькі будзе патрэбна і наколькі падзеі будуць адбывацца ў нашай краіне. Ужо вядома пра тое, што ёсць жадаючыя паказаць сябе на маршы волі ў сталіцы, а таксама Наваградку, Заслаўі. Нават вось я пабачыў аграгарадок Пятрышкі. Жыхары Заслаўя прыехалі туды, каб паказаць, што не згодныя з тым, што адбываецца ў нашай краіне, ну але таксама ёсць і маршы ябацяк, тых, хто выступае за дзейснага узурпатара. І спадарства ўсё ж такі пачнем, напэўна, не з іх, бо самыя галоўныя не яны. Пачнем мы з сапраўдных беларусаў, якіх, як кажуць, не спыніць, не стрымаць, і нягледзячы на ўсе забароны, знішэнне бел-чырвона-белых сцягоў, і усе людзі ўсё адно паказваюць, іх свайчыннікі працягваюць паказваць увесь каларыт і колераў бел-чырвона-белых, і разнастайных арнаментаў, і, канешне, пагоню. Таму, калі ласка, спадарства, відэа, як не спыніць, не стрымаць беларусаў. Відэа нашых гледачоў.
Мы, спадарства, працуем у жывым эфіры 120-й дзень разам з усімі беларусамі, сочым за тым, што адбываецца ў нашай краіне. Часам гэта надзея, аптымізм, часам нязмерны боль, але тым не менш. Тое, што адбываецца, гэта, напэўна, важна, і тое, што адбываецца, з'яўляецца перадусім надзеяй на перамены. Вы пішаце нам у каментарах да нашага эфіру, што у некаторых працуюць тэлеграм-каналы. Цудоўна. Гэта азначае, што вы бліжэй да інфармацыі. Ну і яшчэ раз прыгадуем, што сёння праходзяць дваровыя маршы. Гэта ўжо трэці раз, калі змянілася трохі тактыка. Людзі выходзяць у двары найперш, пасля аб'ядноўваюцца дамамі, ідуць па вуліцы і пазней аб'ядноўваюцца ў адзіную калону, пасля чаго крочаць адзіным маршам па горадзе. І такія маршы ідуць па ўсіх гарадах Беларусі. Так, спадарства, гэта вельмі важны момант таксама. Сённяшні марш волі, менавіта гэтак ён называецца. Гэты марш адбываецца не толькі ў сталіцы, але і ва ўсіх абласных гарадах, але не толькі. Дзе вы знаходзіцесь, дзе ёсць жаданне выйсці і сказаць сваё «не» таму, што адбываецца ў Беларусі, можна гэта зрабіць наўпрост ва ўласным двары. Ну, а пакуль у нас ёсць ужо першае відэа, як, прынамсі, выглядае марш прыхільнікаў сённяшняй улады. Мы акурат бачым, як яны стаяць са сцягамі чырвона-зялёнымі уздоўж дарогі. Традыцыйна скажуць, напэўна, у прапагандысцкіх рэсурсах, што там тысячы, а можа нават дзясяткі тысячаў людзей. Бачна. Гэта, я наколькі разумею, уручча ў сталіцы. Таксама з'явіліся здымкі, што ў гэтым маршы акурат удзельнічае цішэй вадамёт. Мы бачым нейкая вайсковая тэхніка. Ну, вельмі дзіўна, што марш прыхільнікаў улады трэба абараняць такім чынам вайсковай тэхнікай. Вайсковая тэхніка, якая суправаджае вось гэтую калону, вадамёты таксама, аўтазакі, яны ўсе разам. І што таксама цікава, у каментарах заўважаюць, спадарства, заўважаеце вы, заўважаюць нашыя гледачы, тое, што сігналяць гэтай калоне выключна аўтазакі, выключна аўтобусы з карнікамі. Ну і таксама на вуліцах сталіцы ўжо з'явіліся цэлыя аўтобусы гэтых карнікаў, сістэма «Рубеж», таксама аўтазакі і вадамёты. Вельмі цікавы картэж, такі ганаровы атрымліваецца. Ну, сапраўды, традыцыйны, я б сказаў, картэж. Ну, а пакуль у нас ёсць невялікі зварот Паўла Латушкі напярэдадні сённяшняга нядзельнага маршу. І, калі ласка, спадарства, давайте паслухаем, што кажа спадар Павел Латушка. Уявіце, заўтра мы прачнуліся, раніца, свеціць сонца, а ён больше не кіруе нічым. Ён з'ехаў, растварыўся. Такое магчыма? Безумоўна. Гэта мара? Так. Гэта рэальнасць? Абсалютна. І каб гэтая мара стала рэальнасцю, мы ўжо так шмат зрабілі. Кропка незвароту пройдзена. 26 гадоў – гэта вельмі доўга, але чарговыя 5 гадоў з Лукашэнкам яшчэ даўжэй. Калі прынесена столькі ахвяр і страт, калі пройдзены такі велізарны шлях, беларусы ўжо не прачнуцца раніцай з думкай, а можа так і трэба? Наш шлях толькі наперад, да новай дэмакратычнай Беларусі, дзе ўсе злачынцы паўстануць перад законам, дзе ўсе ахвяры рэжыму будуць рэабілітаваныя. Нам не вярнуць да жыцця людзей, якія загінулі, змагаючыся за нашу свабоду. Але ў нашых сілах пабудаваць новае беларускае грамадства, дзе такое больш ніколі не будзе магчыма. Беларусы – моцная нацыя, народ з багатай гісторыяй, культурай. А сёння і з вельмі моцным характарам. Сёння усе мы знаходзімся пад штодзённым ціскам. Нас спрабуюць пераканаць падпарадкоўвацца незаконным загадам, не спрачацца, не змагацца, не думаць. За нас гэта зроблена. І не выходзіць на вуліцы. Але ім не зразумець, што беларусы змагаюцца не толькі супраць Лукашэнкі, але і за новую Беларусь. Тую, якой не будзе месца крывадушнасці, здзекам, гвалту, абыякавасці да іншых, а галоўнае і да сябе. Беларусы моцна з'ядналіся за гэты час. Мы пабудавалі сур'ёзны падмурак для сваёй будучыні. То, на што патрабуюцца гады, мы зрабілі.
зрабілі за 4 месяцы. І гэта падстава для кожнага з нас ганарыцца, кім мы ёсць. Грамадзяне Беларусі павінны стаць крыніцай улады на сваёй зямлі, яе працадаўцамі, а не рабамі. Напярэдадні заўтрашняга марша давайце верыць, што заўтра наша раніца, заўтра наш дзень, але ўжо сёння мы народ, нацыя, мы краіна, мы не проста апазіцыя, нас большасць. Ну, господарство, вы пишете до нас, интернет все ж таки працуе у Вайбер. Дорогие братья белорусы, горько и больно смотреть на то, как над вами издеваются. Понимаю, что это ваша правильная стратегия борьбы, но не забывайте, что демократия должна иметь крепкие кулаки, чтобы защищать себя. Такое нам поведомление написал господар Анатоль. Таксама, гаспадарства, вы пытаецеся у каментарах да нашага эфіру, якія я таксама адсочваю і тут чытаю, вы пішыце з пытаннем, ці тэлеграм ужо паклалі, ці ён ляжыць, не працуе. Ёсць такая праблема. Так, спрабуюць блакаваць тэлеграм, па гэтаму яго варта абыходзіць праз проксі для тэлеграму альбо адмыслова сцягваць наша прыкладанне ў App Store, Play Market, і тады пуш-паведамленні будуць прыходзіць, нягледзячы на перашкоды. А ўжо цяпер на вуліцы Сурганова ў сталіцы знаходзіцца наша карэспандэнтка Любоў Лунёва. Люба, вітаем, і што цяпер адбываецца, што ты бачыш у гэтыя хвіліны? Вітаю. Ну, звичайно, як уже і минулу неділю, усе починається неділі після 20-ї хвилини, як люди вирішили зібратися. Могу сказати тільки одно, що каля Риги зібратися сьогодні не випадає людям. Бо, справді, тут і некі люди у цивільному, ми розуміємо, хто це може бути. Нехто підходить, люди між собою не там переговорюються і йдуть далі. Ну, я думаю, что это уже, может, не секрет, могу сказать в эфире, что нехто идет в бок, ну, так, группками по двое, по трое, в бок площади Бангалор. Нехто, ну, там, и причем это все робится праз дворы, бо идти по такой мясовости, где тебе добро бачно, где еще можно схопить у бус, уже люди так не роблять. Але, ось назирала такий просто анекдотичний випадок, каля Риги, ну, небольшенькие такие группки народу, там 3-4, и вышла пара такого сталого веку, муж с жонкой, и раптом один товарищ у двухкости подходит до их, но я потом уже ближе наблизилась, нехто там каже, и чую диалог, что он пропонує гэты шалик снять, а у жанчыны бело-червоно-белый шалик. Ну і там починається нехто ще підійшов, нехто ще підійшов. І той вже почав ретируватися і каже, або коли ви тут будете, можемо проїхати на перевірку, там щось таке сказав. І тоді цей муж, чоловік старого віку, каже, а що ви хочете там мої маячки перевірити? От паспорти у нас є, а ви хто такі, аби ніякі перевірки тут ладять? І одразу почала натоўп пачаў, як цяпер у нас уже ў горадзе модна казаць, троліць яго. Адна жанчына падышла і сказала, ой, якая у вас цудоўная праца. Вось я ўсё жыццё укалывала, а цяпер на пенсіі задавальнення буладкавалася. Вы не падскажаце, дзе, у якім месцы ваш аддзел кадраў? Бо я таксама хачу хадзіць і пільнаваць шалікі. І буду заўсёды дакладаць, хто ў якім шаліку ходзіць. Ну і ён адразу пачаў просто знік з той пляцоўкі, люди порагаталі, а в гэты момант выйшла унучка і гэтай пары і кажа, а што тут здарылася? І дзядуля сказаў фразу, цытату вядомага героя вядомага фільма «Белае сонца пустэчы», ды шарик у яе не той сістэмы. Все пачалі рагатаць. Ну і ось люди так вот пакуль што з гумаром, не ведаю, што там будзе далей, маленькімі групамі, каб не прыцягваць увагу, ну вот спрабуюць сабрацца ў нейкім адным месцы, дзе там можна будзе нешта прадэманстраваць. Пакуль што вось тыя, што стаялі, якія цяпер вось імкнуцца з кімсьці злучыцца, магчыма, кажуць, яшчэ ёсць нейкая такая група на Кіевскім скверы, без пазнавальных, калі можна так сказаць, гэтых знакаў, то бок няма пакуль што чырвона-белых сцягоў, няма такіх, каб хаця б сабрацца недзе і потым ужо будуць вырашаць, што рабіць.
Так что пока что такая ситуация. Довольно холодно сегодня. Моцный ветер, але уже теперь, ну, хотя бы сонненько светит. Так что на дворе такое, ну что, зима, без снега просто. Но люди идут по двое, по трое, ну, будем сочить, что будет, як будут події развиваться далее. До речі, каля Камаровского рынку так само планували у телеграм-канале собраться. Ну, там вельми шмат так само людей. У цивільним пильнують там каля входу, так що там навряд чи хтось і пойде, бо всі ведуть, що це може скончитися. Так що будуть, як це завсюди робиться, паміри, як там, хто, де буде бачити цих силовиків, це їхні буси, так і будуть рухатися люди. Люба, таксама вядома, што кожную нядзелю блакуецца інтэрнэт у сталіцы і не толькі ў сталіцы, але сёння таксама вось галоўнае пытанне тут абмяркоўваюць нашыя гледачы ў сваіх каментарах, у кагосьці працуе тэлеграм, у кагосьці не працуе, хтосьці абыходзіць гэтую блакаду праз проксі. Што ты можаш пра гэта сказаць? Ці тэлеграм працуе, ці ёсць перашкоды? Я скажу, что ён працуе неяк дзіўнавата, тому что, вось, напрыклад, калі раней было такое, что просто адрубілі, нічога няма, і потым з'яўляецца. То у мяне, напрыклад, я жыву ў цэнтры, каля Камаровскага рынку, і вось у мяне то ён працуе, нехта прабіваецца, я магу нешта напісаць, то ён зноў не працуе, то бок ён такімі вось урыўкамі, не ведаю чаму, можна ж было і просто атрубіць, але, ну, некая новая тактика. Некие сайты открываются, а потом знову нечто подвисає. Такое, до речі, почалося яшчэ недзе у 23 з нечым учора з вечара. Нешта такие некие перабоі былі уже з інтэрнэтам. Ну, все уже до гэтага прызвычаіліся. Ніхто уже там нават і не реагуе. Люди, ведаеце, тут есть такие раваристы, які просто приезжают и кажут, что вот там люди. Цяпер гэта так званае сарафаннае радыё, яно больш надзейнае ў такіх сітуацыях, чым нават тэлеграм-каналы, бо іх, як мы ведаем, таксама чытаюць ті, якія і пільнуюць гэтых людзей. Сапраўды, вось тут такі момант, што хтосьці на Фейсбуку у сябе напісаў у каментарах, што ну добра, блакавалі вы інтэрнэт, і што дапамагло, цяпер вы блакуеце тэлеграм, што думаеце таксама дапаможа. Гэта вялікае пытанне, бо справа не ў тэлеграме, справа не ў інтэрнэце, а справа ў агульнай сітуацыі ў Беларусі. Дзякуй, Люба, за гэтую інфармацыю. Будзем яшчэ з табой звязвацца, калі ласка, будзе асцярожная, і будзем чакаць на новую інфармацыю. Люба Лунёва, якая працуе цяпер на месцы падзеі на улице Сурганова у столице. Ну а пакуль, спадарства, вы пишете нам у чате, что в Малиновке заўважаныя каратели нават с собаками. Цікава, ці гэта сапраўды, калі гэта так, калі гэта інфармацыя пацвердзіцца, то гэта сапраўды вось гэтае слово карнікі як найлепш падыходзіць да тых асобаў, якія палююць на мірных грамадзянаў. Ну і, канешне, калі гэта яшчэ і з сабакамі, то гэта вельмі ўжо нагадвае нешта з часоў вайны. Таксама паведамляецца, што на вуліцы Асаналеева заўважаны сінія бусікі з сілавікамі, так што, калі ласка, спадарства, асцярожна. Ну і ўсцяж з'яўляюцца паведамленні, што фіксуецца вялізны збой тэлеграма па ўсёй Беларусі, і пакуль відавочна, што гэта блакаванне, але магчыма таксама, што і нейкі збой у самім тэлеграме адбываецца. Таксама спадарства ўжо традыцыйна у нядзелі вакол стэлы Менск, горад-герой, выстаўлялі ачапленне, таксама выстаўлялі, нацягвалі калючы дрот. Сёння мы можам пабачыць інфармацыю, што са стэлы прыбралі ачапленне, усе сілы кінулі на раёны. Будуць змагацца, відавочна, з людзьмі, якія выходзяць у самых розных кутках сталіцы, але не толькі. Наваградак, Заслаўя, гарадок Пятрышкі каля Заслаўя, таксама Дзяржынск. Гэта тыя месцы бараўляны, дзе ўжо адзначаныя нейкія акцыі актыўнасці і акцыі пратэстаў. Ну, пакуль, сябры, ёсць магчымасць карыстацца інтэрнэтам, заахвочваю пісаць паведамленні да нас, іх можна пісаць у Viber, іх можна пісаць праз SMS, таксама мы чытаем чат у
Ютубе, ну і, канешне, Тэлеграм. Хоць он сёння і працуе кепска, але чулі толькі што ад Любы, што дзесьці прабіваецца, дзесьці не прабіваецца. Таму, гаспадарства, карыстайцеся проксі, і калі ёсць нейкая інфармацыя, відэа, можа, нейкія здымкі, дасылайце нам у бот і дасылайце па чарзе ўсё. І тады ёсць шанс, што гэта інфармацыя трапіць хутка да нас, і мы падзелімся з усімі тым, што ў вас ёсць. Вы заўважаеце, што Telegram працуе праз проксі. Таксама вельмі шмат каментараў, што Telegram не працуе. Яшчэ раз заахвочваю да карыстання проксі прыкладаннямі, а таксама прыкладанне App Store, App Play Market. Калі вы набываеце прыкладанне Белсату, то пуш-паведамленні будуць прыходзіць нават нягледзячы на блакаду. А мы, спадарства, звярнуліся да жыхароў сталіцы з пытаннем. Надыходзіць Новы год ужо неўзабаве. Так. Хто будзе выступаць і з якім намерам? І колькі яшчэ разоў свае навагоднія прамовы будзе прамаўляць ужо былы кіраўнік Александр Лукашенко. Колькі разоў мы яго пачуем і ці пачуем сёлета? Может, мы и увидим, а может, и не увидим. Не знаю я. Скорее всего, наверное, все-таки в этом году услышим, но в следующем, думаю, нет. Но надеемся, что не услышим. Мы спадзяемся, что хутка это все скончится. И наши люди будут у Новый год улыбаться, святкаваць его разом у таких дворовых тусовках. Все ведь зависит от того, насколько он останется в политике, в каком качестве, правильно? Вот, то есть, если пойдем по пути изменения Конституции, то никто не помешает ему и выбираться на другие должности, связанные с властью. Мабуть, гэта будзе последний раз, калі мы яго убачым. Я вельмі надеюсь на гэта. Может быть и 10, может быть и год, смотря как его... Это его желание, короче. Ну, этот срок будет поздравлять. А следующий, думаю, что нет. Думаете, уйдет? Ну, думаю, что да. Ну, все к этому идет. Сколько будет жить, столько будет пытаться. Постепенно мы идем к краху, который вынудит его покинуть свой пост. Ну, хочется в это верить, но кроме как... Ну, все-таки он сначала уже развалит страну, уже, когда будет у нас полнейшая нищета, и люди будут на улице, вот, может, тогда что-то изменится. Я надеюсь и верю, что в эту новогоднюю ночь речь нам будет говорить новый президент. Сколько лет, не надо задавать вопрос, страшный вопрос. Я думаю, что надо надеяться на то, что ни разу, и делать все для этого. Мы надеемся, что последний. Надеемся. Хочется верить. Надеюсь, что в этом году уже не будет такого поздравления. Лучше будет от Светланы Тихановской, и все будут счастливы. Хтосьці чакае віншаванняў, хтосьці не чакае гэткіх віншаванняў. У кагосьці больш аптымізму, у кагосьці яго менш. Будзем загадваць хіба свае пажаданні, магчыма, збудуцца. Ну, збудуцца. А як думаеш, Сергей, каго мы на Белсаце будзем паказваць у навагоднюю ноч? Віншаванне каго? Напэўна, гаспадарства, на Белсаце не пабачым Александра Лукашенко. Гэта на 100%. Не ён звернецца да вас, не ён звернецца да ўсіх беларусаў. Ну, наколькі я ведаю, Белсат рыхтуе невялічкую навагоднюю праграму. Ну, наколькі гэта зараз дазваляецца рабіць, бо ўсё ж такі сітуацыя даволі трагічна адбываецца зараз у Беларусі. Але мы таксама рыхтуемся Новы год сустрэць ужо, каб у Новым годзе у нас была новая краіна. Новая краіна, новыя людзі з новымі шчаслівымі думкамі. Вось гэта самае важнае. Мне ўзгадаўся адразу такі анекдот ва ўсёй гэтай драматычнай сітуацыі наконт таго, што у крамах Менску скончылася ўсё шампанскае. Увага, пытанне да знатакоў, хто ў чорнай скрыні. Спадарства, 120-й дзень пратэстаў. У Беларусі сёння праходзяць дваровыя маршы. Гэта трэці раз, калі гэтыя маршы змянілі сваю тактыку. Людзі аб'ядноўваюцца спачатку каля пад'ездаў, пасля крочаць дамамі, вуліцамі, аб'ядноўваюцца ў адзіную калону. 120-й дзень
пратэстаў супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў і гвалту, які адбыўся пасля выбараў. Мы ўсё гэта памятаем, ведаем і ўжо бачым снег на двары, у Менску снег, а пратэст все ідзе, людзі выходзяць і патрабуюць, каб змянілася ўлада і каб змянілася палітычная сітуацыя, якая цяпер назіраецца ў Беларусі. Таксама адным са сродкаў пратэсту гэта з'яўляецца не толькі выйсце кожную нядзелю на традыцыйныя маршы у свае двары, на вуліцы, але і забастоўкі. Агульнанацыянальная забастоўка, яна не такая масавая, але пры гэтым яна ўсё ж такі адбываецца. І кожны дзень некалькі асобаў да яе далучаюцца і гавораць пра тое, што пачынаюць гэты страйк. І вось адным з тых, хто быў першым у Віцебску, з'яўляецца Вячеслаў Цяліцын, які працаваў на камбінаце «Віцебскія дываны». 1,5 года на гэтым тыдні пачаў страйк. Ад гвалту сілавікоў мужчына пацярпеў пасля затрымання 11 жніўня ў Менску. Збіты амапаўцамі, ён 2 сотняў заставаўся за кратамі. Вячеслаў падаваў заяву ў следчы камітэт, але справы не распачалі. Зрэшты, тут сітуацыя стандартная, як і ў выпадку тысяч іншых катаваных сілавікамі беларусаў. І вось гэтае прызнанне вашай увазе. Смысл всей моей вот этой забастовки как бы заявить о себе, сказать, что я не боюсь сказать свое слово, что буду защищать свой голос, который я дал за законно избранного президента. И меня, как и многих белорусов, обманули. Я не хочу молчать. Конечно, немного страшно, но страх уже проходит. То есть все началось с коронавируса, отношение нашей власти к этому происшествию, или как сказать. То есть начал интересоваться, начал посматривать новости, как себя ведет наш президент, как он относится к обстановке в стране. Пару раз пытался выходить, высказывать свое «я». Был 11 августа был задержан ОМОНом, избит. Вышли ОМОНовцы в балаклавах, человек 5, наверное. Надели на меня наручники и сопроводили в микроавтобус. Начали наносить удары по лицу, по груди, по паху, то есть по животу. То есть разбили нос, потекла кровь, положили меня головой в эту кровь, лужа крови на полу. При этом спрашивали про Тихановскую, говорили, что она уехала в Литву, она вас всех предала. Хотели перемен, вот получай перемены. Это фотографии на 3-й день после избиения, когда меня выпустили с ОВС. Просто обычные рабочие люди. Никто не голосовал за Лукашенко, но все молчат и боятся. Все говорят полушепотом, и не дай бог, чтобы кто-то узнал. На работу ходил, то есть, и всегда думал, зачем я иду на работу, кому я плачу налоги. Всегда задумывался над этим. А последние каплей как бы моего терпения это было заявление нашего сотрудника, прославленной нашей службы ОМОНовца, который сказал: идите на работу, вы наш корм. Вот эта фраза не выходила из моей головы. То есть я сделал для себя вот такое решение. Это заявление, сейчас я пойду с ним к генеральному директору. Ввиду правового дефолта и творящегося беззакония, продолжающегося насилия по отношению к мирным гражданам, считаю невозможным выполнение своих трудовых обязанностей, присоединяюсь к стачке. Проломать этот лед, и люди, я думаю, потянутся. На моем примере, я думаю, многие сидят дома и так же, как я, ломают голову, как заявить, как найти способ заявить о себе и бороться до конца, до победы. Пратэставыя настроі ў розным выглядзе, у тым ліку страйкавыя. Спадарства таксама з'яўляецца інфармацыя, што ў дварах, будьце, калі ласка, асцярожныя, стаяць цяжкавікі вайсковыя, хаваюцца вадамёты, хаваюцца карнікі, каб у любы момант можна было атакаваць мірных пратэстоўцаў. І з намі на сувязі з Курасоўшчыны ўжо цяпер Марыя Арцыбашава. Маша, вітаем. І што цяпер адбываецца, што ты, уласна, назіраеш? Так, добрый день, уважаемая студия. Назираю то, что по дворах уже по крысе люди начинают собираться невеликие группки для того, как уже рушить на кропку сбору.
якая постоянно покуль ще міняється, тому що усе ті обвешені домовлені загоді крупки уже цяпер капільнуються силовиками, стоять синие бусы, так само катаются каля по гэтых вулицах уздовж і побач катаются машины ДАИ и милицейские так званые бобики. Бок за людьми сочаць, глядзяць за тым, каб люди не могли собраться у якую-небудзь такую больш-менш вялікую групу. Ну, пакуль прыкладна такім чынам таксама прысутствуецца яшчэ месцы пастаянных збораў двароў, з розных двароў, так? Гэта муралы мясцовыя, там таксама стаяць машыны з ціхарамі, якія сочаць за тым, каб на гэтых месцах, на гэтых кропках людзі не збіраліся. Ну, пакуль яшчэ абсалютна нейкі хаос. Адзінае, што людзі паміж сабой размаўляюць пра тое, што яны мусяць выйсці, тым больш, што чаму яны павінны баяцца сілавікоў на сваёй тэрыторыі, каля свайго дому, і гэта, ну, як выказваюцца людзі, гэта наш раён, таму мы мусім і мы маем права прайсціся па гэтым, па нашым раёне, там, дзе мы жывем. Бок, гэта нашае права, таму мы павінны карыстацца гэтым правам. Ну, вось неяк такія настроі на дадзены момант. Глянем, што будзе далей. Але ў параўнанні з мінулай нядзеляю мы ўжо можам сказаць смела, што сёння больш пільная ўвага надаецца Курасоўшчыне, Астамяліева, Серова. Неяк так. Курасоўшчыне, таму што там паводле сілавікоў штосьці рыхтавалася, ці людзі больш гуртаваліся, ці таму што высновы зрабілі з мінулай нядзелі, як гэта? Я думаю, хутчэй высновы з мінулай нядзелі, таму што ніхто не думаў, што ў прынцыпе на Курасоўшчыне можа сабрацца не тое, што там каля 100 чалавек, так, а па выніку сабралося там больш за 1000, гэта было недзе прыкладна 1500, можа і 2. У самы вось так пік, так бы мовіць, так, гэтага маршу. І хіба вырашылі таму гэтым разам усё ж такі больш увагі надаць Курасоўшчыне і прасачыць, каб тут, скажем так, менш людзей выйшла. Дзякуй, Маша, за гэтую інфармацыю. Будзем чакаць на развіццё падзеяў. Марія Арцыбашава са сталіцы гаспадарства. Вось гэтыя кадры, якія вы назіралі, гэта той момант, пра які я ўжо казаў. Жыхары Заслаўя прыехалі на акцыю ў аграгарадок Пятрышкі. Ну, а з апошніх навінаў з тэлеграму пакуль усе станцыі Менскага метрапалітэна адчынілі для пасажыраў. Так што хіба ўлады гэтым разам не чакаюць нейкага агульнага з'езду ў цэнтр, а пераключыліся відавочна на вось гэтую новую стратэгію, каб чакаць людзей уже дзесьці на раёнах. Хаця з раніцы з'яўлялася інфармацыя пра тое, што некаторыя цэнтральныя станцыі Менскага метро былі зачыненыя. Гаспадарства, ізноў узнікае вашае пытанне наконт тэлеграму. Гэта ўвесь час тое, што вы пішаце ў вашых каментарах. Так, тэлеграм блакуецца па ўсёй Беларусі. Пра гэта ўжо пішуць на міжнародных парталах, у тым ліку вось сервіс Down Detector. Так, сервіс Down Detector акурат фіксуе, што тэлеграм не працуе, калі ласка, карыстайцеся проксі і VPN-амі. Ну, а пакуль мы пераключымся ў рэгіёны. Мы адправіліся разам са сваімі журналістамі і запыталіся ў людзей, чаму у Менску выходзіць больш людзей, а вось у рэгіёнах, як правіла, іх збіраецца не так шмат. І адказы на гэтае пытанне, калі ласка, з Пінску і Віцебску. Мне кажется, что погода больше всего. Ну и народ тоже, может, устал уже. Все равно, как говорится, ничего особо не меняется. Пока. Уверен в этом? У меня иная информация, честно говоря. Абсолютно. Извините, а вы с какого канала? Белсат. Отлично. Информация абсолютно иная. Я отслеживаю это постоянно в интернете. И ежедневно вижу в том числе и витебские выступления, растяжки, флаги. Ничего на спад не пошло, просто замерло на время.
Я думаю, к весне все с удвоенной силой пойдет. Минск более богатый город, и если люди потеряют работу, они потом ее найдут где-нибудь, что-нибудь еще. А в Витебске не так много предложений по работе, то есть однозначно будут какие-то последствия, если задержат. Почався тиск активний, і засталося, напевно, шмат активних людей тільки у столиці. Все просто. Коли б не было тиску у регионах, и протягивали бы выходить и в регионах. В первую очередь, это все-таки эпидемиологическая ситуация в нашей стране на сегодняшний день. Да? То есть мы видим многочисленный прирост заболевших. Во-вторых, это все-таки погодные условия. На улице действительно стало прохладно. Но, знаете, сидим на кухнях, думаем гадости. Ну, про себя злимся, но все-таки, я думаю, наступит момент, когда все будет хорошо. И заговорим свободно на белорусском языке в нашей белорусской стране. Потому что в Минске люди свободнее себя чувствуют. Я была в Минске на одном из маршей. Люди спокойно ходят с флагами. При том, что здесь у нас, когда были марши, первых, кого хватали, это людей с флагами. То есть, так как периферия малочисленна, быстрее их убирают. А там очень много людей, и всех убрать невозможно. Молодь просто это виник того, что молодь з'їжджає якраз у столицю, з'їхавши. А у нас тут зостаються інші такі узростовые зресы. Тому люди просто, по-первых, истомляются, по-другое, боятся довольно. Здесь людям есть чего бояться. Закредитованность большая, и все боятся потерять работу и остаться ни с чем. Я думаю, в первую очередь это связано с этим. У людей больше хозяйств, вот, дачи, надо то убирать, то там заготовки делать и прочее. Людям не до того. Не до жиру, быть бы живо. В малых городах люди боятся. Потому что многие работают на простых заводах, куча кредитов, повязали в долгах. И начальник сказал, выбирать. Вот поэтому и боятся. А в крупных городах, наверное, более смелые, больше, может быть, там есть вариантов работы, где другую найти. А здесь что? Выгонят с ПДО, все, детей кормить нечем будет. В Минске платят людям, поэтому они и выходят. В основном. Сейчас уже всем это все надоело, и все равно все понятно, что будет у нас, как и было. Спадарства, гэта былі жыхары Пінску і Віцебску, якія разважалі на тэму таго, чаму у Менску выходзіць больш людзей для таго, каб змяніць сітуацыю ў Беларусі. Но ў рэгіёнах неяк так атрымалася, што не так шмат. Гэта было, калі ласка, іх меркаванне. Ну і 120-й дзень пратэсту працягваем сачыць за падзеямі, якія адбываюцца ў Беларусі, у сталіцы. Людзі выходзяць на вуліцы і сочым за тым, што адбываецца на маршы волі. Так сёння завецца гэты дзень. Спадарства адчыненыя ўсе станцыі метро, якія былі зачынены раней. Вядома, што ёсць праблемы з тэлеграмам, але тым не менш людзі збіраюцца ў сваіх дварах. Трэці тыдзень запар такая новая тактыка. А ад пачатку прэзідэнцкай выбарчай кампаніі ў траўні 2020 году колькасць палітычных зняволеных у Беларусі павялічылася, увага, з 3 до 159. І каб лепш зразумець маштабы і паглядзець, у чым вінавацяць гэтых вязняў сумлення, наш тэлеканал робіць серыю відэаролікаў, якія базуюцца на дадзеных праваабарончага цэнтру «Вясны». Сцяпан Латыпаў, родам з Берасцейскай вобласці, яму 40 гадоў. Сцяпан – унікальны спецыяліст рэдкай прафесіі арбарыст. Заданне гэтых людзей – даглядаць за дрэвамі і ратаваць іх усімі магчымымі сродкамі. У Еўропе такіх адмыслоўцаў завуць драўнянымі хірургамі. Сцяпан – дырэктар фірмы «Беларба», якая абслугоўвае розных VIP-кліентаў, у тым ліку і дрэвы ў прэзідэнцкіх рэзідэнцыях. Затрымалі Сцяпана 15 верасня ў ягоным двары, калі ён з суседзямі бараніў ад чарговага замалёўвання фарбаю мурал з дыджэямі пераменаў. У ягонай кватэры зламалі дзверы ды правялі ператрус. Пасля з'явіўся сюжэт на УНТ, дзе невядомы працаўнік губазіку кажа, што падазраваны нібы хацеў выкарыстоўваць хімічныя сродкі супраць міліцыі.
Пазней адмыслоўцы пазнаюць на відэа выключна дазволеныя хімікаты для дагляду дрэваў. Супраць мужчыны распачалі крымінальную справу за ўдзел у масавых закалотах. Праваабарончая супольнасць прызнала Сцяпана Лапытава палітычным зняволеным. Максім Знак нарадзіўся ў 81 годзе ў Менску, скончыў юрыдычны факультэт БДУ, абараніў дысертацыю і атрымаў навуковую ступень кандыдата юрыдычных навук. У 2007 засновуе юрыдычную фірму «Юрзнак». Пасля атрымоўвае ступень магістра бізнеса MBA у Польшчы. Аўтар шматлікіх публікацый у эканамічнай газеце, займаецца трыатлонам, мае жонку і сына. Грае на гітары і нават выступаў на фэсце «Бардаўская восень». Палітычная дзейнасць распачалася пасля таго, як Максім пагаджаецца стаць юрыстам штабу кандыдата ў прэзідэнты Віктара Бабарыкі. Пасля арышту Бабарыкі ён заяўляе, што працягвае афармленне дакументаў для падачы ў ЦВК. Пасля гэтага ўваходзіць у каардынацыйны савет. 20 жніўня быў выкліканы ў следчы камітэт у межах крымінальнай справы супраць каардынацыйнага савету. 8 верасня перастаў выходзіць на сувязь. Праз сотні стала вядома, што Знак фігуруе па справе аб імаверным захопе ўлады. Цяпер утрымоўваецца пад вартай за нібы заклікі да дзеянняў скіраваных супраць нацыянальнай бяспекі. 11 верасня Amnesty International прызнала Максіма Знака вязням сумлення. Марыя Калеснікава нарадзілася ў 82 годзе ў Менску. Скончыла Беларускую дзяржаўную акадэмію музыкі па спецыяльнасці флейтыст і дырыжор. Грала ў оперным тэатры, аркестры Фінберга і аркестры прэзідэнта. Навучалася ў Штутгарце на факультэтах старадаўняй сучаснай музыкі. Вярнуўшыся ў Беларусь, заняла пасаду арт-дырэктара культурніцкай прасторы ОК-16. У 20-м годзе Калеснікава ўзначаліла штаб Віктара Бабарыкі на прэзідэнцкіх выбарах. Паводле Бабарыкі у іх знайшоўся супольны погляд на вядзенне выбарчай кампаніі. Пасля затрымання Бабарыкі Калеснікава бярэ ўдзел у шматлікіх мітынгах і аб'ядноўвае намаганні з выбарчымі штабамі Цапкалы і Ціханаўскай. 7 верасня Марыю затрымліваюць у Менску, а пасля спрабуюць сілай вывесці на тэрыторыю Украіны. Яна рве пашпарт. Пасля гэтага яе затрымаюць ужо афіцыйна паводле падазрэння ў крымінальным злачынстве, нібыта за заклікі да дзеянняў, якія шкодзяць нацыянальнай бяспецы Беларусі. Прызнаная палітзняволенай. Прыгадаю спадарства, што 159 асобаў у Беларусі цяпер прызнаныя палітычнымі вязнямі. І мы за імі сочым і ведаем, што з імі адбываецца, за што яны сядзяць. Пакуль жа яшчэ вось адна навіна. Святлана Ціханаўская вместе с Веронікай Цыпкалай і Марыяй Калеснікавай удостоены премии имени Мартина Лютера, якая завецца «Бесстрашное слово» за 2021 год. И вот что кажа оргкомитет этой премии. Эти женщины символизируют борьбу тысяч мирных демонстрантов за политические перемены в Беларуси. Премия «Бесстрашное слово» вручается один раз в 2 года людям, которые смело защищают свои убеждения и встречая жесткое, порой даже жесткое сопротивление властей на своем пути. Церемония награждения состоится 24 апреля 2021 года в немецком городе Вормс. Надеемся, спадзяемся, что вось Марыя, Святлана и Вероніка прыедуць туды уже за гэтай прэміяй самі. І прыедуць з Беларусі, а не з эміграцыі. Таксама спадарства з'явілася апошняя інфармацыя пра тое, што ў некаторых дварах сённяшні марш волі, які меўся распачацца о 12 гадзіне, будзе распачаты крышачку пазней. Трэба шукаць інфармацыю і сачыць за ёй, як гэта канкрэтна ў вашым двары. Не ўсюдах гэта адбываецца пазней. Вядома, што людзі ўжо выйшлі. Таксама вось адна з інфармацыяў у горадні ёсць калона, якая ідзе з бела-чырвона-белымі сцягамі. Беларускія дакументалісты Дар'я Дзімура, Максім Швед і Кацярына Ігнашевіч знялі дакументальны фільм пра беларускія пратэсты. Пратэсты, якія сёння ўжо адбываюцца 120-й дзень. Гэты фільм атрымаў назву «Я выходжу». Гэта апошнія словы забітага Рамана Бандарэнкі, якія ён напісаў у дваровым чаце перад тым, як выйсці ў двор, дзе быў моцна збіты, затым дастаўлены ў РАУС, пасля чаго трапіў у непрытомнасці ў больніцу і ўжо
не вярнуўся ніколі жывым дадому. Раман быў забіты, але гэтыя словы «я выходжу» сталіся сімвалам, лозунгам. І вось гэты невялікі фильм с великой историей. Пришел попрощаться с нашим соседом. Я живу рядом с площадью. Не знаю, что добавить. Просто какое-то... выразить горе. Я выхожу. Бабушки на них кричат. И видишь, как что творят, сволочи? Красный свет горит уже сколько минут. Вот сколько они задерживают, столько горит красный свет. Смотри, что они делают. Они навезли сюда автозаков, ёпрст, чтобы просто люди вообще отсюда никогда не выбрались. Соседи не сходишь сегодня. Хотела морожка, перехотела. Че, куда мы идем вообще, Анька? Мы идем найти толпу какую-нибудь людей. Пока что мы нашли только толпу машин, а мы не машин. Нам, да, нам людей, пожалуйста. Да, не звони. Или пойдем? Давай перейдем здесь. Тут нельзя переходить. Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Я прихожу! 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 Так, подожди, стой. Давай посмотримся. Извините, пожалуйста. Стойте! Может, Рома тут свалить? Побежали в подъезд, там открывают. Блин, тут шмат народу. Давай. Закрывайте дверь.
Ого, какой красивый. Ой, блин, я уже не могу. Будьте аккуратны, пожалуйста. Здесь плохо видно. Мы в квартире. Даже не знаю кого. В подъезде встретили ребят, которые, наверное, тут живут. Ну ясно, все хорошо. Ну ясно. Ну я могла тоже в магазине. Как ощущение? Хорошее, что мы целы. Я его не знала. И... Маски спросил, как дела? Да, нормально. Так что надо идти дальше куда-нибудь. Выбираться поближе к нашим. Алло. Мне, наверное, страшно, когда я их уже вижу, да? То есть, если нет их в поле зрения, или когда они даже где-то далеко стоят, нет. Но если вот когда уже кидают гранаты, или ты слышишь, что они стреляют, и особенно, когда ты бежишь, да, ты не видишь, что сзади. Ты не понимаешь, в 5 метрах они от тебя или вообще где-то в километре. Но надо всем собраться, показать, что мы победим. И собраться ради Ромы нам надо сегодня. Знаете, вам надо это прятать. А что, могут... А как я ж снимать буду? Не знаю. Я думал, вы меня будете защищать, если что. Я думала, защищать-то мы можем, но дело в том, что когда у нас много пересадили этих журналистов, операторов, поэтому мы уже их прячем, говорим, как-то старайтесь прятаться. Они уже перестали носить там эти пресса, написано, уже маскируются. Я на Пушкинской была. Какое воскресенье? Это у вас воскресенье? Да, и так упали гипс. 7 дней. Жалею, что не пошла вчера с гипсом сижу. Ясно. Ну, а сегодня пойдете? Куды ж мне же поликлинику 7 дней. Може, у дворовой уже у следующую. Как такая? Я же еще неделю. Так скоро с Пушкинской повезла. Понятно. Вот такие вот дела. Да, смотрели, как там у вас дела были. Я ходила. Мне 62, и я все время хожу. А мне 67. Тоже все время хожу. Мне жалко. У меня и детей нема ничего, а мне жалко все это было. Неравнодушна я была ко всему. Откуда вы приехали? Поднесвежи. Из деревни, из Поднесвежа. Далеко. Что? А у Несвежи не выходит. Ну а что, в Несвеже никто не выходит. Я знаю, не выходит. Там боятся, Там боятся, там город маленький. Маленький. Одна женщина... Если выйдешь, то все тебя знают. Одна женщина стояла... Одна женщина вышла, один раз ее загребли, второй раз загребли. Ну и боится. Боится народ. Ну что делать? Там стоят. Там возле ГУМа стоят. Лариса! Много, а потом непонятно, откуда они сидят. Специально назначили. Возле ГУМа стоят еще. Спасибо вам большое, Саша. Спасибо. Есть еще. На холодильнике. Граждане, ваше мероприятие
что ли? А там стоит вон еще автозак. Куда они стоят? Они просто подняются и все. Значки зарабатывают. Переходим на другую сторону, пойдемте там идти по той стороне, надо вилять. Идем, обходим вот так вот и идем туда сейчас. Не расходимся, обходим и идем на Якуба-Колоса, маршрут не меняем. Обойти, нужно дворами идти, зигзагами, но лезть на рожон не нужно. Догоняйте, догоняйте, там впереди колонна, догоняйте. Бросок делают. Нас здесь очень мало. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Будем везде гулять. Нам не важно, где гулять. Мы в своем городе гуляем, правильно? Послушайте, мы гуляем в своем городе, но мы должны так гулять, чтобы для них быть недоступными. Я вам говорю, что вначале было страшно. Сейчас не страшно. Мы сейчас не боимся даже вот к ним подходить, даже если водомет идет там или стреляют. И было я под этими обстрелами, когда стреляли, я рядом была, девушка стояла, он стрельнул, а мы вдвоем стоим, говорю, на, куртку вот расстегнули вдвоем, пенсионерки две. Говорим, стреляй в маму. Стреляй в маму. Ты хочешь маму стрелять? Стреляй. Он взял вверх, стрельнул. 128 рублей социалка. Вот в этом году 60 лет мне исполнилось. Социалка 128 рублей. Минус 50% судебный исполнитель за эти незаконные штрафы выплачивают за митинги вот за этим. Что я не терплю беззакония и хлусни. И из тюрем не вылажу. На сутки. Вот за марш пенсионеров 15 суток отсидел. 7 суток возле костела вообще ни за что взяли. Я заступала за людей. Говорю, они ничего не нарушили. Забирайте их. И меня забрали. Но в суде вышестоящий суд отменил. Вот сейчас жду нового решения. Потом моральный вред подал. Лаганская Галина Ивановна, Першемайский район столицы. Я не успокоюсь. На том свете даже не успокоюсь. Живи Беларусь. Чем дальше встречаюсь с ОМОНом и с этими автозаками, и со всеми этими самыми домашними, тем больше мира. Есть ощущение победы. Есть. Но когда мы не можем сказать точно. Спадарства, гэта кадры фільму «Я выходжу», якія зрабілі беларускія дакументалісты памяці Рамана Бандарэнкі, які загінуў, відавочна, ад рук карнікаў, і сведчанні гэтаму ўжо існуюць. Ну, а пакуль спадарства да апошніх навінаў з тэлеграму, пакуль бачна, што ёсць вялікая калона ў Лебядзіным, таксама з'яўляецца інфармацыя пра першае затрыманне ў Менску. Сёння таксама відавочна без гэтага не абыдзецца. Ну і шматлікія сілавікі патрулююць цэнтр гораду, відавочна, што рыхтуюцца яны сустрэць адну з калонаў. Гэта пакуль самыя такія апошнія навіны з тэлеграмаў. Што датычыць затрыманняў, то яшчэ агучу інфармацыю. Першае затрыманне і вядома пра канкрэтны раён. Гэта Сляпянка, прынамсі 10 асобаў затрымана ў раёне Сляпянка ў сталіцы. Таксама з'явілася відэа, як карнікі прыязджаюць у раёне у паўднёвым захадзе, у раёне гасцініцы «Звязда» ў двор і кудысьці бягуць у пад'езд, будзем сачыць за падрабязнасцямі, за кім яны бягуць і кагосьці таксама затрымліваюць. Ну, а пакуль усцяж тэлеграм працуе кепска, то працуе, то не працуе. І вось нам пішуць у Вайбер, які на дзіва працуе, што тэлеграм працуе праз псіфон, і вось нам паведамляе Александр, таму спадарства карыстайцеся з псіфону, відавочна, што тэлеграм праз яго працуе. Таксама нам пішуць
Гледачы, вялікі дзякуй за вашу несамавітую працу Белсат. Ваши журналісты найлепшыя, асаблівая падзяка тым журналістам у Беларусі, якія сваёй мужнасцю і адданасцю працы з'яўляюцца прыкладам найлепшых прадстаўнікоў прафесіі. Веру, што неўзабаве прыйдзе той час, калі увечары кожны беларус па ўсёй краіне будзе мець магчымасць даведавацца аб падзеях з тэлевізара, дзе будзе праўдзівая і шчырая журналістыка Белсату, а не прапагандысцкая нізкасортная хлусня ябацік. Яшчэ раз шчырым дзякуем за ўсё, Белсат. Мы вас вельмі любім, піша нам спадар Павал. Спадарства, дзякуем, што застаецеся з намі. Памятайце пра нашых журналістаў, якія знаходзяцца цяпер за кратамі. Кожнаму з іх можна напісаць ваш ліст. Гэта вельмі важна, каб падтрымаць добрым словам усіх тых, хто з'яўляўся, з'яўляецца і будзе з'яўляцца ў нашых эфірах. Таксама сёння ў Берасці, спадарства, людзі сабраліся на развітанне з Раманам Рашэцкім. Памятаем пра гэтага чалавека, які, па сутнасці, даведзены да такога стану. Гэта і затрыманні, гэта і ператрус, і ў выніку смерць даволі маладога чалавека. Раман Рашэцкі зайшоў. Сёння адбываецца развітанне ў Берасці. Мы будзем яшчэ спрабаваць перанесціся. А ўжо цяпер з намі на сувязі Алесь Баразенка, які працуе ў сталіцы. Алесь, вітаем. Што цяпер назіраеш на ўласныя вочы? Вітаю, Сергей. Зараз я ў мікрараёне Сухарова ў Менску, дзе вось распачалася 6 мінута гэтага раёна. Распачалася літаральна некалькі хвілін таму. Зараз тут некалькі сотняў чалавек. Сёння была трошкі зменена кропка збору. Яна адрознівалася ад ужо традыцыйнай, якая выкарыстоўвалася апошнія 2 тыдні. Таму можна сказаць, што яшчэ далёка не ўсе знайшлі гэтую калону. Думаю, што цягам марша яна будзе, да калоны будуць далучацца людзі, і я думаю, што на піку яна можа скласці некалькі тысячаў. Зараз, паўтаруся, толькі на пачатку 6 тут каля некалькі сотняў чалавек. Алесь, таксама ўжо вядома пра першыя затрыманні. Напрыклад, гаворка ідзе пра Сляпянку. Таксама карнікі ў паўднёвым захадзе арудуюць у іншых раёнах сталіцы. Як гэта выглядае, ці нейкая інфармацыя даходзіць да цябе таксама? Тое, што даходзіла да мяне сёння, што ўдалося самому пабачыць, ёсць некалькі пунктаў, дзе дзяжураць сілавікі, гэта па некалькі мікрааўтобусаў. Таксама яны патрулююць раён, але пакуль, дзякуй Богу, тут у нас абышлося без затрымання. Таксама магчыма, што вось у дварах не толькі апранутая ў гэтую экіпіроўку, у форму асобы, але гаворка ідзе пра ціхароў, ці штосьці такое таксама можна назіраць. Ну, прынамсі, пакуль яны сябе ніяк не праяўляюць, можна гэта сказаць. То бок, пачатак марша ў Сухарова праходзіць цалкам пакуль бяспечна і мірна. Алесь, галоўнае пытанне сёння гэта блакаванне тэлеграм-каналаў, увогуле тэлеграму ў Беларусі. Як выглядае у тваім выпадку? Ці працуе праз проксі-прыкладанні, ці нейкім іншым чынам? Ну, на дадзены момант мне ўдалося пакуль захаваць нейкую сувязь. Працу тэлеграма ўдалося захаваць праз VPN праграму. Неяк удаецца абыходзіць гэтую блокіроўку. Таксама у звязку з тым, што блакуюцца тэлеграм-каналы, гаворка ішла пра тое, што ў некаторых раёнах, у некаторых дварах людзі планавалі прынамсі выйсці, але крышачку пазней. Ці штосьці пра гэта вядома? Ну, вось мы бачым, што зараз тут калона прайшла некалькі сотняў кіламетраў, яна ўжо павялічылася, бачна, што людзі са двароў далучаюцца, тыя, хто не можа далучыцца, летаюць калоны з вокнаў. Я думаю, так, людзі з-за гэтай схемы, так сказаць, дэцэнтралізаванай, не заўсёды могуць знайсці асноўную кропку збора, таму далучаюцца, калі калона праходзіць праз іх двары, праз іх вуліцы. Алесь, ну можа яшчэ дадай, калі ласка, што цяпер з надвор'ем у Менску, як выглядае, ці там снег, ці сонца, як выглядае зараз сітуацыя? Зараз у Менску невялічкі мароз, я думаю, літаральна там 1-2 градусы. Свеціць сонца, адзінае, што трошкі замінае тым, хто выйшоў на працэс, гэта даволі
вялікая галаледзіца сёння ў Мінску, прынамсі з раніцы. Ну, але, я думаю, пад промнямі сонца хутка гэты лёд патаіць і можна будзе больш бяспечна перасоўвацца. То бок трэба добра апрануцца, прыгатавацца да гэтага надвор'я і абавязкова далучацца. Дзякую, Алесь, за гэтыя падрабязнасці. Алесь Баразенка са сталіцы і сочыць таксама за тым, што адбываецца там. А гаспадарства адбываецца. Няма спакою ў раёнах, людзі паволі, але ўсё ж такі збіраюцца, а таксама выходзяць у іншых гарадах. Ведаем, што гэта Наваградак, Заслаўе, аграгарадок Пятрышкі, Горадня, Гомель, Берасця. У Берасці гэта развітанне з Романом Рашэцкім. Людзі выходзяць у розных кутках нашай краіны. Ну, вось мы ўжо ведаем пра затрыманне, а таксама з'яўляецца інфармацыя, што ў адным з двароў мікрараёну Малінаўкі заўважылі сілавікоў са зброяй. То бок таксама будуць, ёсць нават здымкі, як гэтыя касманаўты ў касках бегаюць са сваімі вінтоўкамі. Зброю, відавочна, таксама выкарыстоўваюць, каб запужаць, пакуль, я так разумею. Ну, а там як будзе адбывацца ўжо сам марш. Гаспадарства, 120-й дзень пратэстаў, не працуе добра Telegram, але, як бачым, ён працуе больш-менш праз VPN. Таксама нам пішуць, што працуе праз Псіфон. Калі не ведаеце, што гэта такое, то трэба проста запытацца ў Гугла, і гэта вельмі лёгка знойдзецца ўся інфармацыя, як абысці ўсе гэтыя блакіроўкі. І, калі ласка, калі маеце нейкую інфармацыю, нейкія здымкі, нейкае відэа, асабліва важных рэчаў, якія адбываюцца ў вас на вачах, калі ласка, дзяліцеся з намі, дасылайце ў наш Telegram чат-бот. Там усё гэта даволі проста робіцца. Дастаткова націснуць наш канал у Тэлеграме, там выслаць файл, і мы адразу пабачым, што адбываецца. А вось гэта кадры гаспадарства аператыўныя сённяшнія сляпянкі, той разгон, дзе прынамсі 10 чалавек затрымана ў сталіцы. Вось самыя апошнія гаспадарства кадры Telegram нашай Нівы можам бачыць. Наша Ніва таксама, як і Белсат, пачынае працаваць у вельмі складаных умовах. Тут трэба гэта падкрэсліць, бо ўсіх іх ужо выклікаюць фактычна усім складам на допыт следчыя выклікаюць, але, як мы ведаем, практыка паказвае, што з такіх допытаў можна не вярнуцца. Гэта вельмі непакоіць. Канешне, такое застрашванне нашых калегаў, застрашванне незалежных журналістаў. Трэба памятаць і пра тое, што і нашыя журналісты знаходзяцца за кратамі, у тым ліку супраць 2 асобаў вядзецца крымінальная справа. Ну, а мы пакуль зараз перанясемся ў ізалятар, дзе, ўласна, і падобна знаходзяцца нашы калегі на Акрэсціна. Перадачы туды прымаюць усяго раз на тыдзень, то бок 4 разы на месяц. Гэта вельмі абмяжоўвае спіс таго, што варта было б перадаць, таму блізкія вязняў абіраюць найбольш патрэбныя і гадзінамі чакаюць у гэтых чэргах перад Акрэсцінам. Тут яшчэ вельмі важны момант, што карнікі ускладняюць гэтыя перадачы тым, што менавіта ў гэты дзень, у чацверг, калі гэта адзіная магчымасць зрабіць хоць нейкую перадачу, людзей пачынаюць перавозіць у іншыя ізалятары, каб адмыслова, каб людзі не маглі атрымаць гэтых вельмі неабходных перадачаў. Вот жду очередь, сестру задержали 22-го, уже 2-й раз к ней сегодня приезжаю, вот жду свою очередь отдать. А где задержали, даже без понятия, потому что информации никакой не было. Когда задержали, во сколько, где, только позвонили, сказали, что сидят в РОВД, потом вроде переводят на Окрестину, и все, и связь оборвалась с ними, как бы было, и все. Ну, она, наверное, конечно, пугает, но все равно проходит. Пугает больше то, что проходит на улице, происходит, нежели то, что происходит там. Потому что, когда ты находишься там и понимаешь, что улицы замолчат и больше не придут, то это очень страшно. Там слишком много людей, которые сидят ни за что, так же, как и мы. Поэтому я очень надеюсь, что улицы никого не испугают.
нас ничего нету законного. Поэтому получается, что мы уже даже спокойно не можем в магазин выйти. То есть если выходим, то под страхом того, что можешь оказаться вот в этих местах. Мы спадарства працуем у жывым эфіры, а нашыя калегі працуюць на месцы і сочаць за тым, што адбываецца. І ўжо цяпер з намі на сувязі Любоў Лунёва. Люба, дзе ты знаходзішся, калі ласка табе слова, што цяпер адбываецца? Я знаходжуся на вуліцы Куйбышева, іду у калоне дэманстрантаў. Людзі прайшліся ад Рыгі, кажуць, што частка людзей пайшлі у бок вуліцы Максима Богдановича. Вось ідзе такая колонна, прыкладна з 300 чалавек. Наперадзе ідзе мужчына з вялікім сцягам. Машыны, якія бачаць, уже здагадваюцца, што гэта дэманстранты. Сігналяць на знак салідарнасці. Людзі вітаюць усіх з лоджыі, бо гэтая колонна, яна з'явілася нечакана. Мы уже думали, што нічога не будзе. І вось людзі спрабуюць такім чынам, адні ідуць па Куйбышева, другія цяпер ідуць па Богдановича. І хочуць прадэманстраваць сваю такую пазіцыю, сваю такую гатоўнасць нават трапіць у ті шалтазакі, але людзі ідуць і паказваюць, што яны нічога не зломленыя. Некаторыя нават вязуць дзяцей, тое, што звычайна нам потым паказваюць у навінах і кажуць, што ось якія яны агрэсары. Вот чуеце гэтыя сігналы, гэта машыны так летаюць на знак салідарнасці кіроўцы людзей. Але апошнім часам абмяркоўваецца такая тэма ў тэлеграмах, што ці варта ўвогуле сігналіць, бо даішнікі шукаюць людзей, дзе гэты натоўп, і калі кіроўцы летаюць, то яны тады лёгка арыентуюцца, гэта ім дапамагае, таму некаторыя просто паказваюць вікторыі, але ўжо спрабуюць не выдаваць сігналы. Тым часам усе разумеюць, што на Кульман ісці небяспечна. Людзі проста звярнулі яшчэ да гэтага ў двор і ідуць вось так дварамі. Вот кажуць, што са спіны даведаліся, што едуць ужо кавалькады гэтых мінібусаў. Ось я знаходжуся каля людзей. Скажыце, чаму вы спыніліся? У нас зараз просто в эфир на Белсате. Что, некая небяспека ёсць? Вот скажу, что люди там нехта сверху с балкона кажа, что з'явіліся гэтыя бусы, і людзі адразу пайшлі у двор. Людзі просто дапамагаюць адзін аднаму, тыя, які не дзельнічаюць у шэсці, яны дапамагаюць і кажуць сверху, што вось там бусы паказваюць, каб людзі мелі магчымасць развесціся і не патрапіць у той жа мінібус і ці ў автозак. Такім чынам вельмі шмат экіпажаў даі, якія таксама, што называецца, просто увесь час праціраюць гэтую тэрыторыю туды, то ў бок Рыгі, то обратно. Там ёсць такі момант, што па вуліцы Кульман гэта толькі вот яны бусы, вот яны гэтыя людзі ў масках у чорных. Ой, вот яны з'явіліся. Ой-ой-ой, сколькі бусов? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 бусов на гэтых людзей. Вот яны зараз пад'ехалі да перакрыжавання з вуліцай Кульман. Чамусьці не зразумела, чаму праехалі далей, сталі тут разворачиваться. Людзі спыніліся, сталі за 5-павярховік. Як толькі ты з'ехалі, вось цяпер уже ўсе выйшлі, бо ўжо няма такой небяспекі. Але не факт, што тыя бусікі зараз не развернуцца недзе наверх оружия і не паедуць зноў сюды да дэманстрантаў. Вот такія вот просто некія гульні ў вайнушку. Люди то збегаюць у двор, то зноў выходзяць. Ну, а тыя ездзяць, і прычым, заўважце, ездзяць не адзін, не два бусика, а адразу такой цэлым таким цягніком. Можа, уже не рызыкуюць. Вот такая ситуацыя цяпер. Сігналі чуеце, вітаюць удзельнікаў гэтага шэсця.
Ну, пакуль што вось дайшлі да вуліцы Кульман, а калона, трэба, значыць, павялічылася. Некаторыя людзі, якія проста ішлі, можа, там у краму ці на Камароўку, далучыліся да гэтай калоны. І, разумееце, ёсць такі яшчэ цікавы момант, як пазнаць, што тая ці іншая кабета, яна удзельніца акцыі. От калі бачыш, што у дзяўчыны, там, у жанчыны няма гэтай сумачкі, то ці, можа, які-небудзь маленькі толькі заплечнік, а так нічога нема, а в нас так звычайна ходзяць мужчыны, то адразу зразумела. Я думаю, што ўжо і так званыя сілавікі таксама гэта ўжо разумеюць. От зараз хлопец, які нёс гэты вялізны сцяг, он яго крыху звярнуў, вось праехалі экіпажы ДАІ, і яны ўжо іх, як кажуць, запеленгавалі, бачу, што тут натоўп. Але народ што робіць? Адны пайшлі у бок Верхаружы, другія пайшлі у бок Кульман, да крамы тавары для жанчын. Людзі ўжо пачынаюць асвойваць гэтую тактыку, не буду казаць, што вулічных баёў, але гэтую тактыку, як можна хутка ў горадзе схавацца, тым больш у сваім раёне, больш-менш людзі ведаюць дзе. І вось стаяць зараз на рагу, адзін натоўп, такі даволі вялікі, стаіць на рагу з боку гэтага універсама тавары для жанчын, а другі натоўп на рагу з боку Камароўскага рынку. Ну і вось чакаем, якое будзе развіццё падзей далей, бо ісці наперад ужо нельга, там тыя бусы пабудавалі такі ланцуг. Ну і ісці у бок Рыгі таксама. Хаця гэта людзі некаторыя, вот я чую зараз, одна жанчына кажа, давайте будзем хадзіць туды-сюды, то да Рыгі, то назад, каб, ну, больш прайсці. Вось пакуль я казала, все ж таки частка вырашыла крочыць далей у бок Верхаружы. Не павярнулі у бок па вуліцы Кульман, у бок вуліцы Богдановича. Такім чынам людзі вырашылі не рызыкаваць, не падстаўляцца, пакуль тыя 15 бусікаў будуць разварочвацца, тут і ўжо будзе некі, ну, хаця б некалькі пару хвілінаў для перадыслакацыі, каб збегчы у двор дома, які ўсе мінчукі ведаюць, усе жыхары ведаюць сталіцы. Ён яшчэ савецкіх часоў называецца Долар, дом, дзе жыла савецкая номенклатура, акадэмікі, вайскоўцы. Вось у гэтым доме, там у дварах ёсць такі павярховікі, і там можна неяк прасачыцца туды. Так што вось пакуль вот такая вось гульня зверніца у нас. Каля, это все адбываецца, нагадаю, каля Камароўскага рынку. Люба, сапраўды атрымліваецца такая партызанка беларуская. Ты таксама удзельнічаеш, сочыш за тым, што адбываецца, размаўляеш, напэўна, з людзьмі. Вось што кажуць людзі, якія ў іх настроі? Бо вельмі часта можна прачытаць цяпер у сацыяльных сетках, што ну не так масава нібыта людзі выйшлі, што з гэтым пратэстам адбываецца і гэтак далей. Якая атмасфера пануе, якія настроі? Ну, ведаеце, вот тыя, якія выйшлі, яны такія, ўсё ж такі у людзей добры настрой, асабліва людзі радуюцца, калі бачаць, што вот нас много, ёсць кіроўцы, якія сігналяць, людзі паказваюць вікторыю. Гэта вельмі шмат для людзей, якія хочуць, ну, прадэманстраваць сваю пазіцыю. Ім вельмі важна бачыць, што народ таксама на іх баку. Але што тычыцца вот массовости, я вам скажу, что вот женщина мне кажа, у меня муж хворы на ковид. Меня увогуле, не гледзячы на гэта, не накіравалі здаваць тэсты. Но я ж не магу яго, калі мяне заметуць, як кажуць, кінуць яго аднаго дома. Бо у нас яшчэ сабака, яго трэба выводзіць. У некаторых там сваякі хворыя, у некаторых яшчэ нешта. Такая ситуация, что гэты ковид, ось меня тут затрымалі даішнікі перед гэтым, яны сказали, што я зразумела, што іх таксама шмат супрацоўнікаў цяпер на бальнічных таксама хварэюць на ковид. Так што гэта так вось здаецца, што людзей памінила сапраўды, але калі сам не хворы і пад падпіскай, то дома нехта хварэе.
Да таго ж ёсць яшчэ такія моманты ў кагосьці бацькі. Усе разумеюць, што калі цябе нават і не пасадзяць, што малаверагодна, калі ўжо затрымалі, тут уже ніяк, то адтуль выходзяць усе ўжо з гэтай інфекцыі. І гэта значыць, ты прынесеш яе да хаты. А все ж таки у кого бацькі уже такого сталага веку, люди боятся. Вот. И тому, конечно, это уплывает, это не может, это нормально, это по-человечески абсолютно нормально, такая ситуация. Но вот чуете, это вот я иду по улице Кульман, вздолж этого доллара, мы идем у бок улицы Максима Богдановича, у бок парку дружбы народов. Ну, гэта ж такая рэч. Гэта вось цяпер машыны сігналяць, вітаюць, але людзі ідуць бліжэй туды да гэтага долара, каб калі раптам пачнецца хапун, мець магчымасць вось у гэтай аркі збегчы, там ужо, што называецца, растварыцца у гэтых месцах. Там, канешне, дзіцячыя пляцоўкі, і мы бачым, што па Богдановича таксама ёсць людзі, якія стаяць цяпер на месцы былой крамы, якая называлася Нестерка. Теперь там некие просто маленькие крамы у гэтым на месте той знакомитой Нестерки, якія памятаюць усе Менчукі. И вот так вот мужчины кажут, что идем до Нестерки. Ну, там будем глядеть по ситуации. Минулый раз так само люди доходили, и одразу, каля той Нестерки, выезжали бусы, и люди вымушаны былі бегчы ў какие паверховікі. Дарэчы, даволі актыўна людзі і пад'езды адчыняюць, і нават з гэтых з вокнаў паказваюць вікторы, але і шмат хто з лоджый, з сваіх балконаў называюць ходы пад'ездаў. Ну, але былі такія выпадкі, як у мінулую нядзелю. Мне тут распавіў адзін хлопец, калі одна там бабуля взяла да выкликала милициянтов и кричала полицая. Ну, всякое бывает. Особливо, коли у этой бабули нема интернету, и она лічит, что робит добрую справу. Корыстную справу для своей державы. Ну, так что ж тут сказать. Вот теперь люди вырашили не выходить на Богдановича. Вырашили так схитрить. Блатуль уже вместо прибег, кажут, что там бусы. И весь люди поворачивают у двор. У двор гэтага долара, у гэту арку, і ідуць уже туды. Я боюся, што мяне зараз чуюць не толькі наши гледачы, але і тыя, хто за гэтым сочыць. Вось менавіта, Люба, менавіта нашыя гледачы таксама заўважаюць, што, можа, так дакладна гэтыя маршруты не варта распавядаць, так, куды хто пайшоў і куды ты таксама накіроўваешся, бо трэба быць усё ж такі асцярожнымі і памятаць пра гэтыя захады бяспекі. Калі ласка, будзь асцярожная, будзь уважлівая, будзем яшчэ звязвацца, і калі ласка, сачы за інфармацыяй, мы вельмі чакаем у нашым эфіры. Любоў Лунёвая, якая працуе ў гэтыя хвіліны ў сталіцы і бачыць, што марш гаспадарства адбываецца. Ну, за апошніх навінаў у дварах Жукоўскага АМАП затрымаў каля 10 чалавек, былі чутны стрэлы і бачаны дым. Так што, гаспадарства, вось на вуліцу Жукоўскага адбываецца сапраўднае затрыманне з дымам і шумавымі гранатамі, як бачым. Пакуль такія паведамленні ёсць. Таксама ведаем пра тое, што далучыліся да сённяшняга маршу волі 120-й дзень пратэста ў Беларусі аграгарадок Сёмкава і жыхары Бабруйска. Гэта з тых апошніх, якія мы маем, але гаспадарства мяркую, што гэты спіс будзе таксама пашырацца. Дасылайце нам свае паведамленні, калі ў вашай мясцовасці таксама адбываецца які-кольвічы пратэст, абавязкова распавядзем пра гэта у эфіры. Мы ж, наш тэлеканал Белсат збірае гісторыі пацярпелых ад дзеянняў карнікаў, затрыманні, збіцці і іміграцыя. Усё пачалося яшчэ ў жніўні і не можа спыніцца ўжо 4-й месяц. Паўстае адмысловы сайт, дзе можна будзе пачуць і пабачыць расповеды з першых вуснаў. Вашай увазе першая з такіх гісторыяў. Байкер з Менска, гаспадар Дзяніс, які трапіў пад пераслед і цяпер знаходзіцца ў Польшчы. Ну и собрались куда-то поехать попить кофе. Проехали вдоль станции метро Уручи в сторону военного городка. Под мостом там развернулись.
И вот как только мы начали разворачиваться, уже подниматься на проспект Независимости, нам на перерез выехала машина ГАИ. Выскочили, ну, я не знаю, как бы это сотрудники были ГАИ, не сотрудники, ну, люди просто в форме сотрудников ГАИ. Они выскочили, стали выхватывать ключи с замков зажигания, ну и кричать, чтобы мы все слезли с мотоциклов. Один из них достал табельное оружие, как бы начал размахивать, там люди стали кричать, и как бы, что вы делаете, ну, их ничего не останавливало. Я так и не понял вообще, что происходило. Я думал, просто проверят документы и отпустят, но я так понял, что документы им наши не нужны были. Кто-то там сидел на бордюре, кто-то... Потом нас повалили на землю. И вот последнее, что я слышал, как где-то откуда-то бежит человек, потом я повернул голову, видел, что это тоже сотрудник милиции, ну и начинает избивать наших ребят, просто, которые уже просто сидели на земле, ничего не делали. Для чего он это делал, я так и не понял. Там был большой спортзал. Нас завели в спортзал, поставили на колени, ну и лбом уперли в пол. Все, начали задавать какие-то вопросы непонятные, сколько вам платят, я не могу понять, за что нам, кто что платит. Так я что-то ничего от них и не понял. Мы там пробыли вот с вечера до обеда следующего дня. В обед нас начали уже перевозить на Окрестина. В РОВД как бы, ну что там было? Ну, некоторых избивали, некоторых, ну нас, можно сказать, практически не трогали. Когда составляли протокол, я просто спросил, говорю, я не могу понять, что и за что, почему, говорю, я ж не был ни на каком митинге вообще, ну, даже там рядом не присутствовал. Мне объяснили так, что ты попал не в том месте и не в то время. Для них мы были не люди. Они там чувствовали себя какими-то богами или что, я так и не понял. Почему это вообще так все происходило. Ну, просто был какой-то настоящий геноцид. Распределили всех на Окрестина по внутренним дворикам, потому что в камерах уже места не было. И мы все это время, вот сколько я был на Окрестина, все время находились во внутренних двориках. Там были ребята даже, которых забирали 9 числа августа. И они тоже все это время находились во дворике под открытым небом. Ну, там прогулочный дворик. Ну и вот туда нас набилось сколько, наверное, человек 150. Слышно было, как били людей, это самое, там и девчонки кричали какие-то, там девочку какую-то очень сильно били. Я слышал, что выводили ребят как бы в коридор и били и заставляли кричать «Я люблю ОМОН», но это я точно слышал. Чтобы конкретно к нам заходили, у нас никого не били. В нашем, вот именно где вот мы находились в прогулочном дворике, у нас там никого не били. Ночью как бы без проблем, да, нас водили и в туалет, и разрешали набрать воды там попить, всякое такое. Ну, единственное, что кормить нас не кормили, но за это время, что я пробыл на Окрестина, нам вот на всех за эти дни дали 2 буханки хлеба. Ну, это где-то, ну, на всех, насколько, на 150 человек где-то. А я был, ну, в байкерской экипировке, заехали новые ребята, и они говорят: о, говорит, это вас на Уруче задерживали? Я говорю, да, нас. О, говорит, там уже, говорит, в интернете видео есть. Я говорю, ну, я судье сказал, что есть видео нашего задержания, что мы не были то самое на этом, ну, на митинге, нигде не были. Ну, она посчитала, говорит, ну, все, 6 суток объявила, типа, мне. Я говорю, так а за что 6 суток, если я не был нигде? У нас нет оснований не доверять сотрудникам милиции, вот все, что они говорят. Нас повыводили на улицу, мы очень долго ждали этапа. Кого-то успели увезти, но мы стояли до последнего, потом уже стемнело, и нас опять загнали во внутренние дворики. Потом каким-то чудесным образом, я не знаю, что произошло, нас просто ночью взяли и отпустили. Сказали, идите домой. Я говорю, только вещи забрать. Говорит, завтра придете, заберете. Если честно, даже было как-то немножко страшно выходить, потому что ты не знаешь, что там тебя ждет. Может, опять в какие автозаки посадят, еще куда повезут. Не понимал, за что, почему и зачем вот эти вот левые протоколы непонятные на людей даже, которые, ну, они реально не были ни на каких митингах, ни на каких протестах. Зачем забирать просто вот так вот людей, ну, и самое составлять на них левые протоколы. Я до сих пор не понимаю, кому это нужно все. Ну и потом еще, когда мы ждали этап, там ко мне на улице подошел, там, получается, на Крестина спецназ базируется. И вот ко мне подошел сотрудник спецназа
Ну, подошел со спины, просто спросил это самое, это, говорит, вас на Уруче задержали? Я говорю, да, нас. Говорит, расскажи, как что было. Ну, я ему рассказал, он говорит, ну, я, может, говорит, чем-то помочь тебе могу, там, может, воды там хочешь попить, может, в туалет. Я говорю, ну, я-то в туалет пока не хочу, ну, говорит, может, ребята хотят, ну, своди их. Ну, говорю, а попить, конечно, ну, все хотят пить. Вот он нам принес воды и начал как-то вот нас потихоньку водить в туалет. Он не кричал даже ничего, ну, как бы вот ребята стояли лицом к стене. Ну, хочется, конечно, голову повернуть, что там вообще посмотреть, что происходит. Многие ходили, просто матом кричали, там, ну, не поворачивай голову, отверни, ну, только это все с матами. Но он нет, он же не кричал, он как бы так спокойно к всему относился. Здесь адекватный человек был. А побач са мною спадарства з'явілася наша гостя Вольга Кавалькова, прэзідыум каардынацыйнай рады. Вітаю вас. Добрый день. Спадарыня Вольга, сёння марш у Беларусі, гэта марш волі, распачаўся о 12 гадзіне, 120-й дзень пратэстаў. Падаецца, так доўга, але і так мала, які мінае вельмі хутка. Калі назіраць за сённяшнім маршам волі, то часам можна пачуць такія реакции, что ну, протест памяншаецца, что ён уже не такі інтэнсіўны, як 120 дзён таму. Што б вы сказалі, як вы ацэньваеце тое, што адбываецца? Гэта пазітыўныя змены ўвогуле для нашай краіны, то, што адбываецца гэтыя 120 дзён. Зразумела, што настрой у грамадзян, у людзей у параўнанні са жніўнем, вераснем уже крыху іншы, гэта такое змаганне. Але ўсё роўна беларусы паказваюць, што яны гатовыя змагацца за волю для сваёй краіны, для сябе асабіста, для тых, хто хоча жыць у Беларусі комфортна, бо зразумела, што нават калі так масава зараз ён не для нас таким масавым не выглядае, то людзі, якія выходзяць на такія маршы ў сваіх дварах, яны бачаць адзін аднога. Яны бачаць, колькі іх, колькі тых людзей, з якімі кожны дзень яны сустракаюцца ў пад'ездах, у дварах, у кварталах. І гэта дае людзям таксама натхненне, што чалавек не адзін у сваім змаганні, што гэта змаганне працягваецца і па-іншаму ўжо не будзе. Зараз якраз у Беларусі час фармавання вось такога мясцовага самакіравання, аб'яднання людзей у суполкі, што за 26 гадоў разбурыў Александр Лукашенко. Ён не хацеў, каб людзі адзін з адным бачыліся, сустракаліся, прымалі рашэнні, ведалі думкі адзін аднога. І вось мне падаецца, што гэта вельмі важны працэс, які зараз адбываецца, вось такое фармаванне грамадзянскай супольнасці і людзей, якія адзін аднога ведаюць, чаго раней не было. Таксама Александр Лукашенко за гэтыя 26 гадоў збудаваў сілавы блок, які, уласна кажучы, цяпер і трымае яго пры ўладзе. Адзін з нашых гледачоў у сваім паведамленні піша, што верыць у прадказанні, верыць у карты, а тыя кажуць, што на Новы год Александр Лукашенко ўжо не будзе. Ці верыць у дадзеным выпадку прадказанням, ці ўсё ж такі тут веры і аптымізму мала, і Александр Лукашенко яшчэ крышку даўжэй пратрымаецца? Слухайце, ну для беларускага грамадства Александра Лукашенко няма ўжо зараз. Ну, как бы ён у вачах грамадства нелегітымны прэзідэнт, і з гэтым трэба штосьці рабіць. Чаму ён вымушаны заўжды ісці на размовы пра канстытуцыйныя змены? Гэта грамадства вымушае яго нейкім чынам рэагаваць на тую сітуацыю, якая склалася ў Беларусі. Таму тут, ведаеце, я рэаліст па жыцці. Я разумею, што у кропкі, калі Александр Лукашенко павінен быў сысці, адмовіцца пад ціскам грамадства, ён працягвае трымацца і казаць, не, я прэзідэнт, ну, бо трэба ведаць пры гэтым асобу Александра Лукашенка, бо для яго там палітычнае жыццё, как бы гэта важнае, асноўнае, да? Але мы павінны працягваць ціск у першую чаргу грамадскі. І які гэта будзе? Гэта масавая акцыя пратэсту, на які выходзяць людзі. Гэта іншыя моманты эканамічнага ціску на сістэму. Гэта выказванне сваёй пазіцыі. Мы павінны рабіць усё, каб паказваць, што мы існуем, і без нашага меркавання ўжо раней, як раней, далей так не будзе, што яны самі прымалі рашэнні, што мы жылі па тых указах і па тых законах, якія Александр Лукашенко спускаў зверху, так не будзе. Таму тут, канешне, сілавы блок моцны, але грамадства беларускае нашмат мацнейшае, таму што мы ёсць адзін у аднога. А сілавы блок не такі масавы.
Спадарня Ольга, але тым не менш 120 дзён. Калі параўнаць, гэты прыклад таксама насоўваецца ў Хабараўску, пратэсты працягваюцца фактычна 150 дзён, 149. Вось, ну, хадзіце, але мы не ідзем на саступкі, мы не гатовыя да пераменаў, ці ў Беларусі таксама можа так адбыцца, што можна бясконца хадзіць? Можна бясконца хадзіць, але пад гэтым ціскам мы чуем рыторыку, якая ёсць зараз. І глядзіце, тут таксама важным, ну, на жаль, важным фактарам з'яўляецца таксама і Расія, якая прымушае Александра Лукашэнку ўсё ж такі вярнуцца да тых дамоўленасцяў, якія былі паміж Пуціным і Лукашэнка ў Сочы, калі яны дамовіліся пра правядзенне канстытуцыйнай рэформы. І такім чынам, в прынцыпе, можа быць, яны думалі, што такім чынам адбудзецца транзіт улады, калі будуць размеркаваныя паўнамоцтвы паміж прэзідэнтам і ўрадам, і частка паўнамоцтваў адыдзе да ўраду. Але гэта ўсё фікцыя, на мой погляд, пры Александры Лукашэнкі змены рэальныя, вось такі канстытуцыйныя, які бы прывялі б да канкрэтных зменаў, яны, на жаль, немагчымыя, бо ён, можа быць, штосьці пераразмеркуе, але рэальна ўсё роўна будзе заставацца асоба, якая будзе кіраваць сілавым блокам, і на гэтым будзе трымацца далей. Таму тут мы ўсё роўна павінны гэты ціск працягваць, фармаваць грамадзянскую супольнасць, якая будзе стаяць перад выклікамі і таксама Расійскай Федэрацыі для нашай краіны, і быць моцным і выказваць свой голас, якога раней не было. Вось мне падаецца, гэта зараз самае важнае і асноўнае, каб чуць, каб яны чулі наша меркаванне. Наша меркаванне, яно адрозніваецца ад таго, што нам спрабуюць прадаць у выглядзе там ВНС ці чагосьці там, што Лукашенко сам захоча праводзіць. Вось павінны быць вялікі кантраст. Спадарня Ольга, ужо праз момант працягнем нашу размову. Цяпер з намі на сувязі наш калега са сталіцы, вуліца Сухарова, Алесь Баразенка, дзе адбываюцца нейкія жорсткія затрыманні. Па гэтаму пераносімся туды. Алесь, калі ласка, табе слова. Вітаю, Сергей, яшчэ раз. Літаральна праз некалькі хвілін пасля нашага першага злучэння на вуліцы Сухаровская адбылася зачыстка калоны. Даволі брутальна. Каля будынку 10-й паліклінікі да мітынгоўцаў пад'ехала некалькі мікрааўтобусаў, адтуль высыпалі сілавікі, былі так званыя касманаўты, то бок сілавікі з абмундзіраваннем былі і у аблегчанай экіпіроўцы. Яны пабежалі за мітынгуючымі, забегалі ў двары, працягвалі там затрымліваць, пасля фактычна адбылася зачыстка ўсяго раёна. Вось я, тое, што магу назіраць, было некалькі вялікіх грузавых аўтамабіляў з салдатамі тэрміновай службы, з прадстаўнікамі ўнутраных войскаў. Было 2 аўтазакі, куды пераводзілі затрыманых, і зараз па раёну курсуюць, таксама працягваюць курсаваць мікрааўтобусы, у дварах працягваецца паляванне на пратэстоўцаў. Я бачу яшчэ некалькі аўтобусаў з сілавікамі, якія ездзяць таксама па раёне вуліц Шаранговіча, Лаванка, Сухаровска. Дзякую, Алесь, за гэтыя падрабязнасці. Алесь Баразенка, калі ласка, будзь асцярожны. Затрыманні распачаліся ў сталіцы. Таксама вядома пра тое, што ўжываюць у некаторых месцах зброю, гучаць стрэлы. І вашае паведамленне: 3 буса з касманавтамі і автозаки на улице Полевой, наверное, охраняют ВДЛ. Разогнали собравшихся, тихари круглосуточно охраняют Полевую. Здесь живут силовики и работники прокуратуры і ГУБОПіка. Вось гэтыя сілавыя затрыманні, пра якія мы чуем у сталіцы, таксама страх, які апанаваў краінай вельмі моцна. Але тым не менш людзі выходзяць. Ёсць і іншыя скептыкі, якія таксама пішуць да нас. Спадарня Ольга Кавалькова з прэзідыуму Коордынацыйнай рады з намі, нагадваю, спадарству. І вось пытанне. Многія, вось гэты прыклад Украіны ўвесь час, прапаганда яго нам падкідвае, людзі гэты прыклад таксама ў нашых паведамленнях зараз вось пішуць. Што б вы адказалі? Ты, хто так кажа? Так. Слухайце, ну, прапаганда была заўжды, і большасць беларусаў ўжо зараз я не ўспрымаю проста як штосьці рэальнае. І хто яе піша?
можа хоць заўжды хоць што пісаць, але беларускія грамадзяне ведаюць, чаму яны выходзяць. Яны выходзяць, таму што яны любяць сябе, паважаюць адзін аднаго і хочуць жыць у іншай краіне, у якой камфортна жыць усім. І тым людзям, якія вось так ставяцца таксама. То бок з нашага боку, з боку людзей, якія выступаюць за дэмакратычныя каштоўнасці і хочуць для сваёй краіны толькі лепшага, якраз гэта каштоўнасны падмурак. З таго боку гэта толькі прапаганда, якая нянавісць, разбурэнне, да, і тут для мяне асабіста я люблю сваю краіну. І я хачу, каб у ёй было камфортна ўсім. І я думаю, што так большасць людзей, якія выходзяць на вуліцы, у свае двары, яны тое ж самае думаюць. І яны тое ж самае не хочуць нянавісці, не хочуць, каб нас падзялялі на нейкія лагеры. А тыя людзі, якія зараз вось бегаюць, людзей ціх хапаюць, у іх нейкая праграма ў галаве, яны думаюць, што мы ворагі, да, там, я не ведаю, это ідэалагічныя, таксама і прапагандысцкія рэчы ім, не ведаю, неяк, напэўна, кажуць пра нас, але калі яны бачуць, там, размаўляюць з табою, у іх эта праграма ламаецца, бо яны з іншага боку бачаць другога чалавека, не такога, ён не адпавядае іх праграме. І мне падаецца, што вось пакуль з таго боку яны будуць бачыць у нас ворагаў, ну, как бы, яны ніяк не перамогуць саміх сябе. Яны будуць заўжды в пройгрышы, таму што большасць людзей якраз, і мы ўсе бачылі тыя пратэсты, якія былі са жніўня і верасня, мы бачылі тую колькасць людзей, якія прыходзілі на мітынгі Святланы Ціхановскай у рэгіёнах, які пазітыўны настрой панаваў падчас гэтых мітынгаў, і былі сцягі бел-чырвона-белыя, былі чырвона-зялёныя на гэтых мітынгах, і ніколі ніякіх праблем не было. У гародні прыйшоў чалавек з партрэтам Александра Лукашэнкі і стаяў у першым шэрагу, і людзі добра, нармальна да яго ставіліся. Таму з нашага боку... Адваротнай сітуацыі, калі б у Александра Лукашэнкі хтосьці з'явіўся з партрэтам Святланы Ціхановскай. Безумоўна, што з боку бел-чырвона-белага нацыянальнага няма гэтай агрэсіі, бо гэта адзінства краіны, якое вельмі важнае. Але вось напярэдадні мы бачылі абсалютна жахлівае для кожнага нармальнага чалавека, калі у Трасцянцы разгарнулі бел-чырвона-белы сцяг, тапталі яго нагамі асобы, якія атрымалі вось гэтыя дзяржаўныя сцягі. Навошта гэта патрэбна? Навошта такія нялюдскія і абсалютна дзікунскія рэчы? Слухайте, ну, прапаганда работае з таго боку на той невялікі сегмент людзей, якія так себе паводзіны, кажуць, слухайте, так яны не перамаглі. Как бы вось, ну, мы зараз спынім іх пратэст, і все будзе як раней. То есть яны не разумеюць, яны у космосе, калі шчыра, да, яны ў меншасці, яны не разумеюць рэальна сітуацыю. Ім падаецца ўсё ж такі, што менавіта вось бел-чырвона-белы сцяг, это там яго нясе апазіцыя. Так яны самі зрабілі так, што бел-чырвона-белы сцяг зараз з'яўляецца сімвалам пратэсту. Можа быць, той, хто раней яго не вешаў у сябе ў вокнах, ён зараз яго вешае, таму што ён разумее, што как бы ён павінен неяк выказаць свою незадаволенасць тым, што адбываецца. Таму пераканаць гэтых людзей вельмі складана. Ну, как бы я не разумею, ці трэба на гэта працаваць. Трэба рабіць сваю справу. Ну, вось Калі гаварыць пра сваю справу і працу каардынацыйнай рады, якая пераважна альбо знаходзіцца за кратамі, альбо знаходзіцца ў выгнанні. Не так, неправда гэта. А хто? Большасць дзе знаходзіцца на волі? Да. У нас сябраў каардынацыйнай рады у асноўнага складу 70 чалавек. Я кажу пра прэзідыум. Ну, прэзідыум гэта выканаўчы орган, але асноўны склад каардынацыйнай рады, які працуе зараз у Беларусі, гэта унікальнае фармаванне. На мой погляд, гэта сёння вялікі плюс і адрозненне, напрыклад, ад іншых, што асноўная частка ўсё ж такі людзей каардынацыйнай рады, яна працуе ў Беларусі. Працуе ў Беларусі, прэзідыум працуе ў выгнанні, альбо чальцы знаходзяцца за кратамі. Як выглядае гэтая праца? На якіх асноўных накірунках вось цяпер скіраванае гэта ўсё, бо размова ідзе пра самыя розныя рэчы. Гэта і пра SWIFT, які абмяркоўвалася заблакаваць для Беларусі альбо не заблакаваць. Гэта таксама пакаранні для сілавікоў, адзіная кніга гэтых злачынстваў з іх боку. Гэта таксама замежныя візіты Святланы Ціхановскай. Што самае важнае? Ну, штаб Святланы Ціхановскай, яны і
тыя прадстаўнікі, якія ёсць, яны працуюць асобна. Каардынацыйная рада гэта ўсё ж такі такі орган, які створаны па ініцыятыве Светланы Ціхановскай, ён працуе ў Беларусі і працягвае рабіць свае кампаніі, свае праекты. І у нас две мэты, гэта працягваць ціск на ўладу тымі метадамі легальнымі, законнымі, якія ў нас ёсць, і паралельна ствараць легальныя магчымыя спосабы працы беларусам і фармаваць грамадзянскую супольнасць, фармаваць вось самакіраванне, бо мы не можам карыстацца нелегальнымі спосабамі, бо сябры Каардынацыйнай рады, якія ёсць у Беларусі, яны знаходзяцца сёння пад ціскам і рэпрэсіямі, і мы гэта таксама разумеем. І тут пытанне ў тым, што калі мы распрацоўваем все нашы праекты і кампаніі, мы думаем, калі іх распрацоўваем з пункту гледжання таго, ці гэта кампанія працуе на еднасць. Да? То бок, напрыклад, мне падаецца, што пытанне ўсё ж такі свіфта, яно больш нас раз'ядноўвае, чым аб'ядноўвае, бо ёсць розныя меркаванні наконт таго, як ставіцца да гэтага пытання, ці ўсё ж такі адключаць, ці не адключаць яго, якія выклікі. Гэта больш складанае пытанне для прыняцця рашэння ў гэты момант, які ёсць зараз. Таму у нас ёсць зараз праекты «Скарга Help», калі можна накіраваць скаргу ў любы орган улады. У нас ёсць праект «Рупор Байковід», у якім мы збіраем, і каманда, якая стварыла яго з пашыранага складу Каардынацыйнай рады, там больш за 5000 чалавек, якія рэальную статыстыку збіраюць, праводзяць апытанні людзей, каб даводзіць гэту інфармацыю больш шырока. І у нас ёсць таксама шмат іншых кампаній па выхаду з прафсаюза, уваходу ў ты незалежныя прафсаюзы, якія ёсць зараз. Гэта кампанія «Катосы», калі людзі аб'ядноўваюцца па тэрытарыяльным фармаванні і прымаць нейкія рашэнні, бачыць адзін аднаго, то бок мы працуем вось у ключы фармавання пазітыўнай павесткі ў беларускім грамадстве. Можа быць, як палітычны суб'ект, мы не можам зараз так моцна казаць, бо ўсё ж такі 3 сябра Каардынацыйнай рады яшчэ знаходзяцца і з'яўляюцца палізняволенымі, і ёсць, і сёння мы глядзелі статыстыку, 16 сябраў Каардынацыйнай рады падвяргаліся адміністрацыйнаму ці крымінальнаму пераследу, але сябры Каардынацыйнай рады, яны разам з беларусамі выходзяць у нядзелю таксама на акцыі ў Беларусі. Спадарня Ольга, вось вы гаворыце пра тое, што дзейнічаеце перадусім законнымі метадамі. У дэмакратычных дзяржавах, безумоўна, гэтыя законныя метады працуюць. Тут не гаворка пра тое, што зараз трэба браць стрэльбы і ісці змагацца са стрэльбамі, але са стрэльбамі, са зброяй на мірных грамадзянаў выходзяць сілавікі ў Беларусі. І законы абсалютна не працуюць. І ўлада робіць тое, што яна хоча рабіць, як мы бачым, таксама вось гэтыя абмеркаванні, якія бачым у прыватных размовах, гэтыя злівы, так, тэлефонных размоваў, бо гэта таксама пацвярджаюць, хто сядзіць у гэтым кіраўніцтве. Як у такой сітуацыі дзейнічаць гэтымі законнымі метадамі, калі закон тут не пісаны, можна рабіць усё, што заўгодна? А мы працягваем так рабіць, як і рабілі раней, і мы разумеем, што ёсць прававы дэфолт абсалютна. У Беларусі законы не працуюць, і мы гэта абсалютна разумеем, і ні для каго з нас гэта не сакрэт. Але іншых метадаў працы у Беларусі ў сённяшніх варунках я, напрыклад, не бачу як юрыст. І ў гэтым наш кантраст. Калі ўлада кажа, працягвае выходзіць са зброяй, мы кажам, слухайце, не, сябры дарагі, у нас ёсць закон, і ён будзе ў першую чаргу. І мы дзейнічаем вось такімі метадамі, мы дзейнічаем па законе. І я вам скажу, што падчас гэтай кампаніі выбарчай вельмі велізарны быў кантраст паміж Александром Лукашенко і аб'яднаным штабам менавіта ў тых метадах працы, якія абіраліся. І на гэтым кантрасце гэта перамога адбылася. Што мы казалі пра любоў да сваёй краіны, пра закон, пра мір, пра еднасць. Александр Лукашенко пра гэта не казаў. І мы працягваем гэта казаць, таму што ў першую чаргу мы павінны дабіцца таго, каб закон у нашай краіне меў першае месца, а не апошняе, як ёсць гэта зараз. І мы пра гэта нагадваем тымі метадамі, якімі мы працуем, і пра тыя законы, якія павінны працаваць. Тое ж самае тычыцца, напрыклад, закона аб масавых мерапрыемствах, ці там артыкула 23-34. Калі яны кажуць, мы будзем рабіць яго больш жорсткім. Слухайце, што мы вуліца наша ўжо, што вы будзеце рабіць, якім жорсткім вы больш будзеце рабіць? Мы павінны быць актыўнымі, палітычнымі, выказваць сваё меркаванне, бо Александр Лукашенко зноў хоча, каб мы замаўчалі.
Александр Лукашенко хоча, каб замаўчалі. Александр Лукашенко, не ведаю, ці гэта традыцыйная хлусня, ці гэта жыццё ў нейкай уласнай бурбалцы, які выдумляе нейкіх агентаў, выдумляе таксама НАТО, якое хоча заваяваць Беларусь нібыта, і гэтак далей. Абсалютна абсурдныя рэчы, пра якія ён кажа, такая проста глеба для стварэння мемаў, але ўсё ж такі вы ў каардынацыйнай радзе людзі свядомыя, разумныя і разумееце тое, што адбываецца дастаткова цвяроза. І калі бачыце вось гэтыя мірныя пратэсты, супраць якіх выходзяць зусім немірныя сілавікі, то ў гэтай сітуацыі, напэўна, трэба дзейнічаць і дзейнічаць максімальна моцна і максімальна хутка, бо вось гэтыя людзі, якія мы бачым цяпер на нашых карцінках, якія з каляскамі, з дзецьмі выходзяць і сустракаюць гэтых людзей у чорным супраць сябе са зброяй і там у касках, гэтых у шлемах і гэтак далей, то што трэба рабіць? Перадусім, вось, можа, не ведаю, нейкі замежны ціск. Я тут бачу, можа, нейкі ціск на рахункі, гаманцы Александра Лукашэнкі. Вось ці тут каардынацыйная рада таксама працуе ў гэтым кірунку? Мы не працуем над ціскам на гаманцы. Гэтай працай займаецца, я ведаю, што, напэўна, над санкцыямі Еўразвяз. Але тут пытанне ў тым, што паглядзіце, што адбываецца. Чым больш мы ціснем, тем больш рэпрэсіі адбываюцца ўнутры краіны. І я не кажу пра тое, што трэба працягваць гэты ціск і міжнародны, і ўнутры краіны, але калі вы кажаце, што вось трэба нейкі такі моцны крок, а які? У тых варонках, якія зараз моцны крок, это беларусы, які выходзяць кожную нядзелю. Вось гэта моцны крок, бо тут пытанне толькі не можа Еўразвяз или ці іншыя нейкія краіны ціснуць на Александра Лукашэнкі і гэтым здабыць перамогу. Перамогу здабылі ўжо беларусы, яны працягваюць проста яе замацоўваць. Замацоўваць, бачыць адзін аднога, вось што мы бачым на карцінках, калі людзі выходзяць у сваіх дварах. Таму тут ціск, ён працуе, і міжнародныя санкцыі, і эканамічны ціск унутры краіны. Таксама людзі аказваюць, перастаюць плаціць, закрываюць бізнес і не хочуць плаціць падаткі. Яны выходзяць кожную нядзелю на вуліцу, таксама паказваюць гэты ціск, але таксама ёсць з іншага боку яшчэ Расійская Федэрацыя. Не трэба забываць, што калі моцна цісне Еўразвяз, то мы бачым вось тыя меседжы, якія гучалі на сустрэчы краіна ДКБ, прэзідэнт Украін. Таму тут гэта палітычная гульня, і, на жаль, тут не так все проста. Палітычная гульня таксама вельмі важную ролю ў гэтай гульні гуляе Расія. На ўсіх франтах, у тым ліку і інфармацыйным. Калі гаварыць пра расійскі бок ці з боку каардынацыйнай рады, прэзідыуму каардынацыйнай рады ідуць нейкія перамовы, размовы пра магчымыя сустрэчы, дамовы з Расіяй. Гэта вельмі непакоіць як і тых, хто мае прарасійскія настроі, так і тых, хто вельмі баіцца за беларускую незалежнасць. Ніякіх кантактаў на ўзроўні высокім у Расійскай Федэрацыі паміж Расіяй і каардынацыйнай радай няма. Мы разумеем, што і па тых меседжах, і па тых сустрэчах, якія адбываліся в Сочи, і калі прыязджаў Лавров, што гэта пытанне непакоіць, і мы таксама разумеем, што фактар Расіі ён важны, і таму мы кажам аб тым, што Расія павінна быць уцягнута ў гэты дыялог на пляцоўцы АБСЕ з удзелам іншых прадстаўнікоў краін, Еўразвязу, ЗША і іншых краін, і Беларусь таксама. Таму адным з важных аспектаў з'яўляецца дыялогавая пляцоўка, на якой такі дыялог быў бы магчымы для таго, каб вырашыць пытанне, якім чынам гэты палітычны крызіс пераадольваць у Беларусі. Але мне падаецца, што важна сёння звяртацца і да расійскага народу, бо яны ўплываюць на сваё кіраўніцтва, і яны павінны выказаць сваё меркаванне па тых падзеях, які адбываюцца ў Беларусі, што гвалт недапушчальны. Недапушчальна тое, што ў вязніцах знаходзяцца палізняволеныя за свае палітычныя перакананні, за перакананні ўнутраныя. Немагчыма фальсіфікацыя выбараў. Таму што мы разумеем, што калі мы і іншая нейкая краіна пагаджаецца з тым, што адбываецца ў Беларусі,
то фактычна яны кажуць, што ну тады у нас таксама гэта магчыма, гэта нармальна. Ну, то бок, тут пытанне таксама і да грамадства, не толькі да кіраўніцтва, сколькі еще да расійскага народа, які не павінен падтрымліваць і выказвацца, таму што ну іх наступным крокам можа чакаць тое ж самае, што зараз адбываецца ў Беларусі. Галоўнае, каб той голас, які гучыць з боку каардынацыйнай рады і іншых актыўных грамадзянаў быў пачуты. Але, як пакуль бачым гэты нязносны пераслед, абсалютна тую бяду, якая пануе ў нашай краіне. Хаця ёсць і аптымізм і надзея, што штосьці ўсё ж такі адбываецца. Больш пазітыву. За 26 гадоў такіх працэсаў, якія адбыліся ў гэтым годзе ў Беларусі, не было. Таму казаць толькі, што гэта негатыў, да, ёсць рэпрэсіі, ёсць ціск, але людзі, у іх няма столькі страху, колькі было раней, да? Колькі людзей уже былі ў вязніцах, і яны ўсё роўна выходзяць на пратэсты. Я калі сидзела на Крэсціна, да мяне ў камеру увечары пасядзелі дзяўчынак, які там 5, 7, 10, 15 сутак ім далі, яны яшчэ не адседзелі свае суткі, кажуць, ну, мы на наступны там марш выйдзем з такім-то плакатам. Яны, ну, то бок, вось, вы разумееце, у чым тут пытанне? У тым, што людзі гатовы далей змагацца, да? Хтосьці, можа быць, не гатовы, але ён набірае іншыя ну, как бы, механізмы пратэсту. Калі ён не выходзіць у нядзелю, то ён думае, ну, тады я падумаю, можа быць, штосьці іншае магу зрабіць. І штосьці іншага прапаноў вельмі шмат. І тут трэба думаць над тым, як рабіць класныя праекты для Беларусі, менавіта вось у нас, калі адбываўся хакатон пашыранага складу у каардынацыйнай рады, там было 13-14 праектаў, з якіх вельмі складана было выбраць пераможцаў, бо людзі проста з крэатыўнымі суперскімі ідэямі хацелі мяняць Беларусь. І такіх людзей становіцца ўсё больш. Людзі хочуць змяняць Беларусь, і мяняць. гэта бачна па тым, што мы назіраем кожную нядзелю, і не толькі кожную нядзелю. Дзякую вам за гэтую размову. Напрыканцы толькі смс-паведамлення. Вам прывітанне з горадні ад нашага гледача, і таксама такія словы: нас не запугаць і не сламаць. Пабеда будзе за намі, жыве Беларусь. Жыве. Вольга Кавалькова, прэзідыум каардынацыйнай рады, маёй і спадарства госцем. Ужо праз момант спадарства ў гэтай студыі з'явіцца іншая пара вядоўцаў, і наш эфір працягваецца, будзе працягвацца роўна столькі, сколькі будуць адбывацца сённяшнія падзеі, будзем сачыць і пераносіцца ў розныя куткі Беларусі. А цяпер наш спартовы аглядальнік паразмаўляў з Аленай Леўчанкай. Адна з самых вядомых беларускіх спартовак, баскетбалістка, знайшлася ў выгнанні пасля таксама таго, як была кінутая за краты. І вось што яна сказала. Заставайцеся з намі. Алена, добрый дзень. І першае пытанне, безумоўна, пра вашае здароўе. Як вы сябе цяпер адчуваеце пасля таго, як перахварэлі на COVID-19, и как проходит ваша реабилитация в Греции? Здравствуйте, спасибо, очень рада вас слышать. Ну да, прошло уже, наверное, больше месяца, как я здесь, и, ну, если сказать честно, то, конечно, предстоит огромный кусок работы проделать и в плане физическом, но и также эмоциональном, то есть хотя бы вернуться в ту форму, в которой я была, потому что не думала даже, что там те же 2 недели, 15 суток в тюрьме, да, плюс потом коронавирус, это 2 недели нужно было находиться в изоляции, как-то, ну, так сильно, может быть, повлияют. Но они сделали где-то свое дело, поэтому нужно набраться сил, что я и пытаюсь сделать, и потихонечку как бы возвращаться в форму, потому что где-то вылазили старые какие-то травмы. Что касается коронавируса, то слава богу, я перенесла его в таком, ну, как бы легкой форме, не так, как я слышала, может быть, но все равно очень специфически и дала какие-то немножко отголоски, наверное, эмоционального состояния. Вот. Плюс, наверное, еще то, что в Греции до сих пор полный локдаун, то есть выходить на улицу можно только по смс-кам, все закрыто. Ну и колькі уже амаль 40 интервью у вас в активе за апошні месяц? Мабуть, рекорд. Ці не напруживают такие зносины с журналистами? Вы знаете, да, очень огромное количество интервью, и когда я вышла из тюрьмы, я для себя четко решила, что я буду говорить о том, что происходит в нашей стране, даже не находясь там, то есть мне пришлось уехать
Я буду постоянно об этом говорить, рассказывать. Ну, конечно же, где-то эмоционально тяжело, потому что, ну, вспоминаешь, рассказываешь постоянно, но, не знаю, для себя я считаю, что про это нужно говорить. Мы должны быть постоянно на повестке дня, и чтобы люди знали то, что происходит. Это не придуманные какие-то вещи, это правда, это то, что я прожила, и то, что проживают на сегодняшний день многие белорусы, которые вышли из тюрьмы, которые находятся под давлением, которые были в тюрьме и остаются в тюрьме. Поэтому, ну, я просто считаю, ну, по-другому я не могу. Ну, вось одна з найлепшых баскетбалістак Алена Левченко у ізалятары неяк не ўкладваецца ў галаве, аднак так было. Калі адбыўся прысуд 15 сутак, якія думкі былі ў галаве? Как только мне дали 15 суток, меня сразу вывели с этого кабинета, и был туалет. Я попросилась сходить в туалет, и мне просто нужно было там какое-то время просто постоять. Ну, просто понимать, ну, что происходит. Ну, и здесь, наверное, включаются мои какие-то эмоциональные какие-то вещи, внутренняя работа включается. Ну, это я так для себя вижу. Ну и все, я как-то вздохнула, собралась силами, вышла с этого туалета. Ну и все. Очень тяжело было в начале. Первые пару дней вот это изменение, переход с ИВС в ЦИП. После первых суток в ЦИПе забирают матрас, начинается вот это вот все происходить. Я не буду говорить, что легко, да, эмоционально, конечно, тяжело, но я для себя поняла одну вещь. Я очень хочу, что кто меня сейчас слушает, что меня очень услышали. Находиться там, ну, наверное, ну, для каждого будет по-своему восприниматься, это тяжело. И в какой-то момент я поняла, что они могут контролировать все, они могут контролировать, что я ем, забирать у меня матрасы, забирать у меня постельное белье, выключать горячую воду, не водить гулять, не водить в душ, не будет смываться канализация. Но единственное, чего они не могут и никогда не смогут контролировать, это мое внутреннее восприятие того, что происходит. Ну, спартоўцы з народам. Вось калі вы выходзілі на мірныя акцыі пратэсту, адчувалі недзе ў глыбіні душы, што зможаце аказацца ў ізалятары, і не хацелася ўсё кінуць і з'ехаць з краіны? Нет, каждый из нас спортсмен в нашем объединении. Мы четко понимали, что мы идем, мы четко понимали, что в стране происходит правовой дефолт, что каждый из нас может попасть в тюрьму. Каждый из нас старался все время написать номер адвоката, когда мы выходили. Вот. Ну, как бы ты его запоминаешь, но вот то, что произошло со мной, когда я помню вроде бы номер телефона, но когда меня арестовали, и я потом уже говорю, позвоните моему адвокату, потому что телефон выключили, все забрали. Я не могла вспомнить. Ну, такое, наверное, состояние какой-то стресса сразу. Вот, поэтому я прекрасно понимала, и все ребята, все прекрасно понимали, что может произойти, но, понимаете, тут ты же не выступаешь за какой-то... Давайте там обворуем банк, давайте там что-нибудь сделаем плохое, и тут у тебя боязнь. В душе, в моем сердце, у каждого из ребят тоже, то есть даже психологически мы знали, то есть за что мы выступаем, что мы поддерживаем, чего мы хотим. То есть для меня это было, ну, за правду. Ну, вось ёсць знакаміты ліст супрацьдзеяння ўлады, пад якім падпісалася большасць спартоўцаў, уже за 1000, тым ліку і вы. І нядаўна выйшаў яшчэ адзін ліст у падтрымку. Кажуць, нібыта там 2500 падпісантаў. Але яна некая таямніца, вядома, не так шмат прозвішчаў. Што пра гэта скажете? Наше объединение, оно свободное. Вот это самое главное слово – свободное. А письмо второе, провластное, которое придумали, я до сих пор не могу понять, о чем оно. Когда мы предоставили свое письмо, и те 6 пунктов, которые... Там нет ни в одном пункте, что мы не хотим, чтобы спортсмены выступали не под своим флагом, что не были допущены до Олимпиады. Там этого совсем нет. А для меня непонятно письмо, которое провластное. То есть, когда где-то в интервью говорят о нас, о какой-то организации, которая откуда-то взялась, да, ну, то есть, как бы, как они это описывают.
Они начинают, вот как бы, да, все время, кто говорит, не начинайте разделение. Они начинают вот это деление спортсменов. Нигде у нас, нигде мы не говорим про то, что мы не хотим, чтобы спортсмены не ехали на Олимпиаду или там не выступали под своим флагом. Но то, что происходит со спортсменами, спортсмены репрессируются, их убирают с национальных сборных, с ними не продлевают контракты, забирают стипендии, или, там, уменьшают стипендии и так далее. Или говорят, что если подпишешь письмо, ты будешь уволен. То есть те люди, которые подписали вот это провластное письмо, согласны со всем тем, что на сегодняшний день происходит в нашей стране. Вось погляд у будучыню. Алена Левченко, старшыня Беларускай федэрацыі баскетболу. Ну, чаму б і не? І можа нарэшце тады у вас з'явіцца і свая зала, і улады, якія абяцаюць вам уже дзесяцігоддзі. Ці праца чыноўніка гэта не для вас? Вы знаете, что я не думаю про эти вещи. Никогда не пыталась я занимать какие-то позиции и так далее. Никогда я к этому не стремилась. Для меня все время было очень важно развивать свой вид спорта. Я хотела, чтобы баскетбол рос. Когда отношения с Рыженковым были нормальные, адекватные, мы разговаривали с ним о том, чтобы был представитель ФИБА, да, и он мне даже как бы говорил, что, Лен, может быть, когда закончишь, может быть, я говорю, да, давайте, конечно, у меня все время идеи какие-то были развивать, даже идеи, когда проходили европейские игры, когда я не смогла выступать за национальную сборную, давайте там проект такой-то сделаем, когда я Марининой предлагала, я не знаю, читали вы интервью или нет, когда это просто игнорировала. Я не делаю то, что я, например, делаю сейчас, или выражаю свою позицию или мнение, потому что я хочу какую-то... Поверьте, я могу все это... то есть у меня никогда не было, чтобы это делать для чего-то. Я делаю, потому что интуитивно, по-другому я не могу. Я не согласна с тем, что происходит. И я уверена, что то, как проявил себя белорусский народ, вот этой вот целостностью, да, вот этой поддержкой, силой духа, я думаю, что мы сможем, я уверена, что мы сможем со временем привести страну к той, которую мы хотим, чтобы люди не хотели уезжать оттуда, чтобы хотели работать, хотели, чтобы у них росли семьи, чтобы были перспективы, да, что можно было к чему-то стремиться и понимать, что хорошо, да, может быть, не будет прям так легко, но есть перспективы расти, а не уезжать в другую страну и развивать другую страну. И сколько у нас профессионалов сейчас находится за границей, чтобы этого тоже не было. Дзякуй вялікі. Нагадаю, што мы размаўлялі з Аленай Левченкай, бронзавай прызёркай чэмпіянату Еўропы 2007 года, найлепшай цэнтравой першынства свету 2010-го. Дмітрый Суханович, Белсат. Вітаем, шановне господарство. У студыі з'явіліся Аліна Коўшык і Віта Ціўчык. Мы з вами будзем працягваць сачыць за тым, што адбываецца на вуліцах Менску, як праходзіць дваравы марш у 120-й дзень пратэстаў на Беларусі. Але ўжо зараз прапаную хуценька перанесціся, бо мы на сувязі маем нашу карэспандэнтку Любоў Лунёву. Люба, вітаем цябе. Дзе зараз знаходзішся і што адбываецца ў гэты момант? Я знаходжуся на месцы брутальнейшага разгону, які толькі што літаральна пару хвілінаў таму адбыўся тут, на вуліцы Веры Харужай. Усё адбываецца насупраць крамы Камароўскі і таксама крамы суседзі. На гэты момант пад'ехалі бусы, і яны тут павыскоквалі гэтыя супрацоўнікі АМАПу, ГУБОПіка, і пачалі тут хапаць тых, хто быў там бліжэй да дарогі. Аднаго хлопца вельмі моцна збілі, яго ўкінулі ў той бус, там шмат было саміх гэтых сілавікоў. Ён потым чамусьці яго адтуль выкінулі, вось яго падхапіла жонка, ён ледзь шоў, яго была збітая нага, рука, яму моцна дасталася там, і нават у яго былі сляды ад гэтых кадзянкоў, гэта такая плёнка, якую зацягваюць на руках. Чаму яго выпусцілі, невядома, но ён, відаць, што нейкі крыху такі хворы чалавек. Жонка яго схапіла, ён ішоў весь пабіты, і было відаць, што ён якраз такі, хутчэй за ўсё, і не быў удзельнікам дэманстрацыі. Да іх там это дайшло, нарэшце яго выкінулі, але гэты хлопец, які тут выскачыў, ён сказаў, што вельмі брутальна збіваюць людзей, якія там на падлозе ляжаць. І вось гэтыя бусы тут стаялі, людзі кінуліся хто ў двары, хто ў крамы, але тыя, якія не паспелі збегчы, сталі такой жывой мішэнню. Галоўнае, конечно, не панікаваць, не бегчы, бо той, хто бяжыць, адразу прыцягвае да сябе ўвагу гэтых
паляўнічых. І вось два бусікі ад'ехалі, яны напакавалі туды людзей, калі можна так выказацца, і паехалі далей у бок вуліцы Богдановича. Людзі такімі невялічкімі натоўпамі пачалі зноў шукаць адзін аднаго і аб'ядноўвацца ў дварах. На гэты момант вядома, што яшчэ вельмі такая моцная калона шпацыруе ў раёне Кіеўскага скверу на бульвары Шевчэнкі. І вось такія лакальныя калоны рухаюцца то ў адным месцы, то ў другім месцы. Бульвар Шевчэнкі – гэта ўжо цэнтральны раён Менску, а мы зараз знаходзімся ў савецкім раёне. Так што дзейнічаюць і амапаўцы, і губопік. Яны са стрельбамі. І людзі, якія проста ідуць у краму і бачаць проста звычайнымі накі чалавека, які ў нейкіх там джинсах, у куртцы, просто завязаны нейкай хусткай твар, нават не ў маскі. І са стрельбай гэта, канешне, яшчэ тое відовішча, просто людзі шарахаюцца ад такога. І, канешне, прыцягвае ўвагу. Вот такія зевакі могуць і патрапіць у той же самы бус. Так што вот такая сітуацыя на гэты момант. Частка народу адышла. То бок тут можна падкрэсліць яшчэ раз, што азвярэлыя карнікі ў цывільным са стрэльбамі носяцца па цэнтры Менску і затрымоўваюць, як гэта было не раз, нават людзей выпадковых, якія нават не збіраліся браць удзел у пратэстах паводле назіранняў. Так, сапраўды, але не зусім у цывільным. Зверху вось гэтыя курткі такія, як, можна сказаць, што вайсковыя, маскіровачныя такіх вот колераў, з нейкімі ранцамі на спіне, то есть абсалютна мы не разумеем, што гэта такое, што там у них у гэтых ранцах. І вот з дубінкамі, і такі яшчэ, ладно, з дубінкамі, так са стрельбамі яшчэ. Вот адзін стаіць са стрельбай каля машыны, а людзей туды закидваюць, пакуюць, і паспрабуйце там хоць якую там оказать, там, хотя бы нечто сказать, не то, что там некие супротив оказать, хотя бы просто нечто сказать. И человек стоит со стрельбами в такой позе, что он вот и яшчэ хвіліны будзе страляць. Ну так што это такое у цэнтры горада? Але нягледзячы вось на гэтае дзеянне, ўсё ж такі ёсць інфармацыя, што людзі збіраюцца па раёнах. Вось атрымалі інфармацыю, што, напрыклад, у дворыку Рамана Бандарэнкі, якога забілі, людзі таксама выйшлі, скандуюць: не забудзем, не прасцім. І паводле тваіх назіранняў таксама у блізкіх раёнах людзі ўсё роўна выходзяць і спрабуюць неяк групавацца. Да нават тут, калі пачаўся гэты хапун, людзі вступілі, нехто ў краму ўбег, але потым зноў пабудавалі такі натоўп, такую калонку і пайшлі ў двары, ідуць, і хто па вуліцы Куйбышева, хто па Кульман, людзі ходзяць, і, дарэчы, вельмі моцна кажуць людзі, што вельмі шмат народу выйшла ў Малінаўцы, там вельмі вялікі натоўп. І, канешне, ходзяць, ну, сілавікам даводзіцца туды-сюды ездзіць, хапаць. Але што, у чым, канешне, самая такая перавага, што калі людзі жывуць у гэтым раёне, яны добра ведаюць мясцовасць. Вот, напрыклад, той же Долар, ну, гэты будынак, пра які я казала, ён так пабудаваны яшчэ за савецкім часам, што ў двары то дзіцячы садок, то нейкая школа, то яшчэ нешта там плот, і туды яны не могуць пад'ехаць, могуць толькі бягом. Пакуль яны будуць бегчы, людзі ўжо, а ўжо нават калі вот людзі ішлі ў дварах, ужо людзі выходзілі і стаялі на ганку, трымалі дзверы. Калі раптам хапун, каб даць людзям забегчы ў пад'езд. Што трэба гэта таксама адзначыць. Што удзельнічаюць не толькі тыя, якія ідуць, а яшчэ і тыя, якія пільнуюць і там з балконаў сцягі вывешваюць. Дякую вялікі. Любоў Лунёва з намі на сувязі. Велічэзныя дзякуй за гэтае сведчанне. І таксама беражы сябе. Вось што адбываецца цяпер у сталіцы. Карнікі, які ў мінулыя разы таксама носяцца са стрэльбамі па цэнтры горада у паўцывільнай вопратцы, без нейкіх спецыяльных азнакаванняў, у балаклавах, і забіраюць людзей. Аднак, як вось пачулі сведчанне, людзі не здаюцца, ўсё роўна карнікі з'язджаюць, фармуюцца калоны зноў. Вось заглядаю таксама, напрыклад, у тэлеграм-каналы і паведамленні, напрыклад, на ўсходзе магутная калона ідзе. У Сухараве таксама людзям удалося адной з калонаў увогуле нават без затрымання спакойна прайсціся па раёне. А у тым жа Сухараве сілавікі, якія прыехалі, можа, ўжо не пабачылі дэманстрантаў, бо дэманстранты пайшлі ў іншы раён, але пабачылі партрэты закатаваных, забітых іх калегамі ж па сутнасці. І што яны зрабілі? Яны спыніліся і проста цынічна пачалі рваць партрэты забітых людзей.
Сапраўды тое, што адбываецца ў Менску ў чарговую нядзелю, гэта чарговае сведчанне злачынства ў той сістэмы, якую выбудаваў Александр Лукашенко, якая трымаецца на выключна на падтрымцы сілавікоў. Акурат зараз на вашых экранах вы бачыце дваравое гулянне ў Сухарова. А мы маем на сувязі нашу карэспандэнтку Машу Пашкевіч. Маша, прывітанне. Што ты сёння пабачыла на ўласныя вочы, дзе зараз знаходзішся, як на твае меркаванне праходзіць сённяшні нядзельны марш волі? Добрый день, Алина. Я литерально 10-15 хвилин тому была каля московского рынка, где я стала свидком неуданной операции силовиков, скажем так. Каля московского рынка стояли человек 10 крыху особно от этого рынка, и я не ведаю, кто были эти люди, я не стояла с ними, але можно мерковать, что эти люди пришли на протест. Яны не были, например, пакунками, закупами, яны стояли крыху особно. Ну и без символики, абсолютно просто стоять, как бы размовляют. И тут подъезжают несколько бусов с силовиками. Это была новая белая газель, крыху, как бы незвычайный транспортный сродок для милиции. И оттуда выбегают силовики, так званые космонавты, у черным, у шлемах и с дубинками. І яны пабеглі канкрэтна мэтанакіравана за адным з гэтых людзей, за адным з мужчынаў. Ён пабег ад іх у двары, і трэба сказаць, што ён бег нашмат хутчэй, у яго была нашмат лепшая фізічная падрыхтоўка, чым у нашай міліцыі, і яму ўдалося ад іх збегчы, яны вярнуліся з пустымі рукамі. Тым часам людзі ад прыпынку пачалі адыходзіць, было абсалютна непанятна, па якім прынцыпе затрымліваюць сілавікі людзей, ці хочуць затрымаць. Вот. Ну, крыху такая нервозная обстановка была. Тем не менш, гэтая група людей неяк там пайшла, разышлася. І яшчэ праз 10 хвілін гэтыя ж сілавікі спрабавалі зноў затрымаць гэтага мужчыну, але ён на другі раз ад іх уцёк. Ну, вось такая неуданная аперацыя адбылася на маіх вачах. Марына, што зараз адбываецца? Ці яшчэ ёсць тыя людзі, які выйшлі сёння на шпацыр, ці паблізу цябе ёсць сілавікі? Не, я уже адышла ад таго месца. Людзі з гэтай групы разышліся, так мне здалося. Іх было не шмат сёння. Гэта трэба сказаць шчыра. На маскоўскім рынку было, я ведаю, што 1,5 гадзіны таму недзе было каля 30 чалавек, которые прыйшлі, відавочна, не за пакупкамі. Ну, а цяпер хіба што ўжо ўсе разышліся. Тым не менш, все ж таки не ўдалося, вось, як ты распавядала, сілавікам захапіць людзей, то бок яны ездзяць між раёнамі, рэзка зрываюцца, як чулі таксама з іншых сведчанняў, туды-сюды, і нават на месцы, калі прыязджаюць, не заўсёды могуць выканаць місію, которую ім начальства незаконна дало. Сапраўды, гэты фармат дваравых пратэстаў працуе. Людзі выходзяць, яны, можа, менш бачныя, не такі ўражваюць так нашу свядомасць, як тыя маршы, якія адбываліся ў цэнтры. Тым не менш, яны не менш эфектыўныя і, напэўна, больш энергазатратныя для карнікаў. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі была наша карэспандэнтка Маша Пашкевіч, якая была сведкам таго, што адбывалася на маскоўскім рынку, як праходзіла зачыстка. Неўдала для карнікаў. Няўдала, увогуле тут паўстае пытанне, калі гэтыя людзі як бы, ну, інтэлектуальныя, не здольныя разважаць неяк разумова. Фізічна, бачым, таксама толькі могуць зброю выкарыстоўваць, дубінкі, а як толькі людзей трошкі больш, калі людзі больш рашучыя, часам ідуць нават супраць іх самыя, то яны адразу рэціруюцца, адразу баяцца. Узгадваецца вось гэтае славутае відэа, скінутае у таварыства «Байпол», аб'яднанне сілавікоў Беларусі, там, дзе людзі абсалютна, ну, спакойна, проста развярнуліся ў іх бок, пайшлі рашуча ў іншы бок, у бок бусікаў, і там у бусах пачалася проста некая гістэрыка, што «Николаевич, нас сейчас всех расстреляют, подмога, боевой порядок». Ну, вось такое спадарства, паўстае пытанне аб увогуле патрэбнасці гэтых людзей у беларускім грамадстве, таму што эфекту ніякого пазітыўнага яны ўвогуле не нясуць, а толькі паводзяцца як шкоднікі. Ну, нават не шкоднікі. На дадзены момант гэтыя людзі выконваюць злачынныя загады, і кожны з гэтых
людзей, які выконвае гэты заказ, таксама можа быць падцягнуты пад пэўны артыкул. І вось ты узгадываў Байпол, гэта аб'яднанне сілавікоў Беларусі, якое збірае сведчанні гвалтаў, збіццяў і гэтак далей у адзіную кнігу збірання злачынстваў Беларусі. А таму кожны з вас, які на сабе дазнаў і быў альбо быць сведкаў, так, быў адным са сведкаў здарэння, вы можете таксама зафіксаваць тое, што вы бачыце, бо все гэтыя сведчанні збіраюцца для будучых судоў. І адназначна, гэта ўвогуле вельмі важны момант спадарства, таму што зло, яно не проста павінна быць пераможанае, яно павінна быць пакаранае, каб яно не паўтаралася ў наступных пакаленнях. Вось бачыце, перамаглі ў свой час нацызм, перамаглі Гітлера, асудзілі і выканаўцаў асудзілі, і тых, хто загады аддаваў, усе атрымалі спаўна. І на шчасце, бачыце, вось Нямецчына, якая туды паддалася гэтаму таталітарызму, а якая зараз гэта добрая квітнеючая краіна свабодная. Сапраўды, ачышчэнне павінна прайсці, напэўна, у Беларусі мы таксама да гэтага дойдзем. А цяпер, шаноўнае спадарства, прапаную вам паглядзець. Вось мы казалі, што ў дварах, канешне, менш відавочныя гэтыя калоны, але тым не менш маем сведчанні вельмі файных калонаў доўгіх, якія сабраліся, напрыклад, у адным з раёнаў Менску. Прапаную вам паглядзець. Разлічваюць усе гэтыя сілавікі са стрэльбамі, з дубінкамі і так далей. Што яны будуць бесканечна утрымоўваць уладу чалавека, які не мае права на гэтую уладу, калі супраць яго паўстае народ. Уся гісторыя паказвае, што гэта ўвогуле без шансаў, што гэта толькі пытанне часу, калі гэта ўсё лясне і калі карнікі будуць вымушаныя, магчыма, нават бегчы з краіны, але лепей, каб яны не беглі, лепей, каб ім не даць выехаць за межы Беларусі, каб яны ўсё ж такі былі пакараныя. Так, але сапраўды гэтым павінны займацца прафесіяналы, і гэту місію на сябе ўзяло аб'яднанне сілавікоў Байпол, якія рэгіструюць злачынства сістэмы, збіраюць сведчанні, пра што мы з вами ўжо казалі. Тым не менш, у розных тэлеграм-каналаў з'яўляюцца і таксама пазітыўныя моманты сённяшніх маршаў. Напрыклад, такі вокліч файны, што сёння цудоўны дзень для нядзельнага шпацыру, піша тэлеграм-канал Баста, вось акурат відэа, з якога мы вам зараз і паказваем, альбо пішуць, таксама пішуць пра тое, глядзі ў акно, а не ў тэлевізар. Такія лозунгі сёння сапраўды чуваць у менскіх дварах. Вось тое, што мы бачылі гэтую калону людзей, спрабуем ацаніць колькасць, бо калонаў, як заўжды, дзясяткі па ўсім горадзе. Вось толькі адна ўзятая канкрэтна калона, там, як мінімум 1500, а можа нават і некалькі тысячаў шпацыруе разам. Між тым, спадарства гэта не адзіная такая вялікая калона. Заглядаючы, так, іх дзясяткі, заглядаючы ў тэлеграм-каналы, проста фізычна, прабачце, не паспяваем усё паказаць, але вось, напрыклад, у Чужоўцы, таксама вельмі падобная калона ідзе, але бачна, што гэта быў у іншым месцы абсалютна. І таксама гаворка ідзе нават не на сотні людзей, а бадай адназначна больш за 1000. Шаноўнае спадарства, тым не менш, пратэстуе не толькі сталіца, пратэстуюць і рэгіянальныя гарады. У Жодзіна сёння выйшлі людзі, а таксама ў Гародні. І мы маем інфармацыю пра тое, што ў Гародні ўжо затрымалі 2 журналістаў. Затрымалі журналістку Белапан Марысю Харэвіч, якая цяпер знаходзіцца ў Ленінскім Раус. Пазней стала вядома пра затрыманне фотакарэспандэнта Белапан Сергея Людкевіча. І зараз з намі на сувязі ўжо наш гарадзенскі карэспандэнт Алексей Кайрыс. Алексей, што сёння адбываецца ў горадні? Ці гарадзенцы выйшлі на марш волі? Вітаю, колеги, добрый день, шановні телеглядачі. Хочу отзначити, що справді під час виконання своїх професійних обов'язків сьогодні були затримані Марися Харевич і Сергій Людкевич, як ви раніше сказали, це журналісти Білопану. Хутко ми поїдемо їх тут прокат, сподіваємося, що всі не відпустять. На конт подій у городі. Учора ввечері було призначено місце зустрічі для городенців центральний сибірський ринок. Хто прийшов попросту за Федоріною Городіною цінними речами, а хто прийшов підтримати протест. Однак вокруг ринка сьогодні були зауважені автомобілів, так само
блокпосты тренированные, которые не один раз уже по городу катались и выполняли певные свои функции для затримання людей і розгону протестів. Ну і так само вельми шмат людей у штатскім. І так само по формі шпацировали. Однак сьогодні так само появилась інформація, що формат меняется и людей закликают выходить по своих улицах, по своих районах. Уже некоторые улицы выходили, например, есть информация, что на Полюші были зауважены люди. Так само я отримал информацию, что на Девятовці невеликая кількість людей выходила. А далее мы протягиваем сочить за подеями у нашем городе. Ёсць інфармацыя, што выходзяць людзі вось у раёнах на Фолюшы, на Дзевятоўцы. Аднак таксама пытанне, ці вось гэтым людзям у цывільным, гэтак званым сілавікам, што яны паспяваюць між раёнамі ездзіць, лавіць гэтых людзей, ці яны як бы бессэнсоўна проста, ну, там ходзяць па гэтых вуліцах? Наконт районов скажу так. На попереднім тижні було зауважено, що у местах сбора людей уже стоят однословые такие автомобили, из яких сотрудники милиции назирают, что отбывается. Ну и коли узгадать минулую неделю, то таким чином были люди затриманы на Вишневці и у Коробчица, что ближе городни. Сегодня ходят по городу экипажи ДАИ, мне подается, что они обтучивают ситуацию и позднее передают эту информацию триману далее. Пакуль про затрыманні нейкія буйныя кримінальных журналістаў, наших коллег, мне на дадзены момант невядома. Ну вось чарговае сведчанне гэтай злачыннасці, калі людзей на працы затрымоўваюць, бо журналісты гэта проста там яны не пратэстуюць, яны знаходзяцца на сваёй працы, яны паказваюць, што адбываецца ў горадзе, а гэтыя вось гэтак званыя сілавікі, не маючы магчымасць схапіць людзей, якія выходзяць на пратэст, таксама, дарэчы, гэта было б незаконным, вось хапаюць нашых калегаў, ну просто так, это суцэльнае беззаконне, злачынства. Тым не менш, Алексей Нашанева паведамляе пра тое, што ў гародні на пешаходным мосце Румлёва людзі, якія назваліся дружыннікамі, схапілі маладога чалавека са сцягам. Вельмі хутка прыехаў нарад, хлопца забралі. Гэтае паведамленне ад чытача нашай Нівы. То бок мы бачым, што вось гэты кропкавыя затрыманні яны працягваюцца не толькі ў Менску, але таксама ў гародні і іншых гарадах. Алексей, дзякую яшчэ раз вялікі за твоё сведчанне. Таксама просім беражы сябе. Алексей Карай з горадні быў з намі на сувязі, распавядаў, што адбываецца ў горадзе на Днёмным. Там таксама людзі, не гледзячы на страх, не гледзячы на розныя рэпрэсіі, так далей, ўсё адно выходзяць вось на раёнах, становяцца з нашымі нацыянальнымі беларускімі сцягамі. Памятаем, што горадня ў свой час гэта быў такі таксама флагман пратэстаў, бо з усіх рэгіёнаў гэта пасля Менску гэта ўвогуле быў другі горад па масавасці пратэстаў. 40 тысячаў. Сапраўды так, цяпер гэтыя пратэсты паменялі, але тым не менш яны працягваюцца, і мы бачым, што гэтая тактыка дваравых пратэстаў яна прынялася ў гародні, дзе людзі, вось ты назваў Фоліш, Дзевятоўку, гэта хіба што сапраўды самыя актыўныя раёны ў горадні. А ў Берасці сёння удзельнікі маршу пратэсту прыйшлі ў двор, там, дзе жыў 43-гадовы Роман Рашэцкі. На пахаванні затрымалі актывіста Віталя Казака, які вёў развітальную цырымонію ў двары. Ну, уявіце сабе, да чаго даходзіць сапраўды ў нашай краіне, калі падчас развітання з загінулым чалавекам, які стаў чарговай ахвяраў сістэмай, затрымліваць чалавека, які вядзе пахавальную цырымонію, дзе людзі прыйшлі, хочуць развітацца з чалавекам, які стаў яшчэ адной ахвярай гэтай сістэмы. Сапраўды, абсалютна так. І вось 4 снежня ў Берасці не стала Романа Рашэцкага. Актывісту было ўсяго толькі 43 гады. Яго неаднаразова арыштоўвалі. Апошні раз актывіста затрымоўвалі ў мінулую пятніцу, і ў панядзелак ён выйшаў з ізалятара часовага ўтрымання. І вось літаральна дзень перад смерцю у актывіста, які ўвесь час вывешваў чырвона-белы сцяг, адмаўляўся яго здымаць са сваёй кватэры, прытым што кватэра на першым паверсе, і гэта, ну, многія людзі могуць пабаяцца там і неадэкватных дзеянняў з боку сілавікоў і так далей. А ён усё адно, ён вёў чырвона-белы сцяг, наш нацыянальны сцяг трымаў вывешаным, і вось у яго апісалі маёмасць. Чаму дзень перад смерцю? А вось чаму памёр 43-гадовы Роман Рашэцкі, дакладна невядома. У спадара Романа засталіся жонка і 4 малых дзетак. Вчора з ним розмовляв, по стану здоров'я у нього ніяких питань, нічого не казав.
А сегодня раніцай жонка Яна, как про ее слово, она прочнулась о 9 раніцы, зайшла на голубец и побачила, что он уже мертвый. Она выкликала хуткую дапамогу. Хуткая дапамога вельмі долго ехала, только о 10 на праз гадзіну приехала, и о 10:03, здаецца, хуткая дапамога констатовала смерть Романа Рышэцкага. То есть пакуль о прычыне смерти размаўляць рана яшчэ, але нейкіх целесных пашкоджань не было. Я могу сказать, что будуць і розныя размовы, але выпадковая гэта смерць нельга назваць. Ён заўсёды сажалі самыя горшыя камеры, ёсць такая камера номер 6, дзе там клапы, ён заўсёды быў пакусаны клапамі, яму не давалі паліць, не давалі перадачы. Вычуў на яго аказваўся моцны ціск. Учора да яго просто ўламіліся судовыя выканаўцы і апісалі всю маёмасць. Апісалі дзіцячыя тэлефоны, апісалі тэлевізор, які глядзяць дзеці, апісалі кампутер, апісалі пралку. Я сам з гэтым сутыкаўся, но это мацнейшы псіхалагічны ціск. Фактычна, калі гэта была такая смерць не гвалтоўная, то все роўна можна сказаць, што гэта смерць не своя, бо человека фактично затравили. Вся эта ситуация с АПИ, с превентивным надзором, это фактично травля. Забирает фактично маёмасць, фактично позбавляет и так жабрацкай Беларусі, и так жабрацкія, калі беларусаў параўноўваць, яны вельмі бедна ўсе жывуць. І вось у гэтай сітуацыі беднаты, адсутнасці заробкаў, адсутнасці мажлівасці ахвотна працаваць, яшчэ нахабна прыходзяць і апісваюць самыя неабходныя рэчы, то есть пакідаюць людзей з голымі сценамі, пакідаюць перад выбарам ці з'язджаць, ці заставацца фактычна жабраком на вуліцы ў Беларусі. Сапраўды, гэта яшчэ адна асоба, якая ўвойдзе ў гэты лік ахвяраў сістэмы, ахвяраў змагання за нашу вашу вольнасць, шаноўнае гаспадарства, таму мы будзем сапраўды памятаць і гэта чарговая ахвяра ў Берасці, дарэчы, так. А цяпер прапаную вам, дарагія нашы гледачы, далучацца таксама да нашай трансляцыі, у пэўным сэнсе стаць нашымі карэспандэнтамі, калі вы былі сведкамі пэўных здарэнняў, штосьці у вас удалося на тэлефон запісаць нейкае відэа, дасылаць яго, калі ласка, на наш бот. У тэлеграме мы ўсё гэтае відэа зможам тады паказаць у нашым жывым эфіры, а таксама абавязкова дасылайце нам свае паведамленні на Viber. Вось заглядаю таксама акурат у скрынку паведамленняў з Вайберу і бачу не толькі паведамленні з падзякай нам за працу альбо з тым, што адбываецца ў нашай краіне цяпер, каментары. А вось спадар Сергей Ваганаў, гэта, дарэчы, дзядуля нашай увязненай карэспандэнткі Кацярыны Андрэевай, напісаў нам вось такі верш «Менскія горкі». Прывітанне, каменная горка, як табе пачуваецца, як? Мо ад раніцы восеньскай золка, ці лунае ў тумане твой сцяг, ці пад коўдрай, упаўшы ў нірвану, ты чакаеш ад ранку, пакуль не загояцца рваныя раны ад гранат ды ад гумавых куль. Альбо так, дзень цяжкі, панядзелак, змоўкла ў скронях застылая кроў. Зрэшты, тыдзень яшчэ да нядзелі, каб у маршу воскрэснуць ізноў, згасла перадсвітальная зорка, дзень у будныя справы ўграз. Раптам бачу, каменная горка, ліхтаром мільганула ў адказ. Хай за вокнамі цьмяна і золка, разам з горкай каменнаю той. Абуджаецца менская горка, што спрадвеку звалась залатой. Вось такі верш нам даслаў спадар Сергей Ваганаў, дзядуля Кацярыны Андрэевай, палітвязня нашай калегі, якая проста выконвала сваю працу. І за гэта яе зараз звінавачваюць у крымінальным артыкуле разам з Дар'яй Чульцовай. Так што вось гэтыя сапраўды вельмі смелыя, адважныя журналісткі толькі за тое, што выконвалі сваю працу, а мы памятаем, бо акурат я тады была ў эфіры, хіба Віта таксама працаваў, мы рабілі эфір, які быў прысвечаны памяці таксама Роман Бандарэнкі і вось зачыстцы гэтага дворыка пераменаў. Тады сапраўды унікальныя кадры ўдалося дзяўчынам зняць, але за гэта яны паплаціліся сваёй свабодай. Прапаную вам усім падтрымоўваць журналістак, але не толькі, дарэчы, усіх палітвязняў, абавязкова пішыце ім лісты, пішыце самыя, заклікайце знаёмых. Сапраўды гэта вельмі важна. Мы ведаем, што не ўсе лісты, напэўна, даходзяць, але нейкая частка з іх даходзіць. Таму, калі ласка, знайдзіце 5 хвілінаў. Шмат часу не трэба, ёсць нават адмысловае такое прыкладанне, адмысловы сайт, дзе можна выслаць ліст палітвязня за там нейкую невялікую суму, так што можна гэта зрабіць з-за мяжы. Таму далучайцеся да гэтай акцыі.
Канстытуцыі. А яшчэ вось паведамленне з апошняй хвіліны паводле праваабарончага цэнтра «Весна». На сёння затрыманы ўжо 400 асобаў. Хачу сказаць, што гэта даволі ўнушальная лічба, як на дваравыя пратэсты, калі заўсёды было крыху менш затрыманняў. Але бачым таксама, што са сведчанняў затрымоўваюць людзей выпадковых, якія не маюць дачынення да пратэстаў. Апошнім часам вельмі часта затрымоўвалі выпадковых людзей, хто проста быў не ў той час, не ў тым месцы. Ужо зараз з намі на сувязі наша калега Марыя Арцыбашева. Марыя, прывітанне табе, што адбываецца каля цябе і дзе ты цяпер знаходзішся? Добрый день, яшчэ раз, уважаемая студыя. Цяпер я знаходжуся, не буду уже называць канкрэтную кропку з мэтай бяспекі людзей, але мы прыкладна паміж Астаналева і Курасоўшчынай знаходзімся. Вось Собралась колонна, прикладно у человек зараз, может быть, 200-300. Идем с фестивалями. Люди выказываются при том, что мы мусим пройти, подтримать сегодняшний марш и выказать свою позицию до того, что отбывается теперь у нашей политичной житті країни нашей. Вот. До всего, покуль еще неведомый маршрут, яким мы ходим, потому что павінны былі ісці на Курасоўшчыну да Сонечнай даліны, але апынулася так, што яшчэ гадзіны паўтары таму прайшла інфармацыя, што збіраюцца рабіць аблаву з-за таго, што мінулыя нядзелі прапусцілі сілавікі гэтыя маршы і не чакаючы, конечно, што столькі людзей можа сабрацца. Таму гэтым разам нас напаткала помста, я так разумею, сілавікоў. Сапраўды на Сонечнай даліне вельмі шмат цяпер сілавікоў, якія хапаюць людзей, тых, якія знаходзяцца на Сонечнай даліне, і там дыспетчерская станцыя Каржынеўскага таксама. Некалькі дзесяткаў сілавікоў чакаюць і пільнуюць тых, хто збіраецца паўдзельнічаць у гэтым марше. Ну вось цяпер ідзем. Невядома, што будзе. Що ж таки чуємо, як доносилися гэтыя воклічы «Верым, можам, пераможам». І з таго, што я зразумеў, то, нягледзячы на засады сілавікоў, затрыманняў у Курасоўшчыне вось у тым раёне не было. Затрыманні былі, затрыманні да гэтай пары прыцягваюцца. Але людзі шыхтуюцца недзе ў дварах невялічкімі альбо нават вялікімі групамі, і спрабуюць далучыцца ўсё ж таки да асноўнай калоны, каб марш ўсё ж таки адбыўся. Тым не менш, як мы бачым, настрой у тваёй калоне досыць аптымістычны. Вы збіраецеся, вы пратэстуеце, беражыце сябе, будьце асцярожныя. Мы, напэўна, яшчэ будзем з табой звязвацца. Дзякуй вялікі, з намі на сувязі з Менску была Марыя Арцыбашева і яе баявая, скажем, калонна мірных пратэстоўцаў, якія не збіраюцца здавацца і надалей сёння будуць шпацараваць па Курасоўшчыне. Вялікая калона выходзіць з Маякам Менску, паведамляюць нашыя падпісанты у тэлеграме, і нават высылаюць там відэа, сапраўды так унушальна, некалькі сотень чалавек маршыруе, прынамсі, па дварах. Таксама прыгожая калона сёння была ў калодзішчах, і там людзі ўвогуле выйшлі на праезжую частку нават. Таму гаспадарства вось так і адбываецца, што людзі, нягледзячы на запужванне, нягледзячы на страх, ўсё ж таки паказваюць, хто гаспадар на гэтай зямлі і хто ўсё ж таки павінен уплываць і хто павінен узяць уладу ў нашай краіне. Святлана Ціханаўская падтрымала удзельнікаў сённяшняга маршу волі. Дазволю сабе зацытаваць некалькі словаў. Беларусь пратэстуе ўжо 5-й месяц. За гэты час пратэст стаў вялікай часткай нашага жыцця, такой жа неад'емнай, як праца альбо час з сям'ёй. І так будзе да нашай перамогі. Але тое, што яшчэ важней, так будзе і пасля яе. Нашая перамога небяспечная, рэжым спыніць сваё існаванне, але вельмі важна памятаць, якая цана гэтага, і больш не дазволіць апынуцца ў сітуацыі, калі прыйдзецца заплаціць яе зноў. Кожны з нас нясе адказнасць за то, якой мы, Беларусі, будзем жыць. Кожны з нас цяпер ведае, што абыякавасць і неўдзел у грамадскім жыцці робіць нас уразлівымі. Кожны ведае, што адзінай крыніцай дзяржаўнай улады і носьбітам суверэнітэту Рэспублікі Беларусь з'яўляецца народ. Мы з вамі аддалі велізарную колькасць намаганняў, каб гэты радок у Канстытуцыі ўрэшце стаў праўдай.
Таму я падтрымліваю ўсіх, хто заўтра выйдзе ў свой двор, раён, горад. Кожны марш гэта напамін пра тое, што беларусы не здадуцца і не здаюцца. І мы не дазволім адбіраць нашыя правы і зачыняць вочы на злачынства. І нагадаем пра гэта кожнаму, хто апынецца ў адзінай кнізе рэгістрацыі злачынстваў. Гэта слово Светланы Ціхановскай, нацыянальнай лідаркі, якая, дарэчы, выказала сваю гатовасць узяць на сябе кіраванне Беларусю ў пераходны перыяд пасля таго, як Александр Лукашенко адмовіцца ад уладаў. Памятаем таксама вось, што тыя грамадзянскія абавязкі, пра якія кажа Святлана Ціхановская, што кожны грамадзянін, вось тыя акурат людзі, якія выходзяць цяпер на вуліцы, гэта сапраўды героі, яны адважна, не гледзячы ні на што. Яны бяруць свой сцяг, выходзяць на вуліцу, паказваюць, хто гаспадар. І тут вось пытанне да людзей, якія маюць абавязкі нават замацаваныя прысягай беларускаму народу. Гэта вайскоўцы, сілавікі, тыя, якія маюць зброю, і зброя ім дадзена для того, каб ахоўваць парадак і законнасць у краіне і ахоўваць народ. І пытанне да іх, чаму яны ўсё яшчэ 4 месяцы яны тармозяць і не выконваюць сваю прысягу, не абараняюць свой народ. Ёсць, пры тым, што ёсць сілавікі, якія адышлі, гэта досыць вялікая лічба, гэта сотні чалавек, можа нават і тысячы, як распавядалі ў аб'яднанні Байпол. І таксама ёсць сілавікі, якія, можа, у жніўні тады не паспелі, зноў-такі, можа, затармазілі, штосьці не выйшла, але цяпер дапамагаюць беларускаму народу. Бачылі мы гэтыя злівы, бачым таксама тое, што адбываецца ў сілавых структурах. То бок, заўсёды вось пытанне выбару гэта залежыць ад кожнага канкрэтнага чалавека. Ці чалавек хоча выконваць прысягу сумленна, хоча служыць свайму народу і выконваць гэту гістарычную місію, бо кожны беларус адказны за сваю краіну Беларусь. Альбо чалавек не хоча быць увогуле карысным для свайго народу і хоча толькі яму шкодзіць. Сапраўды так, і сапраўды беларусы адчулі сябе грамадзянамі. Я думаю, што амаль упершыню ў гісторыі мы пачулі на сябе адказнасць за нашу краіну, за тое, што мы з вами можам рабіць яе вольнай, незалежнай, што мы зможам яе абараніць і што мы, беларусы, будзем вызначаць яе лёс. Спадарства, нягледзячы на вось розныя тэхнічныя цяжкасці, на перашкоды з боку так званых сілавікоў, усё ж такі хочам паказаць вам матэрыял, які удалося зняць вось цяпер на вуліцах нашай сталіцы. Галіна Абакунчык, наша адважная калега, давайте паглядзім, што атрымалася. Працавала на маршы волі, так, і ўжо паспела нам перадаць свой матэрыял вашай увазе. Вітаю вас, шановні глядачі, у ефірі Белсат. 120-й дзень пратэстаў у Менску. Зараз я знаходжуся на вуліцы Варанянскага ў Менску. Літаральна колькі хвілін тут, як распачалася зачыстка тэрыторыі і распачаліся затрыманні людзей. Сёння ад самага пачатку у розных раёнах Менска у месцах збору, дзе месцы збору былі мінулыя выходныя і якія былі мясцовымі жыхарамі прызначаныя на сёння, дык вось ад самай раніцы там ужо дзяжурылі супрацоўнікі спецслужбаў на спецтэхніцы і людзі збіраліся ў сваіх дварах. Тут на вуліцы Варанянскага каля станцыі метро Кавальская Слабада сабралася найбольшая, відаць, колькасць людзей, паколькі літаральна вот колькі хвілін таму тут прыехала вялікая колькасць спецтэхнікі. Калі бачна нашым гледачам, ось зараз затрыманні жанчын. Гэтыя людзі ў чорнай форме, яны са зброяй, адкрыта выходзяць са сваіх мікрааўтобусаў, стаяць на дарогах. І калі бачыце, тут вельмі вялікая калона тэхнікі і шмат людзей, якія паспелі, відаць, разысціся на гэтую секунду, разбегчыся, калі сюды налетела вялікая калона спецслужбаў. І шмат людзей, бачыце, застаецца тут, на ўзбочынах, якія бачаць гэтыя затрыманні, абураюцца людзі. Ну і таксама, як заўсёды, тыя машыны, якія яшчэ здольныя тут праехаць, яны сігналяць на знак пратэсту, на знак салідарнасці з людзьмі, якія сёння выйшлі на марш волі. Ведаем, што шмат людзей таксама выйшла ў іншых мікрараёнах
Пра гэта гавораць тэлеканалы, якія шмат публікуюцца, але і некаторыя звесткі ўсё ж паступаюць. Ну вот бачым, з вялікая група у чорным ідзе ў свае мікрааўтобусы, набраўшы вялікую колькасць людзей. Людзі спрабуюць адбіваць затрыманых, спрабуюць іх вызваляць. Не ўсё добра бачна з прыпаркаваных машын, но але бачна, што сілавая акцыя такая яна тут адбылася. Вось прыкладна такая абстаноўка. От бачым зараз таксама чалавека ведуць у аўтобус. Вось такая абстаноўка сёння на вуліцах Менску, у розных мікрараёнах. Людзі не спешаются разыходзіцца, не спешаются уцекать. Люди обураюцца. Я думаю, что это не чутно нашим глядачам, але чутно тут, что вельмі многие люди вигукваюць словы абурэння з того, што яны бачаць, з того, што адбываецца. Зараз пачынаюць скандаваць фашысты. Люди кричаць убийцы і кричаць фашысты. Вось такая рэакцыя грамадзян на тое, што адбываецца сёння ў Менску і ўвогуле ў краіне гэтымі днямі. Жыве Беларусь! Зараз людзі скандуюць «Жыве Беларусь!». Людзі скандуюць «Жыве Беларусь!». Вельмі шмат людзей тут стаяць на узбочынах уздоўж дарог. Працягваюць скандаваць фашысты. Я вибачаюся, скажіть, будь ласка, ці ви ведаєте, що зараз тут відбувається? Не всі люди готові зараз щось говорити на камеру, це зрозуміло. Всі люди під пильним контролем, але тим не менш ми поспробуємо порозмовляти з людьми і поцікавитися їх міркуванням, що вони думають про те, що тут зараз відбувається. Бачимо, мікроавтобуси зараз від'їжджають з цього місця, але люди продовжують залишатися на вулицях. Молодые люди, добрый день. Скажите вы, что вы тут бачили, что тут сегодня отбывалось для Белсату? Отбывалось то, что собрались люди и пришли, и чекали других людей, которые повинны были так само прийти. Ну и приехала куча автозаков. Все, что отбывалось сегодня. Что про это скажете? Скажу, что это вельми древно. Скажу, что немагчыма так относиться до своего народа. Дякую велике. Дякую велике. Ну ось так бачимо, під воплічі фашисти, ці мікроавтобуси зараз з'їжджають з цього місця. Бачимо, що вони від'їжджають, затримавши людей значную частку, і з'їжджають з цього місця.
Вось такая зараз сітуацыя. Тут шмат людзей прыцягвае заставацца на месцах. Шмат гэтых мікрааўтобусаў ад'ехала, але шмат і застаецца на месцы. Зараз паразмаўляем з людзьмі і пацікаемся іх меркаваннем. Добрый день, я выбачаюся для Белсату. Скажите колькі слоў, что вы тут бачили, что думаете про это? Ну что сказать, тут захватили при нас. Борьба идет и не останавливается. Люди собираются. Да. Изменения будут, все равно. Изменения есть, изменения будут. Скажите, будь ласка, як настроєні ви особисто, ваші знайомі, ваши жадания и ці верите вы в то, что да, сапраўды? Ну, верить надо, да. Обовязково будет. Перемога будет за нами. Живе Беларусь. Живе. Все же не дает собраться. Сливается, говорит этот самый. Где же она сливается? Народ жаждет победы. Обвязал все это самое. Вы, может, лица не показываете. Дякую вам велике, дякую. Так, ну вот на эту хвилину вот такая ситуация. Люди все равно тут застаются на местах. И натурально, что мы так само будем сачить за ходою подій тут и у інших месцах городу. Для вас працує Галина Бакунчик. Дякую за увагу. Ось такі матэрыял з раёну станцыі метро Кавальская Слабода ўдалося даслаць нашай адважнай калезе Галіне Бакунчык. А ўжо зараз у студыі з'явіўся спадар Юрась Губарэвіч, старшыня руху за свабоду, таксама сябра Координацыйнай рады і народнага антыкрызіснага кіраўніцтва. Добрый дзень. Дзень добры. Все ж таки бачым 120-й дзень нацыянальнага супраціву і ну няма вось гэтых 200-тысячных маршаў у цэнтры сталіцы. Людзі выходзяць у сябе на раёнах. Вось калі ўсё ж таки ўжо некалькі гадзінаў прайшло сённяшніх пратэстаў, што б вы, як бы вы маглі іх ацаніць? Ну, все равно это вельмі добры вынік, калі ўлічваць той каласальны ціск, які адбываецца на людзей. Прычым тут можна казаць не толькі пра гэтае затрыманне ці разгоны падчас выхаду на вуліцу, але міліцыя, сілавыя органы, яны працуюць у неспынным рэжыме весь тыдзень. 7 дзён на тыдзень пераслед ідзе, калі адсочваюць проста па старых нейкіх фотаздымках, па удзелу актыўнаму ў дваровых чатах, забіраюць актывістаў, накіроўваюць на суткі, на шмат каго заводят крымінальныя справы. І не гледзячы на ўсё ось гэта, 120 дзён пратэсту, і людзі працягваюць выходзіць. Так, сапраўды, і тое, што вось вы згадалі пра міліцыю, што яны ўвесь час там працуюць, ну, часам падаецца, што гэта там нейкія дэкларацыі, сказы, але вось мы бачылі, напрыклад, гэтыя злівы, як літаральна вось калона павярнулася трошачкі, гэта было ў кастрычніку на партызанскім маршы ў бок бусікаў, і там унутры бусікаў пачалася ўвогуле некая гістэрыка, што да, нас сейчас расстреляют, срочны баявой парадак, падмога і гэтак далей. Бачылі таксама вось тое, што публікавала аб'яднанне сілавікоў Беларусі Байпол, як сілавікі рэагавалі на Лукашэнку з аўтаматам, таксама яго ўсе высмейвалі, але як толькі блізка ён падыходзіў, то рабілі выгляд, ці пляскалі ўладкі. Аднак усё ж такі, ну вось доўга працягваецца это супраціў, а ўсё яшчэ выконваюць яны загады, ўсё яшчэ носяцца па раёнах, спрабуюць забіраць людзей. Што вось трэба, каб гэтыя людзі, ну, перасталі чыніць гэтыя злачынствы? Ну, напэўна, для кожнага чалавека ёсць асабістая мяжа, дзе ён альбо спыняе нейкую дзейнасць, альбо наадварот гаворыць, што все, больше я не магу трываць, я пачынаю пратэставаць і пераходжу на іншы бок. Тое ж самае для сілавікоў. Шмат чым, канешне, яны матываваны наяўнасцю высокіх аплатаў і заробкаў, якія таксама, я думаю, не будуць бясконцы, бо гэта вельмі затратна пры эканоміцы, якая ідзе ў піке крызісу, працягваць інвеставаць аграмадныя грошы на ось гэтую ахову. Іншы фактор, які будзе ўплываць, гэта все ж такі грамадскія настроі, бо адна справа разагнаць там за тыдзень-два, за месяц і вярнуцца да стану, як было да прэзідэнцкіх выбараў, што все спакойна, все трываюць, ніхто пра палітыку не гаворыць, ніхто не пратэстуе. Іншая справа, калі гэта кожны дзень. І інфармацыя даходзіць таксама да гэтых жа сілавікоў праз сваякоў, знаёмых, суседзяў, калі да іх мяняецца стаўленне.
з боку звычайнага грамадства. В такой атмасферы доўга працягваць немагчыма, і рана ці позна яны будуць рабіць для сябе таксама вось гэта прымаць рашэнні. Ці застаюцца, ці сыходзяць. Тут здаецца, што ўвогуле немагчыма вяртанне да таго стану, які быў да гэтага году, таму што тут, здаецца, дзве альтэрнатывы. Альбо Беларусь будзе вольнай, альбо Беларусь сапраўды будзе у страшным, пад прыгнётам страшэннага вось гэтага фашыстоўскага рэжыму, дзе сотні адважных людзей сядзяць у вязніцы, альбо вымушаныя выехаць за мяжу, і проста няма нармальнай ні эканомікі, ні палітычных свабодаў. Ну нічога, увогуле нічога немагчыма, і толькі ёсць сілавікі, якія атрымоўваюць нейкія грашовыя бонусы. Ну, пры гэтым адбываецца эрозія гэтай сістэмы. Так, яна вельмі моцная. Яна была выбудавана 26 гадоў, там, з вынішэння незалежных СМІ, парламентарызма і ўсяго астатняго. Цудоўна мы ведаем нашу найноўшую гісторыю. І гэтую сістэму немагчыма разбурыць за некалькі дзён. Але эрозія адбываецца, і самае галоўнае, няма ўнутраных рэсурсаў для залатвання дзірак у гэтай сістэме, тым больш для нейкага росту, назапашвання патэнцыяла. Тут мы гаворку вядзем не толькі пра фінансавы, но перадусім маральны, людскі. Наўрад ці хтосьці у цвярозым розуме захоча пайсці на бок гэтых людзей, якія збіваюць, катуюць і атрымліваюць ад гэтага вялікае задавальненне. Сапраўды, памятаю таксама, што спадар Юрась вас выклікалі ў следчы камітэт, відаць, па той самай справе аб нібыта там захопе ўлады і так далей, па якой праганялі палітыкаў апазіцыйных Беларусі. Але вы тады занеслі таксама заяву аб узбуджэнні паводле артыкулу акурат аб захопе ўлады справы на Александра Лукашэнку, таму што гэта абсалютна відавочна, што ён захапіў сілавым метадам уладу, аднак следчыя тады адмовіліся ўзбуджаць. Як яны ўвогуле матывавалі гэта? Следчыя адмовіліся не то, што ўзбуджаць справу, нават праводзіць праверку. Яны спаслаліся на тое, што фактаў, маўляў, канкрэтных няма, ці іх недастаткова. Ну, гэтыя факты піша сама гісторыя. Я думаю, што, канешне, пры сённяшнім следчым апараце ніхто сур'ёз такой справай займацца не будзе. Но тым не менш, доказы тут нікуды не падзенуцца. Всё гэта реально фіксуецца, все гэта будзе пасля ужыта падчас узбуджэння крымінальных справаў, но ўжо пры незалежным следстве, незалежным судзе. Тут увогуле сапраўды вось пытанне вялікае да гэтых людзей, да следчых, якія там 5 гадоў ці колькі вучыліся на юрыдычных факультэтах, праходзілі конкурсы, здавалі іспыты, гэта ўсё ж такі складана юрыспрудэнцыя. Дзеля чаго? Дзеля таго, каб у такі рашучы момант, ну, па сутнасці, не выканаць свайго абавязку, дзеля якога яны ўвогуле паступалі на свае гэтыя факультэты юрыдычныя і гэтак далей. Спадар Юрась, вось узгадываю таксама інтэрв'ю майго калегі Змітра Міцкевіча з вамі, літаральна недзе на пачатку года, яшчэ да вось гэтых падзеяў, і мой калега Змітер Міцкевіч, падсумоўваючы вось гэта 26 гадоў Лукашэнкі, казаў, ці няма ў вас пачуцця, што вось вы, як апазіцыянер, змагаецеся супраць гэтай сістэмы, і што гэта ўсё як бы бессэнсоўна, што Лукашенка сядзіць на месцы і гэтак далей. Аднак вось сёлета маем гэты грамадскі выбух, і падаецца, што ну, перамога, калі хтосьці там даваў нейкія раней шансы, зараз паводле ўсіх тэорыяў перамога яна непазбежная, і тое, што вось раней грамадства можа рэагавала, што ну вось там людзі там палітычна ангажаваныя, яны там нешта змагаюцца, гэта сваё, але мы будзем жыць сваім жыццём. Цяпер вось ужо няма такога, здаецца, стаўлення там і да новай апазіцыі ці старой апазіцыі. Цяпер увесь народ аб'яднаны ў змаганні супраць вось гэтай страшэннай дыктатуры. Перамога дэ-факта ўжо адбылася. То есть зараз пытанне толькі ў тым, каб прыбраць тых людзей, якія абсалютна незаконна праводзяць рэжым унутранай акупацыі, утрымання ўлады неканстытуцыйным шляхам. Гэта ўжо проста той крок, які трэба зрабіць Беларусі, но перамога ў тым, што змянілася грамадства, бо развіццё краіны – это пытанне таксама в шмат якой ступені нацыянальнага кансэнсуса. І калі раней за перамены выступалі неістотныя па колькасці групы людзей, якія не мелі ўплыва на рашэнне большасці, мы мелі то, што мелі. Мы мелі 26 гадоў дыктатуры. Зараз вось гэты нацыянальны кансэнсус, ён скіраваны ў накірунку пабудовы дэмакратычнай, незалежнай, недыктатарскай Беларусі. Тут таксама важна, каб падаецца, што ў такі момант не павінна быць некай, назовем гэта так, унутравідавай барацьбы, што вось з боку народнага, з боку супрацьстаяння супраць Лукашэнкі не павінна быць нейкіх такіх таксама канкурэнцый і, скажем так, нейкіх сварак. Усе павінны ісці адзіным фронтам, нават людзі розных поглядаў. Натуральна, это было аграмадным глупствам зараз пачынаць дзяліць нейкія там партфелі там, ці нейкія там, я не ведаю, палітычныя пазіцыі. Бо ну, на гэта нават няма ні запыту, ні цікаўнасці з боку беларускага грамадства. І зноў-такі
тут специфіка беларускага супрацьстаяння ў тым, што кожны асабіста прымае для сябе рашэнне, як ён удзельнічае, наколькі моцна і якія мэты ставіць. Это асабістыя мэты кожнага чалавека. Таму не істотна, што там будуць казаць лідары, нават так, як яны там будуць змагацца за нейкія свае пасады, бо все грамадства аб'яднана адной мэтай. Гэта звяржэнне незаконнага рэжыму, гэта пабудова дэмакратычнай Беларусі. Пасля гэтага, калі ласка, ўжо вы вызначайцесь, дзе каму будзе месца. Памятаем таксама вось гэтыя мэты народнага ультыматуму. Гэта перадусім адстаўка Лукашэнкі, гэта вызваленне ўсіх палітвязняў і спыненне гвалту на вуліцах. І вось гэты пункт вызвалення палітвязняў. Многія палітыкі цяпер за кратамі, многія адважныя людзі Беларусі, якія проста хацелі нармальнай краіне жыць, цяпер пакутаюць. І вось тое, што патрэбна нам усім беларускаму грамадству зрабіць, гэта каб нявінныя выйшлі з турмаў. Усё ж такі, мне падаецца, што людзі у Беларусі ўсё роўна чакаюць, ну ўсё ж такі вось што скажа палітычнае лідарства, што скажуць палітычныя лідары, што ім рабіць. 120 дзён змагання ідзе, але маем таксама ахвяры з нашага боку, і ўсё ж такі вось што людзям рабіць цяпер вось мінчукам, жыхарам іншых гарадоў у гэтай сітуацыі. Ну, тут можна казаць толькі пра глобальныя накірункі, бо формы супраціву якраз такі падказваюць не лідары, яны нараджаюцца самого беларускага грамадства, тых людзей, якія ўдзельнічаюць у пратэстах, якія бачаць сітуацыю знутры, бо, скажем, ну, тое, што адбыўся вось гэты пераход ад спробаў сабраць масавыя маршы ў адной кропцы, велізарную колькасць людзей, якая блакавалась, да дваравых вось гэтых невялічкіх маршаў, але якія збіраюць таксама грамадную колькасць людзей, гэта якраз заслуга тых людзей, якія непасрэдна ўдзельнічаюць у пратэстах. Гэта не рашэнне лідараў. А адносна таго, што рабіць, тут не здавацца. Напэўна, вельмі ёмка можна акрэсліць менавіта гэтымі двума словамі, працягваць унутраны ціск. Бо калі мы гаворым зараз пра спадзяванне на нейкі знешні ціск, санкцыі і так далей, яно не спрацуе без наяўнасці волі беларускага народу да пераменаў Беларусі. Вось таксама сапраўды ідзе гэтае супрацьстаянне 120 дзён, і многія людзі так, ну, з вышыні часу, гледзячы на жнівеньскія падзеі, калі сотні тысячаў выходзілі на вуліцы, ну, ёсць такія меркаванні з'яўляюцца, што, ну, можа, варта было ўсё-такі там, можа, больш рашуча дзейнічаць, пайсці на штурм адміністрацыйных будынкаў і так далей, але сістэма гэта ўсё ж такі перадусім людзі. І ведаем, што вось нават цяпер у гэтай лукашэнкаўскай сістэме многія людзі выконваюць проста ягоныя загады. Хаця вось было даследаванне Chatham House, што больш за мільён беларусаў цягам гэтых месяцаў прынамсі раз удзельнічала ў пратэстах. Гэта велізарная лічба ад нашага грамадства. Аднак ведаем таксама, што, напрыклад, супрацоўнікі ЖЭСу там ходзяць, спісваюць, у каго там у кватэрах чорна-белы сцяг вісіць на вакне. Нейкія больш дробныя заданні. І людзі вось гэта неяк усё пакорна выконваюць і робяць па сутнасці ўсё на сваёй працы для таго, каб эта сістэма працягвала існаваць. Ну, на жаль, тут няма нічога новага ні, напэўна, для беларускай гісторыі, ні для гісторыі іншых краінаў, бо калі грамадства знаходіцца пад акупацыяй, нават і ўнутранай, заўсёды будуць тыя, хто пойдзе на калабарацыю, хто будзе абслугоўваць інтарэсы вот этого акупацыйнага рэжыму. Такія людзі ёсць зараз у Беларусі. Это, конечно, ўжо пытанне будучых дзён, калі адбудуцца змены і як мы будзем вырашаць гэтыя ўнутраныя праблемы. Спадзяюся, яны не перарастуць у велізарнае грамадскае супрацьстаянне далейшае, бо все ж такі шчырых памкненняў падтрымліваць рэжым не так шмат у тых, хто яго абслугоўвае. Хутчэй яны робяць это па завядзёнцы, альбо за заробак, альбо ад адсутнасці нейкага выйсця, бо трэба выконваць працоўныя абавязкі. Але ўсё ж такі, можа быць, варта таксама, каб людзі выходзілі не толькі на вуліцы, але каб на сваіх, бо былі такія гісторыі, што нават людзі, якія выходзяць на маршы, потым вяртаюцца на працу і выконваюць злачынныя загады. І вось пытанне, каб ўсё ж такі разумець, што кожны грамадзянин адказны за сваю краіну, і каб сабатаваць злачынныя загады, знайсці нейкую адгаворку, напрыклад, ну, пасылаюць чалавека замаляваць там нейкае графіці ў ЖЭСе, а ён можа сказаць, што зялёная фарба скончылася, або вылез эту фарбу ў сметнік і скажа, што яе няма. То бок вось такія моманты, якія маглі б падрываць сістэму, каб гэта проста вертыкаль ламалася. Натуральна, такі сабатаж адбываецца паўсядзённа, бо інакш не давялось бы Александру Лукашенку накіроўваць сваіх бліжэйшых паплечнікаў, прэс-сакратарку, там, ад чалавека, які займаецца хакеем, там, ці нейкіх іншых, на зразанне гэтых стужачак. Ну, не знайшлось, знаеш, ахвочых па начах ездзіць з боку тых жа самых жэсаўцаў. Занялись людзі з бліжэйшага атачэння, бо разумеюць, што яны ўжо то на 120% залежаць ад існавання гэтага рэжыму. Ну, ўсё ж такі, вось, бачым, што
Так, сапраўды вельмі адважныя людзі Беларусі, народ сябе паказаў з выдатнейшага боку. Ва ўсім свеце беларусамі захапляюцца, беларус гэта гучыць вельмі так ганарова. Аднак Лукашенко ўсё яшчэ сядзіць на гэтым троне, які ён сам сабе зрабіў, і па сутнасці яго падтрымоўвае Расія, і здаецца, толькі за мной гэтай расійскай падтрымкай ён цяпер і карыстаецца, нават не на ўнутраным рэсурсе, але менавіта на рэсурсе такім знешнім. Фактично так, бо падтрымкі вялікай там і няма, калі казаць пра матэрыяльны бок, гэта хутчэй там пакрыццё там ранейшых пазыкаў, каб зусім не скацілася краіна ў дэфолт, але гэта сігнал тым ліку і атачэнню Александра Лукашенка, што так, ёсць палітычная падтрымка, таму шмат хто не разбягаецца, не адыходзіць менавіта дзякуючы такой пазіцыі Крамля. Но я думаю, и для Кремля эта ситуация не может тягнуться без конца, бо утрымліваць рэжым, які не мае ўнутранага апірышча, это занадта каштоўная справа. Сапраўды справа каштоўная, аднак бачым, што 26 гадоў Лукашенко кіруе ўвесь час гэтыя рэверансы ў бок Расіі, знішчана ўся нацыянальная культура ў Беларусі, была спроба з боку дзяржавы, усё гэта ў такіх інтарэсах шавіністычных, нават можна сказаць, расійскіх правозілася. Спадар Юрас, ўсё ж такі вяртаючыся да лідарства, ёсць ўсё ж такі такія меркаванні, што зноў-такі палітычным лідарам можа быць варта нейкія больш такія было дзеянні зрабіць рашучыя ў жніўні, а вось цяпер ці можа быць, не ведаю, таксама нейкія спрабаваць аддаваць загады нейкім сілавікам, фармаваць нейкі паралельны ўрад за мяжой. Вось ведаю, народнае антыкрызіснае кіраўніцтва, яно створанае на выпадак узяцця улады, але гэта хутчэй выглядае як нейкі такі кансультацыйны орган, а не выканаўчай улады. Я перакананы, трэба рабіць перадусім тое, на што ёсць попыт у беларускага грамадства. Ёсць попыт на праграмы пераходнага перыяду, бо частка людзей ўсё ж такі апасаецца, што момант злому ён можа толькі пагоршыць сітуацыю, што краіна будзе некантралюемая і там ёсць верагоднасць захопу з боку Расіі, нашай тэрыторыі, там узмацнення палітычнай там ці іншай прысутнасці. На гэта все трэба даваць адказы. Якраз такі нацыянальнае антыкрызіснае кіраванне займаецца распрацоўкай падобных праграмаў, як будуць адбывацца змены ў кожнай канкрэтнай сферы, там пачынаючы ад міліцыі да рэгіянальнай палітыкі ў першыя ж дні пасля сыхода Лукашэнкі. Што трэба зрабіць, каб наблізіць гэтыя змены? Шэраг праграмаў ўжо прэзентаваны. Адносна закліка лідараў да больш рашучых дзеянняў, ізноў пры наяўнасці попыта тых людзей, якія выходзяць на пратэст. Калі вядзецца размова пра тое, што чаму не перайшлі да ўзброенага супраціву і гэтак далей. Акрамя адказу, што это дало бы дадатковыя козыры Александра Лукашэнку, Крымлю, які мог бы пайсці на адкрытае ўмяшальніцтва. Гэта бы, канешне, змяніла імідж беларускі пратэсту ў ачах цывілізаваных заходніх краінаў. Гэта адно, но іншае не было, напэўна, тых групаў, якія былі гатовыя взяць зброю і пайсці на ўзброены супраціў. Не было ўнутранага кансэнсуса па гэтым пытанні, не было падтрымкі ад усей той 100-тысячных групаў людзей, якія выходзілі на мірны пратэст. Памятаю, што былі нават такія меркаванні, што тыя, хто прамое дзеянне робіць супраць сілавікоў і так далей, што гэта ўсё правакатары і што ўвогуле не трэба з імі мець дачынення. Правакацыя тут толькі ў той сітуацыі, калі па выніках гэтага прамого дзеяння падстаўляюцца людзі, якія не маюць да гэтага дачынення альбо выходзілі і пратэставалі выключна з мірнымі мэтамі. Калі нехта робіць гэта персанальна, это яго ўжо асабістая адказнасць. Тут, канешне, людзі даведзеныя да адчаю шмат хто, калі, можа быць, іх сваякоў збівалі ці іх саміх у гэтых турмах катавалі, калі няма правасуддзя, людзі гатовыя на самыя скрайнія меры ісці. Але ўсё ж такі тое, што бачна нават з дваравых гэтых маршаў, калі людзі не разбягаюцца, калі хаця б некалькі сотень чалавек стаяць разам, калі яны ідуць у наступ на сілавікоў, то сілавікі нават ужо баяцца прымяняць гвалт і самыя сядаюць у аўтобусы і з'язджаюць. То бок усё ж такі гэты элемент такога чыннага супраціву карнікам, ён, як паказвае практыка, ён патрэбны. Так, таму што можа быць абсалютна розная тактыка і вельмі часта гэта спрацоўвае, калі сілавікоў не так ужо і шмат. Трэба пачаць з гэтага. І у іх ёсць некалькі шэрагаў, пачынаючы ад салдатаў, прызыўнікоў, якія стаяць проста для запалохвання і для масоўкі, і ўжо заканчваючы гэтымі баявымі атрадамі, якія
праводзяць менавіта паляванне на людзей. Вось тых, хто палюе, іх не так же і шмат. Больш гэта вся армія людзей у чорным і зялёным дзейнічае дзеля запалохвання. І там, дзе людзі не палохаюцца, не разбегаюцца, вельмі часта атрымліваецца і актыўна супрацьстаяць і не даваць затрымліваць сваіх сяброў. То бок, па сутнасці, вось тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта прага зменаў, прага законнасці, і мы бачым зараз незаконны рэжым, і яго можна змясціць толькі вось, можна казаць сваімі словамі, рэвалюцыяй. Але рэвалюцыя бывае вось мірная, але тады яна працяглая. І збройны чын, калі могуць быць ахвяраў шмат, але яна можа быць скарацечнай, вельмі хуткай рэвалюцыяй. У Беларусі вось мы назіраем, што наш народ законапаслухмяны, наш народ такі, ён мае свой гонар і сваю годнасць, але ён усё ж такі хоча, каб усё было цывілізавана. Супраць яго прымяняюць нецывілізаваныя метады, але людзі ўсё адно нязлобна 120-й дзень выходзяць. То бок мы выбралі вось гэта такі шлях годнасці, і ён можа яшчэ заняць трохі часу. Ідуць паралельныя працэсы, бо не ўсё канцэнтруецца на пытаннях выхадаў на вуліцу. Ёсць праблемы з эканомікай, ёсць пытанне ўвядзення санкцый з боку заходніх краінаў, якія таксама будуць працаваць і біць моцна па бліжэйшаму атачэнню Александра Лукашенка. Это все будзе назапашвацца як снежны ком. І ў нейкі момант гэта все і выкліча ту лавіну, якая змяце людзей, якія незаконна ўтрымліваюць уладу. Зараз вось дыскусія, якая адбываецца наконт таго, ці варта заклікаць захад, вольны свет да эканамічных санкцыяў і нават да блакавання свіфту. З аднаго боку ёсць аргументы, што людзей у Беларусі у нас забіваюць нават, так, і катуюць, атрымоўваюць вязніцы і так далей. З другого боку, вось што эканамічныя санкцыі, там, тых, хто не хоча іх, яны кажуць, што вось будзе больш завязанасць на Расіі рэжыму, і ўвогуле гэта ўдарыць па простых людзях. Але пытанне, мне здаецца, што вось такі ёсць грамадскі попыт на тое, што людзі проста ўжо гатовы пацярпець, абы законнасць усталяваць у сваёй краіне. Так, і ёсць інструменты у ліку грамадскага меркавання па тым жа пытанні свіфта і гэтак далей. І ёсць міжнародная практыка, бо тое, што адбываецца ў Беларусі, можна наўпрост параўнаць з генацыдам, бо калі людзі абсалютна беспраўныя, калі іх затрымліваюць і збіваюць па нацыянальных прыкметах, за карыстанне беларускай мовай, напрыклад. Калі не працуе судовая сістэма, адбываюцца катаванні, не ўзбуджана ніводная крымінальная справа, гэта ўжо не ўнутраная праблема Беларусі, бо інструмент правоў чалавека, ён універсальны, ён сусветны. І па існуючай практыцы мусіць быць рэакцыя дэмакратычных краінаў на тое, што адбываецца. То бок мы бачым, вось гэты рэжым, ён дзейнічае незаконна, бесцырымонна, але можна сказаць, што рашуча і нашыя дзеянні цывілізаваныя, але таксама павінны быць рашучыя. Дзеянні вольнага свету, дзеянні беларускага грамадства, каб менавіта ўсё ж такі перамагчы. Юрай Губарэвіч, старшыня руху за свабоду, а таксама сябра каардынацыйнай рады і народнага антыкрызіснага кіраўніцтва, быў маім спадарства госцем. А ўжо зараз злучаемся са сталіцай. Марыя Арцыбашава з намі на сувязі. Марыя, прывітанне. Што адбываецца вакол цябе, дзе ты знаходзішся прыблізна? Я знаходжуся на вуліцы Цыналіева, толькі што сюды прыехала вельмі шмат аўтобусаў, бусікаў, і цяпер адбываецца акурат затрыманне людзей, калона, якая ішла па дварах. Уже з'ехала некалькі аўтобусаў, яшчэ стаяць таксама бусікі, і ходзяць па дварах, шукаюць людзей і затрымліваюць гэтых людзей. Таксама касманаўты наехалі, таксама міліцыянты, машыны ДАІ катаюцца па дварах. Вось нейкім такім чынам толькі што была разбітая калона. Не магу сказаць, колькі затрыманых, таму што гэта все было з розных бакоў. Прыехалі з боку новай магістралі, якую пабудавалі тут адносна нядаўна на Цыналіева, і таксама з боку бальніцы хуткай дапамогі. Калона не выразала нават тое, што яны вырашылі пайсці па дварах, таму што нянацку з усіх бакоў проста па гэтых дварах пачалі бегчы касманаўты. У калоне таксама ішоў Ян Грыб. На жаль, цяперака я яго нідзе не бачу і невядома, што з ім.
на дадзены момант. Нагадаем, што Ян Грыб гэта 83гадовы дзядуля, які ўдзельнічае ў мностве пратэстаў з нацыянальным чорна-белым сцягам. Яго не раз затрымоўвалі. Зараз вось ягоны лёс невядомы. Ён сёння выйшаў, не пабаяўся, нягледзячы на свой узрост, можа на стан здароўя выйшаў на вуліцы, каб паказаць сваю грамадзянскую пазіцыю. Марыя, таксама былі паведамленні з іншых раёнаў, што сілавікі нават не зважаюць на дзяцей, якія знаходзяцца на дзіцячых пляцоўках у дварах, і просто на іхных вачах жорстка затрымоўваюць людзей. А вось у тваім раёне ці былі нейкія такія вось зверствы, якія ты бачыла сваімі вачыма? Ну, з таго, што я бачыла, дзяцей і бацькі паспелі з дзіцячых пляцовак завесці дадому. І, ў прынцыпе, тут спынялі людзей таксама, якія спрабавалі прайсці, выйсці з гэтай засады, так скажем, але у іх правяралі прапіску, выглядзелі пашпарты, сапраўды яны жывуць тут, у гэтых дамах, і неяк людзям атрымоўвалася прабіцца. Ну, а дзяцей так паспелі звесці з гэтых двароў, дзе толькі што адбываліся затрыманні. Прынамсі тое, што я бачыла, гэта некалькі двароў, якія я паспела бегчы і прайсці праз чалавекоў. Марыя... Тут яшчэ два бусы стаяць, чакаюць, зачышаюць, цяпер менавіта у дадзены момант зачышаюць, працягваюць зачыстку двароў. Марыя, перадусім, дзякую табе за твою працу і беражы сябе. Ведаем, што гэта небяспечна. Дзякуй вялікі. Марыя Арцыбашева, наша адважная калега са сталіцы, распавядала, што адбываецца цяпер і як тэрор наводзяць людзі ў чорным, сілавікі. І сапраўды гэта нармальная рэакцыя кожнага чалавека баяцца такіх вось неадэкватаў у балаклавах з дубінамі, часам нават з агнястрэльнай зброяй. Аднак, спадарства, давайце нагадаем, што адбываецца па той бок барыкадаў умоўных. Давайте поглядим на эмоции, про что думают вось гэтыя люди, которых нават твараў не видать, про что яны думают, калі бачаць свободных грамадзянаў, калі яны ўсе і рашуча не сдаются, а трымаюцца и идут наперад. Сзади, слышишь, президент? Сзади президент. Серьезно? Снимать его? Слышишь? Сниму. Внимание, забор аккуратно идет на первый. Я в шоке. Еще раз информация. Пластунг идет, аккуратно. С автоматом. Да ну. Так, смотри, камеру аккуратно. Серьезно? С автоматом. Снимать это? Да. Снимать это? Три человека ко мне. Еще три быстро. Еще тройка. Ко мне. Еще три давай быстро. Спасибо вам, ребята, спасибо. В долгу не останемся.
сами по себе решили, да? Коллапсовый. Да, значит, на вертолете все видно было. Да. Спасибо. В вашей жизни хорошая страница, вы ее будете еще вспоминать. Спасибо. Но не расслабляйтесь. Андрей, как хочешь. Я же повернулся. Кольки этот... Что? Оружие, сына, блядь, не забыл. Пистолет, автомат, короче. Тихо ты. Я тоже вот ежиком сначала не узнал. Как же, ну часто тоже его СМИ. А он же Господарства бачылі вось як сілавікі рэагавалі на Лукашэнку з аўтаматам. Ну няма нейкай такого захаплення, такого ўжо піетэту перад фюрерам. Ёсць просто нават смех, як і ва ўсіх грамадзянаў Беларусі, усе тады смяяліся, што ну прабачце, вось там ёсць маўпа з гранаты, ёсць Лукашенко з аўтаматам без ражка, выбягае супраць людзей, штосьці там крычыць: спасибо, вы красавцы. Бачым, што у шэрагах сілавікоў абсолютна такія самыя настроі былі да Лукашэнкі, як і ва ўсяго грамадства. Гэта сапраўды важна, гэта адбываецца так званая дэсакралізацыя дыктатара. Гэта значыць, што ну нават сярод тых людзей, якіх дыктатура тлуста корміць, яна ставіцца да яго як вось сапраўды без нейкай увагі, павагі, вось, ну толькі выкарыстоўваючы фактычна для таго, каб зрываць грошы. Шаноўнае гаспадарства, тым часам інфармацыя з самай апошняй хвіліны. Затрыманая Ніна Багінская. Пра гэта паведамляе канал у тэлеграме «Матолька, памагі». Яе пасадзілі ў срэбраную джылі грамадзянскую. Зацытую, стаялі 5-10 хвілінаў, зараз з'ехалі. Ніна, падаецца, з машыны не выходзіла, значыць, павезлі ў Рус альбо яшчэ кудысьці. Гэта вось сапраўды апошняя інфармацыя. Так што Ніна Багінская — сімвал гэтых пратэстаў, жанчына нязломная, якая дзесяцігоддзямі са сцягам адна выходзіла і працягвае выходзіць. Забіраюць палову пенсіяў за штрафы, а таксама, дарэчы, яшчэ одно сведчанне аб тым, што Лукашенко пастаянна хлусіць. Усё, што ён гаворыць, гэта як ёсць прэзумпцыя невінаватасці ў людзей, у яго ёсць прэзумпцыя па сутнасці хлусні, бо практычна ўсё, што ён гаворыць, абсалютна няпраўда. Ён абяцаў, што Ніну Багінскую чапаць нельга, ні ў якім разе нельга чапаць. Ужо некалькі разоў Ніну Багінскую затрымоўвалі, таксама штурмавалі яе кватэру сілавікі. Таму бачым, ну абсалютна немагчыма верыць ні ў ва што гаворыць той чалавек. А ўжо зараз з намі на сувязі наш калега Артём Лява са сталіцы. Артёме, вітаю, распавядзі, калі ласка, што адбываецца вакол цябе і дзе ты знаходзішся прыблізна? Ну, я знаходзіўся ось некалькі хвілінаў таму, прагуліваўся па Каменнай горкі. Ось, ну, і в прынцыпе, як-то даволі доўга прагуліваўся і бачыў такія рэчы. Вот в районе Прытыцкого 93, это Алми, такі буйны гандлёвы цэнтр, збіраліся людзі ўжо даволі даўно, как бы ўжо працяглы час, бо я там праходзіў, ну, даволі так некалькі разоў. І потым яны выйшлі да Прытыцкага з кветкамі і са стужкамі да вуліцы, паднялі рукі з кветкамі, з стужкамі, аўтаматары пачалі сігналіць ім. Ну, праз некаторы час на вуліцу Бурдейна ў суправаджанні міліцыі прыехала 2 грузавіка армейскіх и один бус такие, ну, как бы, которые вот люди, так сказать, цивильным, на котором ездите, забирают. И бачу, як группа войсковцев выбегла и просто побегла туды, в район галоўнага ўвахода Алми, ну, в бок Прытыцкага. Ну, я так разумею, что яны шуганули вот удельника вот этой акции. Потом я, коли подышел, праз хвилин 5, уже было литерально 1-2 человеки выходили, группки особенные стояли каля крамов. Ну, я так понимаю, люди пахавались в эту краму, магчыма, в двары. Потым бачу, перыядычна ездзіць па Лабанка і Прытыцкага аўтазакі курсируют, а так само, калі ўжо
вяртаўся дадому, бачыў, як група вайскоўцаў прачэсвала двары. Просто шла так колоннай, потым павернула на Будзейнага і пайшла ў гору, там, дзе дамы, вот эти двары. Просто, я так разумею, нейкую... Вось все, што я бачу, в прынцыпе. Артём, вось як на твою думку, сённяшні марш, ці ён нейкім чынам адрозніваецца ад таго, што ты назіраў у папярэдняй нядзелі? Ну, гэты марш фактычна зусім такі партызанскі, людзі групуюцца па 5-10 чалавек, абмяркоўваюць, што рабіць далей. Вось, ну, так яны характэрныя такія групы стаяць, от просто іх заўважна. Ну і вот такие локальные мини-акции ладят, я так разумею, вот с кветками, со стужками. Часом выходят, когда з'являются силовики, они тут же разбегаются. Ну, и так вот. Ну, бачно, что одразу автоматоры падтрымліваюць, сигналят, одразу притягиваю увагу. Как бы, ну. А ці сёння вось як бы маштаб гэтых пратэстаў, ну, ацаніць, канешне, вельмі складана, гэта все будзе вельмі суб'ектыўна, але вось тым не менш, як табе падаецца з таго, што ты бачыў, шпацыруючы сёння па Менску, ці ўсё ж такі градус гэтых пратэстаў спадае ці не, вось твае суб'ектыўнае ўражанне? Ну, люди незадоволены, незадоволенасць она нікуды не хаваецца, просто зараз сапраўды вот это брутальный ціск, брутальные репрессии, вот это, яны, конечно, прымушаюць людей меньше как бы выказывать открыто свою незадоволенность. Зрэшты, таксама... Нейкім чынам... Зрэшты, таксама ведаю, што ўсё ж такі ёсць гэта другая хваля эпідэміі COVID-19, і нават ад некаторых беларусаў вось чуў, што слухайце, мы з задавальненнем хадзілі на ўсе маршы, але зараз мы вось сядзім дома, не ходзім, таму што ўсё ж такі альбо самі адчуваем сімптомы, альбо вось жывуць са старымі людзьмі і гэтак далей. Ну так, да. Это ёсць такое так само. Таму, ну, магчыма, нейкія трэба шукаць формы, а якія тут ужо, ну, не ведаю нават. Дзякуй вялікі, Артёме, за тваю працу, за твае сведчанні. Зычым таксама табе бяспекі і здароўя. Артём Лява, наш адважны калега са сталіцы, быў з намі на сувязі і гаварыў, што адбывалася на Каменнай горцы, дзе людзі ўсё роўна выходзілі, не глядзячы ні на што. Нават калі не ўдалося недзе сабрацца ў нейкую вялікую калону, хаця б 5 чалавек, але ўсё адно выходзяць, каб паказаць, хто гаспадар на нашай зямлі. Сапраўды неверагодна тое, што вось гэтая форма пратэста, яна такая неперманентная, яна ўвесь час змяняецца. Не атрымалася стварыць калону, то людзі сталі з кветкамі, сабраліся па 10 чалавек. Гэтыя маршруты, якія, вось як мы ведаем ужо па сведчаннях, яны проста нараджаюцца ў часе таго, як ідзе гэтая калона, і ўсе людзі таксама маюць разуменне, што вось гэты дваравыя чаты, яны таксама праслухоўваюцца, прачытваюцца людзьмі з КДБ, з спецслужбаў, і таму людзі сапраўды вельмі партызаняць, не называюць, куды гэтая калона збіраецца, і сапраўды для гэтага, ну, вялікая павага вось усім тым людзям, якія, нягледзячы на страшэнную небяспеку, на вось гэтых дзені гэтых карнікаў Александра Лукашэнкі, ўсё роўна выходзяць на гэты марш волі сёння. І кожны з вас, хто сёння выйшаў на вуліцы, гэта сапраўдны герой Беларусі, і дзякую вам за тое, за вашу адвагу і за вашае змаганне. А ўжо зараз з намі на сувязі вядомы беларускі грамадскі дзеяч, таксама метадолог, філосаф Уладзімір Мацкевіч. Спадар Уладзімір, вітаю вас. Прывітанне. Вось калі вы глядзіце на тое, што адбываецца ў сталіцы, што адбываецца ў раёнах некаторых іншых гарадоў, 120-й дзень, сапраўды, можа, не так масава, няма вось гэтай славутай 200-тысячнай калоны ў цэнтры сталіцы, але ўсё ж такі, не глядзячы ні на што, на рэкордныя рэпрэсіі, людзі ж выходзяць і паказваюць, што яны хочуць свабоды. Ну так, ідзе пазіцыйная вайна, ідзе вайна нерваў, і кожны з бакоў дэманструе упартасць. Пратэстоўцы упарта выходзяць, і хоць не ходзяць уже калонамі сапраўды, але калі б была магчымасць падлічыць вось гэтыя дваровыя выхады, яны паўсюль, у Мінску, прынамсі, паўсюль. І думаю, што пратэст, ці вось такое маўклівае супрацьстаянне, яно нават пашыраецца. Можа б сапраўды і надвор'е, і ковід, ну, замінаюць людзям выходзіць на вуліцы, але тым не менш ніякага спаду няма, і спадзявання рэжыму на тое, што вось калі яны знішчаць там сцягі, муралы,
чагосьці дасягнуць. Не, можна з вуліцаў прыбраць сімвалы і сцягі, але куды падзець свядомасць і тое, што ў галавах людзей. Спадар Владимир, я хотела бы аднесціся да вашага допісу ў Фейсбуку, які вось вы напісалі літаральна недаўна. Пішаце вы дастаткова крытычна і хацела вось з вами абмеркаваць. Вы пішаце: па нядзелях пратэстуем, а па будням падчыняемся. Па вечарам збіраемся ў дварах, а з раніцы ідзем на працу і на службу абслугоўваць рэжым. Ці гэта не за моцныя словы, як на дадзены момант, на дадзеную сітуацыю ў нашай краіне? Ну, ведаеце, калі б я мог такое напісаць, ці напісаў бы гэта ў жніўні ці верасні, я б з вами пагадзіўся, што тады гэта было за моцна. Але ідзе ўжо 5-й месяц, амаль што 5-й месяц нашых пратэстаў, і ўжо трэба неяк пераходзіць да больш грунтоўных і сапраўдных рэвалюцыйных дзеянняў, у першую чаргу ў палітычным плане. Таму вось гэты допіс і там шмат якія яшчэ, напэўна, допісы апошніх часоў мае, яны не накіраваныя там на крытыку пратэстаў, таго, што робіць грамадства і так далей. Яны тычацца ў першую чаргу, скажем так, кіраўніцтва рэвалюцыі, калі можна так казаць. Бо пакуль што наш палітычны цэнтр, палітычны ўзровень, ён, так бы мовіць, пляцецца, целепаецца ў хвасце падзеяў, а не накіроўвае дзеянні грамадства на перамогу. Нават калі ад координаційної ради ці ад клубу, які вакол Ціхановскай зараз у Вільні знаходзіцца, сыходзяць нейкія рэкамендацыі, заявы, там, дэкларацыі і так далей, яны з'яўляюцца пасля таго, як ужо пачалася крытыка іх дзеянняў, то бок яны адказваюць хутчэй, чым ініцыююць і аперажаюць падзеі. Спадар Владимир, вось быў сёння маім госцем Юрась Губарэвіч, старшыня руху за свабоду, таксама сябра шырокага складу каардынацыйнай рады. І ён вось гаварыў, задаваў я пытанне наконт рашучых нейкіх заклікаў ад лідараў, але вось спадар Юрась сказаў, што цяпер палітычныя лідары рэагуюць на тое, што на попыт грамадства. Калі ёсць запыт у грамадстве на рашучыя нейкія дзеянні, на прамое дзеянне ў дачыненні да сілавікоў і гэтак далей, тады як бы і лідары будуць такія указанні даваць. А пакуль вось запыт такі, як ёсць, запыт на тое, каб зноў-такі абсалютна ў такім рэчышчы спакойным праводзіць вось гэты супраціў. Ведаеце, тут не пра тое гаворка ідзе, бо калі Юрась Губарэвіч ці там іншыя члены там КС і кіраўніцтва Віленскага думаюць, што грамадства чакае ад іх указанняў таго, што грамадству рабіць, то дарэмна. Ведаеце, крэатыў, натхненне і рашучасць грамадства, яна сама па сабе. І не патрэбны нейкія там такія ўказанні. У гэтым сэнсе моя крытыка, прынамсі, тычыцца дзеянняў самого координацыйнага савету і гэтай групоўкі, якая вакол Ціхановскай. Бо трэба рашуча заявіць план дзеянняў, палітычны план дзеянняў. Дастаткова таго, што ўжо нехта кіруе, не кіруе, там, рэгулюе, так скажем, пратэсты і так далей, дае нейкія там наводкі, координацыю, там, і гэтага хопіць. Не гэта чакаецца ад нашага палітычнага ўзроўню, а нейкая дарожная мапа, нейкі план пераходу да двоеўладдзя, выхаду з палітычнага крызісу і так далей. Тут у гэтым сэнсе не трэба кіраваць пратэстоўцамі. Кожны чалавек, у кожным двары там знаходзяцца лідары і так далей, і яны самі вырашаюць, што ім рабіць, што рабіць грамадству. А вось што робяць палітыкі?
Это зусім іншая справа. Петро Владимирович, глядзіце, сапраўды крытыкаваць можа кожны, любіць кожны, так? А давайте больш канструктыўна, давайте сапраўды паразмаўляем, вось што вы прапаноўваеце, як вось вы бачыце інтэнсіфікацыю вось гэтых дзеянняў лідараў пратэсту, гэта штаба Ціханаўскай каардынацыйнай рады, вось якія рады, што вы можаце даць, і ці сапраўды, і ці вы з імі кантактуеце нейкім чынам, як толькі праз допісы ў Фейсбуку? Ну, у меня есть пэўны контакт с часткою координацыйнага совету, и я ведаю, что у Вільні таксама читаюць и тое, что я пишу там у Фейсбуку, прынамсі я пишу не только у Фейсбуку, а и наўпрост посылаю некоторым людям свои прапановы. И вот у меня была прапанаваная мною дорожная мапа, якая пераходзіць, ну, ці разварочваецца ад таго палітычнага крызісу, які паўстаў пасля таго, як былі сарваныя выбары, праз стварэнне альтэрнатыўнага палітычнага цэнтру, пераходу часткі улады ў краіне да гэтага цэнтру і паўстання двоеўладдзя. Пасля гэтага, калі грамадства падпарадкоўваецца менавіта гэтаму палітычнаму цэнтру, а рэжым можа кантраляваць толькі сілавікоў і свой апарат, ён вымушаны будзе пайсці на перамовы, бо не кантралюе, не можа ўжо тады кантраляваць, калі паўстае двоеўладдзе, кантраляваць усё грамадства і всю краіну, і не маючы магчымасці праяўляць сваю ўладу, вымушаны будзе пайсці на перамовы. Гэтыя перамовы павінны на перамову быць вынесены рэалістычныя нейкія патрабаванні, а не абстрактныя, кшталту новых выбараў там і так далей. Ну чаму? Патрабаванне новых выбараў, яно цалкам рэалістычнае, адпавядае, мне здаецца, жаданням большасці людзей, таксама ў Беларусі, а не толькі жаданням палітыкаў. Не, ну трэба тлумачыць, да, бо калі зноў жа, калі там на становішча жнівеньскае гэта было дастаткова, то зараз давайте ўжо разважаць. А выбары якім чынам, пры якіх умовах, куды выбары, каго? Прэзідэнта выбіраем, ці парламент, па якой? Па старой канстытуцыі выбіраем, то бок мы выбіраем новага дыктатараў і ні на што не здольны парламент. Давайте ўжо удакладняць і конкретизировать тыя патрабаванні, якія ёсць. І вось новыя выбары, якія вось зараз просто вылучаюцца, яны спалучаюцца яшчэ з нереалістычным патрабаваннем там Лукашенко уходи. Ну куды ж ён сыдзе, калі на сённяшні дзень яму падпарадкоўваюцца ўсе сілавыя структуры і ўся вертыкаль. То ён сысці не можа. Яму можна только перашкодзіць, ну, скажем, кіраванне краінаю, калі значная частка грамадства, эканомікі і так далей не будзе выконваць яго загады. То бок ён не зможа кіраваць краінаю ў гэтых умовах. Вось да таго часу, пакуль мы не можам перашкодзіць яму кіраваць грамадскім жыццём, эканомікай там і так далей, ён ні на якія перамовы не пойдзе, і тым больш ён просто так не сыдзе. Таму вось гэтае тлумачэнне, ну, калі хочаце асветніцтва і адукацыя, яны павінны быць арганізаваны таксама палітычным цэнтрам, бо тыя спарадычныя дзеянні, якія робяць, ну, той самы летучы універсітэт, калі мы там выходзім па дварах і так далей, гэта ўсё, ну, не вырашае праблемы адукацыйнай тлумачэння. Паглядзіце, якая зараз неразберыха у разуменні сітуацыі, у тлумачэнні дзеянняў і так далей. Хтосьці лічыць Ціханаўскую абраным прэзідэнтам, хтосьці лічыць дастатковым толькі таго, што выбары сарваныя, яны не сапраўдныя там і наяўнасць палітычнай крызісу. Хтосьці мае прэтэнзіі там да Ціханаўскай, Латушкі, яшчэ кагосьці. Усё гэта палягае, ну, разбору, тлумачэнню, уважліваму, спакойнаму, кемліваму тлумачэнню. Гэта ўсё трэба рабіць, каб тая пратэсная частка грамадства была кансалідаваная і едная ў сваіх дзеяннях. Бо пратэст – это толькі негатыўны. Мы не задаволены, мы хочам іншага. А вось палітычная дзейнасць, яна грунтуецца на тым, што мы канкрэтна чагосьці хочам. Вось
сёння аднаго, калі мы гэта выканана, заўтра другое, там і так далей. А на сённяшні дзень, вось зноў жа 5-й месяц пратэстаў, простое патрабаванне, як лозунг новых выбараў, яно ўжо састарэлае, так бы мовіць. Спадар Владимир, прапаную паглядзець, што сёння адбывалася ў сталіцы яшчэ раз нашым гледачам. Вось падборку менавіта як у калоны людзі фармаваліся. Давайте гэта разам паглядзім, а потым вернемся до нашага. Я, на жаль, не бачу на экране ў сябе. Можете включить YouTube трансляцию, напэўна, зможаце зірнуць, але мы яшчэ вернемся да размовы з Владимиром Мацкевічем. Добра. Господарство, вось такие фрагменты, такие видео. Позитивные, натхняльные, как я бы сказала. Дети, які скандують «Віри можем, переможем». Гэта сапраўды наша будучыня, будучыня вольнай, свабоднай Беларусі. Тым часам мы вяртаемся да размовы з нашым госцем Владимиром Мацкевічем, які зараз знаходзіцца ў Менску. Гэта філосаф, метадолог, чалавек, які сваім мозгам, я думаю, што бачыць і разумее нашмат больш, чым шмат хто, і у яго ёсць свой план развязання гэтага крызіса у Беларусі. Спадар Владимир прапануе стварэнне двоюладдзі і больш рашучых дзеянняў з боку тых людзей, якія взялі на сябе лідарства ў зменах у Беларусі. Спадар Владимир, ці вы з намі, ці вы нас чуеце? Так, чую. Спадар Владимир, яшчэ ў кастрычніку было даследаванне Chatham House аб тым, што ў Беларусі за вось тыя месяцы больш за 1 мільён чалавек, прынамсі, раз удзельнічала ў пратэстах. Гэта велізарная лічба для грамадства нашага. І ўсё ж такі адначасова мы бачым, што сістэма гэта ж не толькі там сілавікі там ці вертыкаль, шмат людзей, гэтых, якія выконваюць функцыю вінцікаў. Вось літаральна нядаўна былі паведамленні, што жэсаўцы там ходзяць па раёнах, спісваюць, у якой кватэры там па схеме БЧБ вісяць майкі. І яны спісваюць і дакладаюць невядома куды. Займаюцца такім, па сутнасці, стукацтвам. Хаця упэўнены, што сярод гэтых людзей вельмі шмат таксама людзей поглядаў, якія хочуць нармальнай законнай краіны. І годнага жыцця перадусім. І годнага жыцця, аднак гэта ўсё выконваюць. Вось неяк можа варта звяртацца, як звяртацца да гэтых людзей, каб быў сабатаж злачынных загадаў, каб можа туды накіраваць вось гэтую энергію крытыкі. Так, вы закранули вельмі істотную струнку наших пратэстаў, бо все ж таки частка грамадства не стала пакуль на бок рэвалюцыі, на бок пратэстаў. Яны не тое, што хістаюцца, бо ніякай любові да рэжыму, да Лукашэнкі ўжо нідзе няма. Але мы не можам размаўляць з імі сёння па двух такіх, мне падаецца, вельмі істотных прычынах. Па-першае, у нас няма такіх сродкаў інфармацыі, бо Белсат той самы глядзіць толькі частка, нават не ўся пратэсная частка грамадства, а уже тыя, хто на тым баку і падтрымоўваюць сёння ці працуюць на рэжым, яны ўвогуле Белсат не глядзяць. І тэлеграм-каналы ім недаступныя па розных прычынах, і Тутбай зараз пазбавілі статусу СМІ, таксама там
толькі там 10,5 мільёны наведвальнікаў у Белсаце, то мы не ахопліваем пакуль ўсё беларускае грамадства сродкамі масавай інфармацыі. Па-другое, што гэтыя людзі, яны нават калі слухаюць нас, нашых лідараў і так далей, яны не вераць у магчымасць нашай перамогі. Нема такой веры, бо яны бачаць, што мы хутчэй крычым лозунгі. Ну вот паглядзіце, мы зараз бачылі з вами відэо з пратэстаў гэтых, я чуў, вы бачылі, людзі крычаць лозунгі. Там міліцыя так далей. А чым адрозніваецца лідарскі наратыў ад гэтых лозунгаў? Таксама і Святлана Ціхановская збольшага гаворыць лозунгамі, і Латушка нават гаворыць лозунгамі і так далей. Да? Патрэбна, каб мы змянілі вось гэты дыскурс, перасталі тлумачыць ці там інтэрпрэтаваць тое, што кажуць рэжымныя люди хлусять, там и Качанова, там и все остальные, включаючи самого Лукашенко, и больш грунтовно тлумачить, популяризовать прапановы, схему перамоги, ну и бачанне того, что нас чакае пасля того, як пераможем, и что нас чакае, калі мы не пераможем, ці зацягнецца наша перамога. Бо калі яна зацягнецца, нам трэба падрыхтавацца да іншай зноў наступнай палітычнай падзеі, якая будзе напрыканцы наступнага году, гэта мясцовыя выбары. І ведаеце, вось калі мы з свежым ветрам мінулым годам пачыналі, а свежий ветер эту кампанию можно разглядать як пэўную модель того, что адбываецца і на сённяшні дзень толькі ў значна паменшаным маштабе, да, то мы ўжо разумелі, што гэта ідзе падрыхтоўка да палітычных падзеяў гэтага года. І зараз уже трэба пачынаць. Калі мы бачым, што зацягваецца весь працэс і наша перамога адкладаецца, то трэба рыхтавацца да мясцовых выбараў і, так бы мовіць, уздымаць рэвалюцыю знізу, захапіць уладу у мясцовых советах. Спадар Владимир, ну але шчыра, ну як у такіх умовах можна правесці, захапіць уладу ў мясцовых саветах, калі лічаць галасы ўсе тыя ж людзі, якія лічылі папярэдне. Я, прабачце, толькі перарву размову нашу на хвіліначку, бо нашыя чытачы пытаюцца, што з Нінай Багінскай. Ніна Багінская зараз знаходзіцца ў савецкім РАУС, а я таксама заклікаю нашых чытачоў пісаць нам у паведамленнях вось на Ютубе, а таксама у нас смс-паведамленне, калі вы хочаце задаць пытанне спадару Владимиру Мацкевичу, то мы таксама яго зададзім. А цяпер вяртаемся яшчэ да размовы. Вось так я кажу пра тое, ну, як мы можам казаць сапраўды пра нейкія выбары, а гэта яшчэ на наступны год, столькі часу. Ніхто не здолее столькі ж пацараваць, правда? Без вынікаў. Хуткага вызвалення палітвязняў і хуткага вяртання, дакладней усталявання законнасці ў Беларусі. Дакладна, і змены ўлады. Ну, глядите, шпацыраваннем і маршыраваннем не да ніякіх падзеяў наступных мы не падрыхтуемся. Так, як і мы не падрыхтаваныя аказаліся да той рэвалюцыі, якая пачалася 9 жніўня. Бо як толькі паўсталі вось гэтыя масавыя пратэсты, якімі штабы там Бабарыка, Цыпкала і Ціхановскай не збіраліся кіраваць, не збіраліся заклікаць і так далей, і это раптам паўстала. Мы были не готовы, на гэты момант не было ни перамоўнай групы, там не далей. Толькі пад ціскам грамадства Ціхановская абвесціла стварэнне каардынацыйнай рады. Але каардынацыйная рада стварылася не такім чынам, як было б патрэбна, а проста нейкае такі вялікае сабранне, сход там самых розных людзей, хоць і ўплывовых і вядомых, але тым не менш не падрыхтаваных да таго, каб вось, ну, перахопліваць частку улады і рухацца да двоеўладдзя і перамоваў. Так і зараз. Калі мы будзем пакутваць ад таго, што там галасы падлічваюць там нейкія прызначаныя рэжымам людзі і так далей, мы забываемся пра тую велізарную актыўнасць, якой ніколі раней не было, мясцовую актыўнасць у дварах, у раёнах і так далей. І гэтую раённую актыўнасць трэба накіроўваць на станоўчыя мэты. Гэтыя станоўчыя мэты, гэта значыць стварэнне такіх
арганізацыяў і катосаў гэтых і клубаў выбаршчыкаў і так далей, якія будуць ціснуць на створаныя выбарчыя камісіі на мясцовых выбарах. А тут значна прасцей, бо на мясцовых выбарах члены камісіяў будуць прызначацца з суседзяў тых самых людзей, якія ў дварах сёння ладзяць вось гэтыя мерапрыемствы, ствараюць вось гэтую неверагодную актыўнасць. То бок можна будзе дагрукацца до кожнага члена гэтай выбарчай камісіі. Больш таго, як і было на падрыхтоўцы, просто слаба гэта ажыццяўлілася на гэтых прэзідэнцкіх выбарах, да? Вылучэнне сваіх кандыдатаў і на гэтыя выбарчыя камісіі. І выканкамы раённыя, гарадскія, там мясцовыя, сельскія і так далей, яны недалёка. Яны это не цэнтр выбаркам Ермошынай. Яны у вас под бокам, у соседнім двары там і так далей. І вось пры гэтай неверагоднай актыўнасці у нас з'яўляецца такая сіла, такая моц ціску на вось гэты выбарны працэс, якога не было ніколі раней. І ведаеце, мы не даруем сабе самі, калі не скарыстаемся гэтай магчымасцю. Але для гэтага трэба прабудаваць, прамаляваць, намаляваць карціну крок за крокам, як рухацца да гэтых рэчаў, рухацца да нашай перамогі. Калі такой карціны няма, то мы бадзяемся па нашых маршах без усялякай мэты, з аднаго там двара да другога, як бадзяліся там ад Стэлы да там Шабанова амаль дайшлі да Серабрянкі і так далей. Да? Хадзіць мы можам, дэманстраваць мы можам, але гэта не мэтанакіраванае дзеянне пратэста, маршы. І вось трэба зараз вось гэты накірунак прапісаць дакладна. Ну, ён нават там, я імкнуўся это прапісваць і аддаваў там свае прапановы і буду рабіць гэта далей, каб людзі пачыналі разумець, а што ім рабіць сёння, што ім рабіць заўтра і так далей. Заўтра і сёння там у больш такім абагульненым выглядзе, бо што трэба рабіць па нядзелях ці там, скажем, пенсіянерам там па панядзелках. Гэта мы ўжо робім, гэта ўжо ведаем, да? Але трэба вось мэтанакіраваную дзейнасць і структураваную, арганізаваную прапанаваць усім, яе прапагандаваць і распачынаць падрыхтоўку да гэтага. Навучанне, кансультацыі, там вылучэнне мясцовых лідараў і так далей. У нас есть амаль год для того, каб падрыхтавацца да гэтай падзеі. Калі у нас няма бачання таго, што мы пераможам там да Новага года, до калядаў ці там у лютым там і так далей. Калі б была нейкая мапа, быў бы нейкі план перамогі, скажем, там до Новага года, то можна было б забыцца пра мясцовыя выбары. А калі няма, і мы разумеем, што ўсё зацягваецца, то трэба рыхтавацца да таго, што абавязкова здарыцца. Вось эти самыя мясцовыя выбары. Гаспадар Владзімір, падчас сёлетніх прэзідэнцкіх выбараў, дарэчы, быў жа ціск на камісіі, і ў многіх камісіях, у сотнях камісіяў палічылі галасы больш-менш акуратна, і дзе Святлана Ціханаўская нават у першым туры перамагала паводле падлікаў, але на сістэму гэта мала паўплывала ў тым сэнсе, што яны абвесцілі свае лічбы, што хацелі, тое напісалі, яны абсалютна нецывілізавана, бесцырымонна дзейнічаюць, вельмі рашуча і вельмі, проста па-фашыстоўску, можна так сказаць, захопліваюць уладу. І пытанне, сапраўды, напэўна, трэба ўздзейнічаць на тых, хто зараз знаходзіцца ў сістэме, у людзях. Але ці ставіць такую зараз мэту, там, чакаць цэлы год і тады ўздзейнічаць на мясцовае начальства, можа быць, варта проста цяпер больш агрэсіўна, больш так захоўвацца да людзей сістэмы? Вот давайте отгарнем ситуацию назад. І я вам распавяду, напрыклад, пра тое, як ажыццяўляўся ціск на выбарчыя камісіі. Тыя ж самыя валанцёры свежага ветру напісалі лісты кожнаму з членаў выбарчых камісіяў, якія былі на гэтых прэзідэнцкіх выбарах, з тлумачэннем, што яны канкрэтна парушаюць, што за гэта ім можа быць і так далей, і так далей. І гэта было напярэдадні абвешчання гэтых выбараў дзесьці ў траўні. Але гэта рабіў свежы ветер, і толькі паўставалі гэтыя ресурсы, там чэсныя людзі, голас яшчэ, здаецца, нават не запрацаваў гэтая платформа і так далей. То бок была падрыхтоўка, але
тое, як мы падрыхтаваліся, было вельмі і вельмі слаба для ціску, бо мы згубілі час. Рыхтавацца да гэтых прэзідэнцкіх выбараў трэба было, зрабіўшы высновы з парламенцкіх выбараў лістападаўскіх мінулага года. Мы згубілі больш за паўгады на гэтую падрыхтоўку. Калі б мы пачалі гэты ціск заранёў, і у больш-менш спакойнай сітуацыі, чым вось гэтая прадвыбарчая гонка, то мы б дасягнулі большых поспехаў. Так і зараз. Калі мы будзем чакаць і толькі хадзіць і пратэставаць безмэтава, то мы згубім час і зараз. Згубіўшы гэты час, мы зноў будзем разводзіць рукамі, калі гэта здарыцца, гэтыя выбары здарыцца, скажем, ну а што мы маглі? Мы не маглі таго, мы не маглі таго. Вось калі мы хочам змагчы, здолець, то трэба рыхтавацца сёння. Я не прапаную чакаць, я не прапаную проста толькі пратэставаць. Я прапаную вучыцца і падрыхтоўваць, назапашваць сілы, каб даць сапраўдны бой на тых у той палітычнай падзеі. Больш таго, узгадайце зноў жа, як разгортваліся падзеі гэтага году да траўня месяца, пакуль не з'явіліся постаці Ціхановскага і Бабарыкі, якія здолелі сцягнуць на сябе вялікую папулярнасць. Папулярнасць яны сцянулі, эйфарыю яны выклікалі, а вось што тычыцца масавай падрыхтоўкі да гэтых выбараў, усіх тых, хто потым у жніўні выйшаў на пратэсты, гэтага не было. Не было таму, што ніхто не рыхтаваўся. І сам Бабарыка, які раптоўна абвесціў, што вось ён пойдзе на выбары, і за ім пацягнулася шмат хто, пацягнуліся людзі, якія амаль нічога не разумелі ў палітыцы. Гэта тычыцца штабоў не толькі Бабарыкі, але і Ціхановскага, і Цыпкала асабліва. Не разумелі ў палітыкі, не разумелі, што ўсё рэжымам робіцца па гэтых тэхналогіях трэцяга пакалення, якія прапісваў, як это працуе ў іх. І ўсе спадзяваліся на тое, што калі нас будзе там шмат, напрыклад, там 100 тысячаў выйдзе на вуліцы, як марылі калісьці, выйшла 200, але не падрыхтаваных. Зараз мільён, як вы кажаце, сапраўды, я думаю, што ў Менску нават болей мільёна выходзілі хаця б па разу людзей, калі падлічыць, бо не ўсе кожную нядзелю выходзяць. Лічбавыя паказчыкі нічога не дадуць. Таксама, як не дадуць і спадзяванне на тое, што, як Бабарыка калісьці казаў, вось, калі 80% прагаласуе, яны не змогуць фальсіфікаваць. Могуць. Трэба вывучаць гэтыя тэхналогіі, як яны гэта робяць, і супрацьстаяць ім, падрыхтоўвацца да таго, каб не даць магчымасці гэта зрабіць. І такі шанец зараз у нас ёсць. І галоўнае, у нас ёсць на гэта час, але няма палітычнай волі. Шановний спадар Владимир, так, ми зрозуміли ваше меркавання, ми зрозуміли, що час у нас є. Щиро скажу, що у коментарях наші глядачі не зовсім з гэтым пагаджаюцца, акурат пишуть про те, що часу у нас немає, і сапраўды треба дзейнічаць вельмі рашуча. Дякую вам вялікі за размову, дякую за те, що ви були сьогодні у неділю разом з нами у нашому живим ефірі студії Белсат, у нашому штонядзельным стрыме. Тым часам паводле апошняй інфармацыі вы таксама пытаеце нас. Ніну Багінскую выпусцілі з савецкага раўса. Гэта адна з апошніх інфармацый. А ў ліку затрыманых сёння ўжо 64 асобы. Я прынашу сваё выбачэнне. Зачытала вам у нашым першым злучэнні, што 400 асобаў затрыманы. Відаць, памылка была ў крыніцы, якую я чытала. На той момант было 40 чалавек затрыманых. Цяпер паводле вясны гэта 62 асобы. Сапраўды бачым, што робяць гэтыя карнікі, гэтыя тэрарысты, па сутнасці, калі хапаюць звычайных людзей, які выходзяць на вуліцу. Аднак спадарства памятаем таксама з досведу мінулых дзён, калі людзей шмат, калі яны адважна, калі яны рашуча, то карнікі яны баяцца, яны проста збягаюць, уцякаюць, яны крычаць па рацыі, што нас сейчас расстраляюць, срочна нужна падмога і гэтак далей. То бок вельмі важна, каб усё ж такі не глядзячы ні на што. Нават калі здаецца, што можа не нешта хутка не атрымоўваецца, ёсць пакуты, так, але памятаем таксама, колькі палітвязняў, колькі людзей у вязніцы. Мы павінны захоўваць вось гэты баявы дух на гэтых змаганнях. Колькі людзей аддалі свае жыцці. Цяпер прапоную вам яшчэ раз паглядзець на тое, як сёння ж пацараваў Менск, як людзі выходзілі ў двары, героі нашага часу. Баба, Рашов, привет!
гаспадарства, дзясяткі маршаў толькі ў сталіцы па розных раёнах. І вось бачылі мы таксама кадры раней з вышыні, калі былі знятыя, што, напрыклад, у адным з маршаў на раёнах 1500 чалавек нават шпацыравала. Зрэшты, калі ўзяць астатнюю всю нашу краіну Беларусь, то, напрыклад, у горадні, у Берасці таксама выходзілі. Людзі выходзяць на вуліцы. І гэта вельмі файна, бо мы, канешне, з вами разумеем, што ў меншых гарадах пратэставаць нашмат цяжэй. Памятаем з вами таксама карцінкі з папярэдніх нядзеляў, калі затрыманых трымалі каля сценкі з поднятымі дагары рукамі. На жаль, паўтараецца гэтай сітуацыі сёння. У савецкім РУС трымаюць затрыманых каля сцяны на холадзе. Вось Матолька Хелп перадае гэтую інфармацыю. Вось мы бачым, што людзі сапраўды сёння халадно ў Менску, і людзі стаяць. Уявіце сабе, як гэта некалькі гадзінаў стаяць на марозе. Гэта ўжо падпадае сапраўды пад катаванне, пад вызначэнне катаванняў. Гэта падпадае пад вызначэнне катаванняў, і гэта не толькі нейкае міжнароднае заканадаўства, але ёсць, напрыклад, артыкул 128 крымінальнага кодексу, які гаворыць аб тым, што незаконнае утрыманне ў вязніцы, таксама выкраданне людзей, таксама якое звязанае з расавай, нацыянальнай, этнічнай прыналежнасцю, палітычнымі поглядамі і веравызнаннем грамадзянскага насельніцтва, караецца пазбаўленнем волі на тэрмін ад 7 да 25 гадоў альбо пажыццёвым зняволеннем, альбо смяротным пакараннем. То бок за такія дзеянні, тое, што робяць вось гэтыя сілавікі, гэтак званыя, яны паводле дзейнага крымінальнага кодексу заслугоўваюць нават смяротнае пакаранне, калі, вядома, на гэта згадзіўся б суд пасля справядлівага разбіральніцтва. Сапраўды так, мы сочым, Белсат пільна сочыць за тым, што адбываецца па ўсёй Беларусі сёння ў 120-й дзень пратэстаў. Шаноўнае гаспадарства, затрымана сёння ўжо больш за 60 чалавек, і затрыманні працягваюцца. Тым часам мы працягваем эфір, і літаральна праз хвілінку ў эфіры з'явяцца нашы партнёры, хлопцы, якія пачыналі сённяшні эфір. Мы пакуль з Вітаўтам з вами развітаемся. Але прапаную вам паглядзець яшчэ адну гісторыю. Гісторыю сям'і Шанюкоў, якія працавалі на беларускім металургічным заводзе ў Жлобіне. Спачатку муж Олег далучыўся да стачкі, потым ягоная жонка, якая стала 11-й асобай, таксама далучылася да страйку на беларускім металургічным заводзе. Гэта Ларыса Шанюк. На них пачалі ціснуць, пагражалі, што там зрабілі, пагрозы сям'і, яны з'ехалі ў Літву. Вось, і наша карэспандэнтка ў Вільні паразмаўляла з імі сапраўды пра тое, як зараз выглядае іх жыццё, чаму яны вымушаныя былі з'ехаць. Такім чынам прапаную вам размову з Ларысай ды Олегам Шанюкамі. А мы пакуль з гаспадарствам развітваемся, але наш эфір працягваецца. На самом деле история началась, на мой взгляд, где-то с прошлого года, когда начали мы следить за, я лично начала следить за блогером Сергеем Тихановским. Он показывал все те нарушения, которые были при выборах в избирательной комиссии, что людей нет, а на самом деле приписки огромнейшие. Но когда начались задержания и по надуманным поводам его, в апреле его задержали, посадили на какие-то сутки, я уже не помню всех подробностей, начались президентская кампания. Мы следили за Тихановским, и возмутило, когда стали людей выстаивать очереди, чтобы отдать свои голоса, но по надуманному поводу в прямом эфире практически Тихановского схватили. То была провокация, женщина какая-то к нему подошла и стала ему какие-то вопросы задавать. И говорит, он мне не отвечает, и для этого, чтобы он ответил, оказывается, нужно милицию вызвать. Ну, это как бы несерьезно, по крайней мере. Вот. И, в общем, Сергея задержали. Получается, что просто по надуманному поводу. Когда уже начались президентские выборы, 8 августа, мы отдали, наша семья отдала голоса свои за Тихановскую Светлану. 73% отдали за Светлану Тихановскую. И потом
вдруг отключили интернет. Начали разгонять людей, просто люди собрались, были не согласны с итогами выборов. Хотя, результатов еще не было, все понимали прекрасно по тому количеству милиции, которое в городе, по тому, как комиссии уходили черными ходами с участков избирательных, и их в сопровождении милиции вывозили, что, выборы честные не будут, это однозначно. Да все этого ждали, все знали прекрасно, что в нашей стране творится. Начались эти избиения, я просто там присутствовал, сам это все лично видел. Это, конечно, был шок. Мы видели, что в Окрестино происходило, видели, как люди все это снимают, что здесь все делают, избивают до смерти, до полусмерти и насилуют. И это меня это просто шокировало. Она изготовила листовки и на работе вывесила на участке у себя, где она работает, на БМЗ, работала, вывесила эти листовки. Там было 3 слова всего. Проклятие кровавому Александру. И после этого началось. То есть началось давление, начались угрозы, увольнение, меняй работу, увольняйся, когда у тебя заканчиваются контракты и так далее и тому подобное со стороны руководства ее подразделения. И, в общем, довели до прединсульта. Ее прямо с работы забрали на скорой, она 2 недели отлежала в больнице. Отлежала в больнице. 14 числа у нас был первый митинг возле завода управления на БМЗ. Я в этот день работал, вышел туда и задал в присутствии губернатора Гомельской области, генеральному директору задал вопрос, почему такое происходит, почему за свою гражданскую позицию человека доводят до такого состояния, почему не соблюдаются элементарные права трудящихся, почему условия труда, то, что должно быть, и то, что есть на самом деле, это крайние противоположности, скажем так. Ответов я не получил на свои вопросы. 2 числа я ухожу в стачку 2 ноября. Меня сначала пытались уговаривать, там собралось очень большое количество руководства, в том числе и самого завода. Пытались пугать. Я говорю, ребята, это мой осознанный выбор. Я знаю, что мне это грозит, чем это. Я выбрал этот путь и назад отступать я не собираюсь. В этот день меня уволили. В 3 часа я был свободен уже, как ветер. Отдали трудовую книжку, даже не подписывали никакие бумаги необходимые. Просто вывели за проходную. И как будто 31 год Хотя за 31 год у меня нет ни нарушений ни трудовой дисциплины, ни производственной дисциплины. Я работал честно. Мне пришла повестка в милицию на 17 ноября. Числа где-то 15 или 16, я уже точно не помню. Мне, не будем его называть, позвонил человек, который работает в органах, и сказал, что ты туда не ходи. Но меня вызывали как свидетеля. Ты туда не ходи, потому что ты оттуда уже не выйдешь. И почему сейчас я верю этим словам? Потому что буквально на следующий день у нас тоже как свидетелей 3 человек ОМОН задерживал на заводе. Их тоже вызывали в заводоуправление. И прям в рабочей одежде их есть видео. Как это все. Самых паршивых преступников. Ложили на асфальт, сломали лицом вниз, практически. Как у нас зверствует ОМОН. И уже будучи на границе, мне звонил следователь. Просил, зайди на 5 минут. Я говорю, так меня нет в стране, я не могу зайти. Зайди на 5 минут, пожалуйста. И потом вышла статья. Я не знаю, этот сайт, кто у нас МВД или КГБ делает в Жлобине, что семья провокаторов за деньгами погнались. Там хотелось бы вернуться, конечно, но не при этом режиме и вернуться в страну, где нет опасности для нас и для наших детей, где закон главенствует.
Вітаем гаспадарства ўсіх тых, хто далучаецца да нашага эфіру. Мы яго працягваем, працуем ужо 5-ю гадзіну і зноў цягам гэтых 2 гадзінаў Кірыл Смяглікаў і Сергей Падсасонны ў студыі. Сочым за 120-м днём пратэстаў. Сёння гэта ён мае назву «Марш волі». Класічна былі адключаныя тэлеграм-каналы, таксама прыпынілася на некаторы час метро. І мы працягваем сачыць за падзеямі, якія адбываюцца зараз у Беларусі. Падзеі гаспадарства такія, што выйшлі людзі не толькі ў сталіцы, але і ў розных кутках нашай краіны, але не абышлося ізноў жа без жорсткіх дзеянняў карнікаў, ёсць затрыманні і таксама былі ўжытыя спецсродкі. Ну і з апошніх навінаў на праспекце Любімавага ў Менску сілавікі хапалі звычайных мінакоў. Нашы чытачы пішуць, што калоны ў тым раёне ўвогуле не было, але сілавікі працягваюць сваю практыку хапаць людзей і звозіць іх на Акрэсціна. Гаспадарства, мы працягваем нашу працу. За гэты год разам з беларусамі дзяўчына гэтая пратэставала ў Будапешце, Кіеве, Менску ды Вільні. Вядомая пад псеўданімам Бела Фокс была выкрадзеная амапаўцамі ў цывільным. 8,5 гадзінаў дзяўчына прасядзела ў так званым стакане ізаляванай халоднай камеры. Яе судзілі за ўдзел у маршы 19 верасня, вырак 10 сотняў арышту. Каждый раз, когда машина останавливалась на светофоре или просто в потоке, чтобы снять какие бы то ни было подозрения, что я нахожусь в ситуации похищения, человек на заднем сиденье меня насильно обнимал. Вот. Несколько раз мне раздвигали ноги там руками насильно, то есть, чтобы показать, что действительно серьезные у них намерения. При задержании у меня изъяли все вещи под опись, меня полностью раздели, заставили меня в обнаженном состоянии на корточках пройти от одного конца комнаты до другой. Это проходило с женщиной, сотрудником советского РОВД. И позже, уже ночью, меня отвезли в ИВС на Окрестино. У меня есть, допустим, ряд хронических заболеваний, мне выдавали лекарства, но мне в какой-то из них стало плохо, и хотя врач просила хотя бы дать питьевую воду, мне ее не дали, отказывали в средствах гигиены, и не давали спать с 6 утра, постоянно следили и терроризировали нас всех в камере, чтобы мы не садились на кровати. Я ждала передачу, я знала, что это только 1 раз в неделю, но мне не пришла передача. И я не знала, все ли в порядке с моей мамой, то есть я пережила огромный стресс на эту тему. И как я потом узнала, всех, кто хотел передать передачу, тем, кто задержан на Окрестино, в тот день дали ложную информацию о том, что нас перевели в тюрьму в Барановичах, и все туда уехали, родственники, которые с 6 утра стояли у ворот Окрестино, и оказалось, что нас там нет, и в этот день нас перевели специально, чтобы мы не получили передачи из ИВС в ЦИП. И когда все родители вечером вернулись, у них передачи не приняли. То есть я осталась на 10 суток без передачи. К нам подселили в ЦИП женщину, которой дали 10 суток за то, что она ударила своего сожителя металлической арматурой, и сравнить 10 суток за то, что ты участвовал в марше с цветами, просто шел по городу, и, как сказал потом свидетель, я не переходила дорогу на красный цвет, никак общественный порядок не нарушала. Честно говоря, я пока не вышла за двери КПП, мне все казалось, что меня тоже сейчас перезадержат. То есть я в таком страхе провела этот день, который должен быть радостным днем освобождения. На самом деле у меня прошел в дичайшем стрессе, перезадержат меня или нет. Надеюсь, что скоро мы победим. При такой колоссальной международной поддержке, сплоченности белорусов внутри Беларуси и за ее пределами, я в этом не сомневаюсь. Поэтому верим, можем, переможем. А як гаспадарства праходзіць сённяшні марш волі, 120-й дзень пратэстаў. За падрабязнасцямі сочыць наша калега Марыя Арцыбашева, якая працуе на месцы ў сталіцы. Маша, вітаем, дзе ты цяпер знаходзішся і якія падрабязнасці на гэтую хвіліну? Ой, так, яшчэ раз вітаю, паважаныя. Зараз
забегла у пад'езд, тому што да гэтай пары, гэта ўжо хвілін 40, атрымліваецца, адбываецца зачыстка па дварах вакол Асаналіева вуліцы, гэта Серова, Асаналіева, Любанская, паўсюль стаяць машыны, прычым і прыватныя, звычайныя легкавыя аўтамабілі, з якіх зноўку спрабуюць выбягаць супрацоўнікі сілавых структураў і сачыць, бегаць, даганяць людзей. Таксама катаюцца бусікі з сілавікамі. Праўда, ўжо не так шмат, як гэта адбывалася з хвілін 40 таму. Асноўная маса аўтобусаў ўсё ж таки з'ехала, я так разумею, па іншых дварах, на іншыя кропкі. Але тут да гэтай пары людзі спрабуюць хавацца з розных бакоў, не толькі там, дзе адбывалася шэсце, бо нават шэсце вырашылі маршам прайсціся па дварах, каб было больш бяспечна для саміх людзей, якія прымалі ўдзел у гэтым шэсце. Але так атрымалася, што ўсё роўна вось гэтыя двары ўзялі ў атачэнне. Мы так разумеем, хутчэй за ўсё, значыць, хіба нейкія ціхары далучыліся да гэтага марша, таму што гэтыя бусікі, сілавікі добра ведалі, дзе цяпер знаходзяцца людзі і проста ўзялі ў атачэнне гэтых людзей. Прычым да марша на той момант далучылася каля 500 чалавек, бо гэта вельмі шмат для проста Асаналіева. Ну, вось, але сілавікоў на тое, што я бачыла, было нават болей, чымся людзей у гэтым маршы. Ну, вось, бусікі вельмі доўга тут стаялі, праязджалі ад прыпынку на прыпынак, кружылі па дварах, але, як я ўжо паспела прагледзець, аўтобусы менавіта. Яны заязджалі ў двары, пасля выязджалі з іх. На жаль, невядома, ці былі нейкія затрыманні, ці людзі ўсё ж таки паспелі схавацца недзе у сваіх пад'ездах ці ў пад'ездах сваіх сяброў, знаёмых. Ну, але аўтобусы самі з'ехалі, а вось бусікі да гэтай пары працягваюць катацца па Серова, едуць у бок Кераміну, а таксама у бок бальніцы хуткай дапамогі, стаяць у дварах і хіба чакаюць, ці, можа быць, збяруцца яшчэ раз людзі на марш. Ну, адзінае, што могу сказаць, настрой гэта людзям не сапсавала. Людзі, наадварот, кажуць пра тое, што вельмі добры варыянт збірацца па сваіх дварах, таму што і вядомыя гэтыя двары ўжо з дзяцінства, ну і да ўсяго яшчэ ёсць куды схавацца і да каго схавацца. Вось, неяк так. Ну і цяпер так, я прымаю інфармацыю, мне вось тэлефануюць і пішуць пра тое, што ідзе цяпер, дзе стаяць машыны, дзе не стаяць. Сама недавно бачыла, як ўсё яшчэ некалькі сілавікоў даганяюць некаторых людзей, але зноўку паўтаруся, што сама сваімі вачыма я не бачыла затрыманняў. На жаль, і ніхто з людзей, які прымалі ўдзел у маршы, таксама затрыманняў саміх не бачылі. Таксама, ну, я запытала, дарэчы, што з Янам Грыбам. Сказалі, што Яну ўдалося сысці, яго прапусцілі праз гэтыя кардоны. Вось калі мы ішлі, таксама прапусцілі. Хіба, можа быць, быў загад, таксама тое, што вось прачыталі людзі у тэлеграм-канале «Матолькі», пра тое, што быў загад не чапаць жанчынаў і сталых людзей. Але пры гэтым затрымлівалі мужчынаў, нават затрымлівалі на дзіцячых пляцоўках. Маша, таксама вядома пра тое, вось нашы гледачы пішуць, што каля Грына у аблозе там сядзяць у такой засадзе у Каменнай Горцы карнікі, па гэтаму трэба быць асцярожнымі. Вось таксама ў тваім выпадку ты дзесьці хаваешся ў пад'ездзе. Як рэагуюць жыхары? Ці адкрываюць гэтыя пад'езды, ці пускаюць да сябе ў кватэры? Вось гэты момант таксама вельмі важны салідарнасці нашай. Ну, вы ведаеце, жыхары, нават я сама чула, калі вось ішоў, там групкамі ішлі сілавікі, па чалавек 20-15, рабілі зачысткі па дварах, ім з вокнаў крычалі, каб яны сыходзілі з гэтых двароў. Таксама людзям, які прымалі ўдзел у маршы, крычалі: «Забягайце да нас». Спрабавалі выкрыкнуць код ад дамафону. Таксама людзі выбягалі самі з пад'ездаў, адчынялі гэтыя пад'езды для таго, каб людзі паспелі забегчы.
Ну и хотя, вы ведаете, я не думала, что может быть такое, что из вокнаў кром чырвона-белых сцягоў падтрымку, якія вылазілі людзі сталага ўзросту, які не маглі прыняць удзел у шэсці. Таксама з вокнаў вельмі шмат і я бацек так званых вылазіла і крычала і хаяла людзей у грушы ў поперак, як кажуць. Ну вось з розных бакоў. І таксама я чула, як тыя ж я бацькі, калі ўбачылі сілавікоў, крычалі і падказвалі сілавікам, куды пабеглі людзі. Так, пра гэта таксама паведамлялі ў тэлеграм-каналах, што некаторыя падыходзілі да карнікаў і казалі ім пра тое, што вось у дварах знаходзяцца людзі, і тады тыя ішлі зачышчаць гэтыя двары. Дзякуй, Маша, за апошнюю інфармацыю. І будзем яшчэ звязвацца з табой абавязкова. Марыя Арцыбашева, якая працуе ў гэтыя хвіліны ў сталіцы, з пад'езда, дзе вось абсалютна нейкае дзікае паляванне, сафары, так адбываецца на беларусаў з боку карнікаў, якія зачышчаюць двары. Як гэта не гучыць, абсалютна дзіка ў 21 стагоддзі. Ну, а пакуль можна падвесці невялікія вынікі таго, што ўжо адбывалася сёння, 6 снежня на маршы волі. Гэта, значыць, нягледзячы на разгоны і затрыманні ў розных раёнах Менску, працягваюцца маршы раёнаў, акцыі салідарнасці. Маршы праходзяць таксама і ў іншых гарадах. Сёння ў розных гарадах Беларусі месцамі як мінімум на 15 хвілінаў прападаў інтэрнэт як мабільны, так і стацыянарны, а дзесьці нават і больш. Пра гэта асабліва на пачатку акцыі шмат нам пісалі гледачы. Таксама ў розных раёнах Менску разам з сілавікамі заўважылі сёння кінолагаў. Гэта, падаецца, першы раз, калі такое паведамленне з'явілася. І вось Радыё Свабода ўжо пацікавілася, а што гэта у прэс-службе ўнутраных войскаў, што гэта за сабакі. Вось яны далі адказ, што кінолагі яны залучаны ў ахову грамадскага парадку. Гэта звычайныя задачы, і так было заўсёды, але для затрыманняў сабакі не выкарыстоўваюцца. Так сказалі ў прэс-службе. Ну, будзем спадзявацца, што ніхто не будзе выкарыстоўваць кіналагічных сабак, якія павінны шукаць іншыя рэчы, выбухоўку ці наркотыкі, і ніхто не будзе спускаць сабак на людзей. Але ў кантэксце вось гэтага напускання сабак на людзей, безумоўна, тут узгадваецца толькі адно. Гэта дзеянні карнікаў у часы Вялікай Айчыны альбо Другой сусветнай вайны. І спадарства, вось яшчэ адна інфармацыя. У Курасоўшчыне ў дварах на вуліцы Асаналіева сілавікі заблакавалі каля 500 пратэстоўцаў. Зачыстка ў дварах, выхоплівання, вось такія дзеянні на тое, што здольныя гэтак званыя сілавікі альбо папросту карнікі. І зноў каля сцяны ў менскім савецкім русе стаяць затрыманыя з паднятымі над галавой рукамі. Даходзяць і здымкі ў тэлеграм-каналы гэтага здарэння. Гэта ўжо дзеянні традыцыйныя. Нягледзячы на тое, што цяпер мароз на вуліцы, то людзей трымаюць пад сцяной з паднятымі рукамі. Гэта таксама нічым сталінскія часы, нацыстска-фашысцкія часы. Гэта ўсё тое, што дзеяць сёння ў Беларусі і што робяць прадстаўнікі тых структураў, якія падначаленыя ўзурпатару. Ну, сапраўды, вельмі жудасныя гэтыя кадры зноў з'яўляюцца, калі людзі з рукамі ўгары стаяць у гэтых раус. Пакуль жа мы пераключымся да страйку працоўных. Днямі да агульнанацыянальнай стачкі далучыліся работнікі Полацк шкло-валакно, Людміла Каляда, юрыст-консульт Нафтана Александр Капшуль і працаўнік Пальміру Андрэй Шкірэнка. І вось заява гэтых людзей ужо, спадарства, вашай увазе, чаму яны так зрабілі і навошта. Я, Капшуль Александр Сергеевич, юрисконсульт первой категории юридического отдела ОАО «Нафтан». Стаж работы 20 лет. Образование высшее. В 2000 году окончил факультет международных отношений Белорусского государственного университета в городе Минске по специальности международное право. Учитывая мое образование, я прекрасно понимаю происходящее и не могу равнодушно смотреть на правовой беспредел,
творящейся в стране в общем и на Нафтане в частности. Я, как и большинство белорусов, начиная с августа месяца пытался мирно и в рамках закона отстаивать свои права. Однако мирное выражение своей воли, многократное обращение в милицию и прокуратуру не возымели своего эффекта. Законы извращаются и применяются не для защиты народа как единственного источника власти, а для его подавления. Руководство Нафтана давит на работников за их гражданскую позицию и профсоюзную принадлежность всеми возможными способами. При этом старательно пытаясь скрыть свои дискриминационные действия видимостью законности. Давлению подвергаются все работники без разбора, в том числе и ценные специалисты, невзирая на их трудовые заслуги и вклад в деятельность предприятия. Такими действиями руководство Нафтана сознательно подвергает опасности бесперебойную и безаварийную работу производства. Поэтому с сегодняшнего дня, 4 декабря 2020 года, я присоединяюсь к общенациональной стачке и поддерживаю выдвинутые требования. Справедливость на нашей стороне, и я убежден, что в итоге законность восторжествует и виновные понесут заслуженное наказание. Живе Беларусь! Я, Каледа Людмила Викторовна, работник ОАО «Полоцк стекловолокно», ткач 4 разряда, цеха номер 9. Стаж работ более 10 лет. Я заявляю, что сегодня присоединяюсь к общенациональной стачке и не выхожу на работу 4 декабря 2020 года в смену с 7:00 до 15:00 и далее по графику до выполнения всенародных требований, потому что больше не могу смотреть на происходящее насилие в отношении мирных граждан. Но я верю, что невероятные белорусы обязательно победят. Живе Беларусь! Шкиренко Андрей Анатольевич, аппаратчик компаудирования цеха 103, завода «Полимир» ООО «Нафтан». Стаж работы на предприятии 30 лет. 4 декабря 2020 года, смену с 8 до 16, присоединяюсь к общенациональной стачке и не выхожу на работу. Я полностью поддерживаю общие и локальные требования. Живе Беларусь! Тое, што няма дна ў дзеяннях прадстаўнікоў уладаў, якія проста дзейнічаюць часамі абсалютна жахліва. Я цяпер кажу спадарства пра Берасце. Сёння ў Берасці адбылося развітанне з актывістам Романам Рашэцкім. Яму было 43 гады, і ён сышоў, яго не стала пасля пераследу, пасля ператрусаў. Чалавек не вытрымаў гэта відавочна. Дык вось, вядоўца развітальнай цырымоніі на пахаванні Романа Рашэцкага Віталь Казак, якога сёння затрымалі, знаходзіцца ў Ічу Ленінскага раёна Берасця. Нават на пахаванні не даюць людзям спакойна развітацца са сваімі блізкімі людзьмі. Як распавялі Белсату знаёмыя Романа, міліцыянты прыехалі на могілкі і вельмі цікавіліся ў сваякоў месцам, дзе пройдзе развітальны абед. Ну а пакуль пераносімся да нашай карэспандэнткі Галіна Абакунчык, якая з намі на сувязі. Галіна, прывітанне. Вітаю вас. Галя, калі ласка, табе слова, што цяпер адбываецца, дзе ты знаходзішся, якія апошнія падрабязнасці? Я зараз знаходжуся ў мікрараёне Лошыца, адзін з такіх актыўных і арганізаваных груп у Менску, які выявіў сябе неаднойчы, і гэта заўважылі не толькі людзі, но і сілавыя структуры. І сёння ад рання, яшчэ за 2 гадзіны да абвешчанага месца збору, тут гэта знакавае месца было перакрытае па перыметру спецтэхнікай, мікрааўтобусамі, аўтазакамі. Яны заставаліся тут вельмі доўгі час, некалькі гадзін дзяжурылі і патрулявалі ўсе цэнтральныя вуліцы, бакавыя вуліцы, так што людзі фактычна не маглі сабрацца. Яны перапрызначалі новае месца збору, ну і, адпаведна, там жа з'яўляліся гэтыя ж самыя сілавікі. Мы паглядзелі, што адбывалася ў іншых мікрараёнах. Гэтак жа сама збіраліся людзі, невялікай калоннай прыйшлі у Курасоўшчыне, былі людзі каля метро, каля станцыі метро на вуліцы Варанянская, і там адбыўся вельмі жорсткае падаўленне, разгон. Я просто не перастаю здзіўляцца, хоць уже і, здаецца, ўсё шмат што бачылі, але сілавікі просто выскакваюць з гэтых сваіх мікрааўтобусаў
со зброей абсолютно открыто стоять побач з машинами, які рухаються по вулиці со своїми этими ружьями. Это, ну, просто цяжко нават прокаментаваць гэта. І там адбываліся много затрыманняў. Там на моих вачах каля десятка людей былі затрыманыя, жанчыны. Але люди не дуже палохаюцца. Яны спрабуюць забраць гэтых людзей, яны скандуюць фашысты, яны скандуюць пераможам, жыве Беларусь. І там застаюцца гэтыя сілавікі на гэтую хвіліну, просто кантралююць гэтае месца. А жыхары Лошыцы таксама не здаюцца, незважаючы на гэты вот ціскі пераслед, яны збіраюцца все ж таки прайсці маршам. І я літаральна вось зараз бачу групу людзей, якія уздымаюць чырвона-белыя сцягі. Гэта каля сотні чалавек, не больш, і яны рушаць зараз у бок цэнтральнай вуліцы, верагодна таксама прайсці вось такім маршам. Я спадзяюся, што побачу гэты марш і по магчымасці так паведамлю, як гэта ўсё тут адбываецца. Галя, таксама наша калега Маша Арцыбашева гаварыла пра тое, што яна сама ў прыватнасці хаваецца дзесьці ў пад'ездзе, бо карнікі робяць зачыстку двароў. Вось гэты момант таксама ці штосьці такое назіраеш таксама? Так, дакладна. Прычым гэта робіцца не толькі людзьмі ў спецформе, але тут шмат так званых ціхароў, якія знаходзяцца ў цывільных аўтамабілях, якія з'яўляюцца на месцы і проста сочаць за сітуацыяй і нават затрымліваюць людзей. Так, нават тыя людзі, якія не маюць дачынення да гэтых структур, а можа і маюць, але маюць такі цывільны выгляд. Яны палююць за ўсімі, хто уяўляе нейкую прыналежнасць да нейкіх пратэстаў, да нейкіх маршаў. Да, так сапраўды. Асабліва гэта людзі сведчаць у гэтых сваіх паведамленнях дваровых, што яны бачаць гэтых людзей, які кантралююць тэрыторыю, фатаграфуюць сцягі ў вокнах літаральна сёння, не кажучы ўжо пра іншыя дні. І таксама, да, яны паводзяцца вельмі актыўна і агрэсіўна. Дзякуем, Галіна, за інфармацыю. Будзем чакаць чарговых падрабязнасцяў ад цябе і нашых калегаў. Будзь, калі ласка, асцярожная. Галіна Бакунчык з Лошыцы ў сталіцы. Ну, а пакуль жа з апошніх навінаў, паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», вядомыя прозвішчы ўжо больш за 60 затрыманых асобаў па Беларусі, і пераважная большасць з іх у Менску. І мы ўжо бачылі гэтыя здымкі, дзе людзі ў савецкім РАУС стаяць з рукамі уверх. Гэта выглядае зноў-такі жудасна і нагадвае толькі кадры архіўныя з Другой сусветнай вайны. Гаспадарства, мы працягваем збіраць гісторыі пацярпелых ад дзеянняў карнікаў, і Белсад запускае адмысловы праект пра затрыманні, збіцці і эміграцыю. Усё пачалося ў жніўні, але цягнецца ўжо 4-й месяц. Паўстае адмысловы сайт, дзе можна пачуць і пабачыць расповеды з першых вуснаў. Ужо цяпер адна з такіх гісторыяў ад Станіслава Дзядова. Затрымалі мяне з сяброўкай, мы ішлі уздоўж парку дружбы народаў, падышлі да нас, папрасілі паказаць нашы тэлефоны, разблакіраваць. Мы адразу адмаўляліся, але нам стала зразумела, што калі мы адмовімся, нас дакладна затрымаюць, магчыма, будзе горш. Вось, таму ўсё ж такі разблакіравалі, паказалі. І пакуль наглядзелі, нас запрасілі прайсці з імі ў бус. Мы прайшлі, супраціўлення не аказвалі, спакойна самі. Там у бусе заўважылі маю белую стужку на руцэ, пыталіся, што яна азначае, пачалі крыху біць. Паміж мной маёй сяброўкай адзін з супрацоўнікаў паставіў нагу, каб калі б'юць мяне, выпадкова не ўдарыць яе. Мяне папрасілі легчы на падлогу, рукі прыняць за галаву. Я адразу так і зрабіў, потым папрасілі рукі за спіну, сцянулі сцяжкай і заўважылі, што ў мяне чырвона-белы рэмень. Рэмень разрэзалі, пацянулі за трусы, трусы парвались па шву. Некаторы час вось так ездзілі, я ляжаў на падлозе, і проста супрацоўнік часу падыходзіў да вакна праз мяне, наступаў, біў нагамі. Мы
ўжо да Рыгі. На Рызе нас перадалі ОМОНу. Адзін з супрацоўнікаў дубінкай абхапіў мяне ззаду за шыю, паставіў на калені, пачаў выліваць белую фарбу на галаву. Працёр маёй галавой эту фарбу на бусе і адправіў у іншы аўтазак, дзе было ўжо досыць шмат людзей, у которые яшчэ завозілі людзей. Там я лёг, атрымліваецца, на падлогу блізка да выхаду. Зверху яшчэ некалькі чалавек паклалі. Вось я імкнуўся перавярнуць галаву проста, каб магчыма было больш паветра, каб я павярнуўся да сценкі. Але ў мяне не атрымалася нават проста зрушыць з месца галаву, таму што шмат людзей зверху. Вось і па сутнасці у нерухомасці і амаль што няма чым дыхаць. Тых, хто зверху білі, ну, тых, хто знізу, проста цяжка было ляжаць. На аўтазаке нас давезлі да перасадкі ў аўтобус «Зелёны МАЗ». Пры перасадкі мяне выпусцілі з аўтазаку апошняга. Адзін з супрацоўнікаў ОМОНу сказаў астатнім, каб мяне не білі. Мне сказаў «паўзі». Я стаў на калені, папаўз на каленях. Ужо каля ўвахода ў аўтобус мяне падхапіў адзін з супрацоўнікаў ОМОНу, ударыў дубінкай, закінуў у аўтобус. Там адразу ж перахапіў наступны супрацоўнік, кінуў мяне ў пярэднюю частку аўтобуса. Там ён заўважыў маю белую фарбу у мяне на галаве. Спытаў, гэта ты ў нас фарбай кідаў? Пад гэта ударыў пару разоў дубінкай. Ось адзін з удараў у галаву попаў. Рукі у мяне былі звязаны за спиной, просто па чарзе ўсіх падымаюць. Выходзяць, па бакам стаяць супрацоўнікі ОМОНу і б'юць дубінкамі. Ось, ну, сталі каля этого плота. І там стаялі пару гадзін, ось так. З часу падыходзілі супрацоўнікі, білі дубінкамі. Білі пад пытанні дэмакраты захацелі, перамен хочаце, вось вам перамены. І гэтак далей казалі, гэта наша краіна. Ось. Мяне асобна пару разоў выцягвалі, клалі на зямлю і білі проста, тому што ў мяне была белая фарба. Ось пад пытанні, гэта ты у нас фарбай кідаўся, ты у нас камнямі кідаўся. Групамі людзей, прыблізна па 10, заводзілі ў будынак. Калі прыйшла моя чарга, нас паднялі, сказалі сумкі ў рукі за спіну і бяжыце у дзверы. Ну, таксама праз чарговы калідор. Першае, што я зрабіў, гэта лёг на падлогу, папрасіў вады. У нас в камеры быў кран з вадой, з хлоркай. Мне далі вады, я падняў сабе ногі, проста каб кроў прылівала да галавы. Так паляжаў, потым крыху прыйшоў у сябе, апрануўся і мы леглі спаць. Ну, хтосьці размаўляў, я адразу спаць лёг. Вельмі шмат хто прапаноўваў дапамогу, і знаёмыя, і фонды, але збольшага я адмаўляўся. Ось я лічыў, што мне гэта не патрэбна. Ну, умоўна,
ничего серьезного со здоровьем не было. Мази давали бесплатные, которые привозили волонтеры, а больше мне ничем лечиться и не треба было. Вось одежду вось на мне зараз байка, которую дали на крэсе на волонтеры, коли я проезжал забирать рэчы. Гэта гаспадарства новы праект Белсату, які мы запустили. Мне яшчэ пашанцавала, мне еще повезло. Вось такія жахлівыя гісторыі, якія можна будзе знайсці на адмысловай старонцы ў сеціве, якая ствараецца. Таксама даходзіць да нас інфармацыя, што блакуецца ў Беларусі не толькі Telegram, але і YouTube. Калі гэта так, калі ласка, пішыце, шаноўнае гаспадарства, з якіх гарадоў вы глядзіце нас. А побач са мной з'явіўся госць Юрий Рававы, кіраўнік стачкаму Гродна-Азот. Вітаю. Прывітанне, Сергей. Спадару Юрый, вось сёння чарговы марш волі, новы фармат, які мы назіраем ужо трэцюю нядзелю. Гэта пратэсты на раёнах, гэта пратэсты у дварах, таксама ў вашым родным горадні таксама выйшлі людзі, але ёсць жорсткія затрыманні, ўжыванне спецсродкаў. Можа, пачнем з вашай рэакцыі на тое, што адбываецца спачатку? На гэта немагчыма глядзець і на такія гісторыі, што распавядаюць нам грамадзяне нашай краіны. І хочацца б, каб як мага хутчэй гэта ўсё скончылася, каб людзі зарганізаваліся і далі адпор ужо, каб гэтым шэсцям прыйшоў канец, каб мы гэта ўсё ўжо забылі як страшны сон, гэтыя затрыманні і пакуты людзей. Не ведаю, абурэння і сум. А то я ведаю, што ў Гродна неяк больш жорстка, як за другія гарады, адбывалася ўвесь час за абласныя гарады. Таму што тактыка, якую прымянялі, была паспяховая даволі, бо людзі збіраліся ў цэнтры горада. Ну, паляням цифры нам пакажуць потым і звесткі з палёў, як лепей рабіць. Таксама, калі гаварыць пра гэтыя пратэсты, вельмі часта і ў каментарах, і вельмі часта ад экспертаў можна пачуць, што гэтыя маршы выйсці, яны не зусім эфектыўныя, што гэты пратэст толькі падстаўляць сябе і людзей, што найбольш эфектыўным было б страйк, забастоўка, так, каб людзі перасталі выходзіць на працу і перасталі плаціць падаткі, якія, уласна кажучы, ідуць вось на гэтыя разгоны, якія мы ўвесь час паказваем і сёння, і ў іншых нашых эфірах. І, безумоўна, тут галоўнае пытанне вось да вас. Мы з аднаго боку кожны дзень бачым людзей, якія далучаюцца да гэтага страйку. Гэта сапраўдныя адважныя людзі, сапраўдныя героі. Але нібыта і ўвесь час гучыць гэтая фраза, што гэтых людзей не так шмат. Не так шмат, ці мы чагось яшчэ не ведаем? Тут патрэбна пагадзіцца з тым, што страйк быў бы як мага эфектыўней, чым пратэсты на вуліцах, але гэта дае людзям магчымасць адчуваць, што мы адзіныя і мы ідзем далей. Так, страйк эфектыўны, але тут не ад колькасці, ад якасці будзе залежаць. Тыя людзі, якія на Гродна-Азот далучыліся да страйку, гэта тэхнолагі, гэта тыя, хто кіруюць працэсам, і тыя, хто робяць магчымым працу там. Людзі іншых спецыяльнасцяў, яны неяк не адчуваюць сваей важнасці таксама і не далучаюцца. І тут патрэбна панімаць, так, можа быць 1000 людзей, якія далучацца да страйку, і гэта не паўплывае на працу Гродна-Азот, а можа быць і 50. І гэта пастановіць працу наогул. І, напэўна, трэба гэтым людзям задумацца, і мы ім паможам. Трэба паказаць, што ніхто з гэтых 35 ці 40, ён не галадае, і ён адчувае сябе лепей, чым другія. Таму што так і ёсць. Тая салідарнасць, якая накрывае людзей, якія знайшлі ў сабе сілы, каб выказаць пазіцыю, яна не дае ім сумаваць ні адной мінуты. Але калі гаварыць пра тых людзей, якія выйшлі, якія адважыліся на гэты крок, многія з іх патрапілі пад пераслед. Таксама многія з іх патрабуюць дапамогі вось гэтай салідарнасці. Ці гэтая дапамога і гэтая салідарнасць дастаткова праяўляецца, таму што і нашыя гледачы у тым ліку пісалі на наш кантакт, што
у невялікіх гарадах асабліва гэтага вельмі не хапае, і яны некаторыя з іх адчуваюць сябе пакінутымі сабе. Вось не магу вам казаць за малыя гарады, за Гродно. Ну, для мяне гэта няма ніякіх пытанняў, што той салідарнасці, якая ёсць ад гарадзенцаў, хопіць на працаўнікоў нашых заводаў. Таму што калі мы шукалі людзей, якім трэба дапамагчы, на гэты аккаунт у Тэлеграме, ну, ён ламіўся ад прапаноў дапамогі пра жытло, пра аплату вучобы, таму што многія атрымалі кантракты з заводам трохстаронні, па якому яны адучыліся, і там павінны грошы будуць. І такіх прапановаў было так шмат, а звяртаюцца людзей так мала, таму што гэтыя людзі, яны самыя сумленныя, яны як і не хацяць ніякай дапамогі. Не трэба мне, я сам ўсё здолею зрабіць. Але ты як, ну, нават трэба прымушаць, што ли? Не. Калі ты будзеш сабе адчуваць добра, ты, як добры чалавек, можаш дапамагчы камусьці другому. І толькі тады яны пагаджаюцца, калі ты даеш разумець, што не, калі добраму чалавеку даць добро, то ён яго нясе і другім наогул. І вось гэты працэс, ён такі тонкі. Нешта беларуская такая рыса, так, што я ж не зусім патрабую. Ёсць яшчэ іншыя людзі, якія яшчэ больш за мяне патрабуюць, і пагэтаму я не буду прымаць, я не буду прасіць гэтай дапамогі. Як пераканаць, што тут нічога няма такога негоднага, што гэта неякі не сорам, што калі ты патрабуеш дапамогі, то ты павінен звяртацца, павінен папрасіць, і табе дадуць гэтую дапамогу. Наколькі я разумею, гэта не такая складаная працэдура, як гэта выглядае. Працэдура насамрэч не складаная, і зрабіць гэта лёгка, але вось толькі гэта ў людзях, як вы кажаце, іх галава, ну, неяк супрацівіцца гэтаму, таму што уже гэта гучала шмат разоў, мы не ведалі друг друга да гэтага лета. Людзі хадзілі, апусціўшы галовы, а зараз яны зразумелі, што толькі разам мы можам нешта зрабіць. Яны сябруюць. І вось гэты працэс, ён так медленно ідзе, і людзі разумеюць, што і я павінен браць дапамогу, калі мне патрэбна, і я павінен дапамагаць другім. Ну, вось ён увесь сэнс салідарнасці гэтага слова, пра якое мы кажам так доўга. Але зразумець гэта і прыняць, як гэта працуе, ну, шкада, ідзе час, каб людзі зразумелі, што трэба і браць, трэба і даваць другім. Калі казаць пра Гродна-Азот і сітуацыю там, таксама даходзіла інфармацыя, што нібыта стаў цэх карбаміду. Ці гэтую інфармацыю можна пацвердзіць, ці сапраўды нейкі цэх стаіць? Не, зараз нічога не стаіць. Тыя астаноўкі, якіх кажуць, яны то ли маюць тэхнічны характар, то ли гэта нейкія партызанскія выхадкі, таму што ні адзін партызан вам не скажа, так, гэта зрабіў я, і вось такія-то звесткі, чаму я так зрабіў. Але трэба разумець, што гэтыя станоўкі, яны кароткачасовыя, на некалькі часоў, на паўсутак, суткі. Яны таксама ўплываюць, але працэс ідзе не вакол гэтага. Калі людзі штосьці хацяць папартызаніць, гэта адное, але все рэчы самыя цікавыя, яны адбываюцца ва ўнутранай палітыцы сярод людзей, сярод асяроддзя нязгоднага. Што адбываецца ў гэтым асяродку? Прыадкрыйце заслону таямніцы. Людзі нейкія цікавяцца тымі пытаннямі, што я буду есці, а вось тое, аб чым мы зараз з вамі гаварылі, многія людзі, якія разумеюць, як працаваць, і якія даюць гэтаму заводу працаваць, яны цікавяцца тым, а як будуць есці астатнія, што мы зробім, як мы павінны астанавіцца, у якім накірунку, што першае, хто павінен будзе працаваць нават увесь час, каб не сапсавалася абсталяванне. Ну, нейкі такі працэс, каб мы маглі да такой степені самаарганізавацца, каб мы маглі сказаць і Бабыру, і Селівоніку, і іншым астатнім людзям, усім, хто фальсіфіцыравалі выбары на участку, мы зараз будзем і без вас разбірацца. То есть, пакуль няма такой степені самаарганізаванасці, а гэта такі доўгі час, каб людзі разумелі, хаця б, што так, у нас атрымаецца, і мы не сапсуем усё, мы зробім добра, і будзем жыць далей добра з гэтым абсталяваннем. Але, на жаль, людзі ў гэты час пакутуюць.
хтосьці ў турме, кагосьці забілі, людзі гэта ўсё бачаць, і азотаўцы гэта бачаць. Але наісці на такія пэўныя крокі, гэта не адвага многім нужна, а разуменне, што я не зраблю больш кепска другім, што мы маем сродкі, як выжываць у той час, калі мы будзем чакаць ухода Лукашенка на астаноўленым заводзе. І вось такія пытанні падымаюцца. Бо тут узнікае таксама вельмі шмат мы можам чытаць у нашых каментарах ад гледачоў, которые нас глядзяць, людзі часам пішуць вось такія дастаткова жорсткія і радыкальныя каментары. Падзякуем нашым працоўным, што яны сваімі падаткамі утрымліваюць вось гэтых сілавікоў, людзей у масках. Але ці ўсё так адназначна, ці адназначна мы можам атакаваць рабочых у Беларусі? Ну, вы ведаеце, гэтых людзей я таксама разумею. І азотаўцы гэта разумеюць. Ну, няхай у сэрцы ў гэты момант, калі ты яшчэ на працы і чытаеш такія словы, нешта не так. Але гэта дае людзям паняць, што так, вось пакуль у нас няма такого рашэння, і мы гэта не зрабілі, ну, напэўна, мы заслужваем гэты слову. Гэта такая ситуация, ну, незразумелая. Ну, што можа пісаць чалавек, у якога забралі дзіця і жорстка збівалі яго, альбо збівалі самого? Ну, канешне, эмоцыі праз край. А вось што датычыць, увогуле вы гаворыце пра гэта абсталяванне, што працоўныя думаюць, каб яго не сапсаваць. Таксама стан беларускіх прадпрыемстваў ужо цяпер не найлепшы ў цэлым. Да чаго, як вы мяркуеце, імкнецца Александр Лукашенко сёння? Гэта, ну, па сутнасці, эканамічны заняпад дзяржавы, каб пакінуць гэтую краіну ў жахлівым стане, каб потым сказаць, ну вось, я ж казаў, што будзе яшчэ горш. Ну, як я разумею, гэта апошняе, аб чым ён зараз думае. Таму што зараз першая задача ўлады – гэта захаваць уладу. І тое, як будзем жыць мы, нікога не хвалюе. Тыя падвышкі заробкаў, тыя 300 рублёў, што абяцаюць за Новага года, ну, людзі павінны разумець, што будзе час, калі гэта ўсё стане тыквай. І гэта ўжо будзе нікаму нічога не патрэбнае. Многім цяжка глядзець на перспектыву і клапоціцца аб сваіх дзяцей, таму што людзі аблажыліся крэдытамі і не такімі таннымі, як у Еўропе. І як не было бы гаршэй. Але добра, што людзі умнейшыя, якія глядзяць на перспектыву, падымаюць другія пытанні і вырабляецца нейкі план. Пра крокі я вам зараз сказаць не магу, якія людзі могуць прадпрыняць, калі гэта ўсё будзе паміж імі ўзгоднена. Але праца вядзецца. Але праца вядзецца, так. Спадар Юрый, вось таксама на Гродна Азот была такая сітуацыя, калі нешта не так, то калі ласка папраўце, што тыя працоўныя, якія засталіся, якія не выйшлі ў стачку, нібыта ім падвысяць заробак. І зноў чарговая такая спроба раз'яднаць людзей. Ці гэта працуе? Ну, вы ведаеце, аб гэтым ніхто вам не скажа ў прыватнай нават бяседзе, што ты ведаеш, а стала і лепш, а яны дурні там пайшлі і не працуюць. Але калі чалавеку прапануюць грошы, ну, ужо нешта і галава пачынае працаваць па-другому. А можа, гэта не той шлях, а можа, не. Ёсць і тыя, хто адкрыта кажуць, што вось, поедете ў Польшу, працаваць на клубніке, што вас яшчэ чакае, тут у мяне все добра, а самі насамрэч работаюць за 700 рублёў і не ведаюць, што можна жыць лепей. Так, вось такі ёсць падзел. Людзі, якія не ведаюць, што жыццё можа быць лепім, і што? То, што ты працуеш за еду, гэта добра, а тое, што адбываецца з людзьмі, якія хацяць двигаць гэтую краіну далей ад гэтага краснага дырэктарату. Ну, але толькі успакойвае, што такіх людзей насамрэч 3%.
Вось адзін з рабочых, які пайшоў на страйк, сказаў, што яго абурылі словы амапаўцаў у кірунку хіба працаўнікоў Гродна-Азоту, якія сказалі, што вы наш корм, вы павінны працаваць, бо вы наш корм. Вось гэта тыя словы, якія абсалютна перавярнулі свядомасць гэтага чалавека з Віцебска, што праўда. Ён пайшоў у гэтую стачку, але ўсё ж такі гэтыя словы не на ўсіх спрацоўваюць. Мы бачым, што людзі пратэстуюць у нядзелю больш-менш, і потым ізноў заўтра будзе панядзелак, і мы будзем назіраць, як ізноў людзі пойдуць на працу. Разуменне таго, што вось гэты выхад на працу і жыццё так, як раней цэлы тыдзень да нядзелі, гэта ні да чога добрага, уласна, не вядзе, толькі працягвае рэжым Лукашэнкі. Ці гэтае разуменне існуе? Што кажуць людзі ў прыватных размовах? Вы ведаеце, сярод нядзелі актыўныя людзі гатуюцца да наступных акцыяў і вядуць працу наперад, і не на тыдзень, не далей, пытаюцца яднаць адзін аднаго. І я не ведаю, што тут сказаць. Гэта ўсё, гэтыя разгаворы ў курылках, яны даходзяць да нейкіх крайнасцей, але людзі пратэстуюць і на заводзе, і лістоўкі, і нешта яшчэ нейкім чынам, каб распаўсюдзіць інфармацыю. Разумела, што гэта будзе доўгай дарогай, таму што калі Лукашенка сыдзе, нават зараз памрэ, яго верталёт упадзе дзе-небудзь над Мінскам, то яны знайдуць кагосьці лепшага і пасадзяць нейкага Караева і будуць прадаўжаць свой гнёт народу. Людзям трэба арганізавацца. Вось што і сярод нядзелі робяць яны. Хто ў правзвязы, хто ў нейкія яшчэ другія яднанні. Гэта не шыбкі працэс, як ужо становіцца разумела. Таксама адна з крайнасцяў гэта такія абвінавачванні з боку афіцыйнай прапаганды ў кірунку актывістаў, у тым ліку, напрыклад, у ваш бок гэта можа гучаць, што вось яны з'ехалі, яны там бяруць грошы, яны там такія багацеі, і тут падпальваюць нашу краіну. Але хіба не такі зайздросны лёс беларускага імігранта, не ўсё так цудоўна, тым больш, што праца не спыняецца ўвесь час? Конечно, но могу про свой прыклад патлумачыць. Я атрымаў 1500 евро ад Байсол, к таму ж мяне падтрымалі здесь тыя гарадзенцы, якія з'ехалі ў Польшчу яшчэ студэнтамі і засталіся тут, за што ім вялікі дзякуй. І мой запас грошай, тыя, што былі мае, яны зарастаюць, і дзякуй, што ў мяне ёсць нейкая працаўладкаванне, якое хутка, я спадзяюся, адбудзецца дзякуючы прафсаюзу польскаму «Салідарнасць». Але няма тут такога жыцця. Вы лічыце, што... На лімузіне Юрый Рававы не прыехаў на наш эфір. Не толькі ў гэтым справа, няма ніякага ні цэнтра пад Варшавай. Людзі шукаюць сабе куток, дзе яны могуць працаваць. Некамерцыйныя арганізацыі, яны б'юцца. І нават на пачатку, пакуль яны не маюць ніякай афіцыйнай рэгістрацыі, таксама працуюць онлайн і стараюцца нешта рабіць для людзей, якія апынуліся ў сітуацыях. Няма ніякай такой сістэмы, што Юрый Рававы ўцёк, і па-майму ёсць пэўная працэдура. Так, вось мы табе дадзім тут 10 000 даляраў, і каб все было добра, калі ласка, працуй, давай звернем Лукашэнку, а потым мы захопім палову Беларусі. Ну, гэта брэд. І гэтыя звесткі, якія Лукашенка чытае перад людзьмі, ну, сорамна павінна быць чалавеку ў такіх гадах казаць вешчы о том, што хтосьці кагосьці захоплівае, і такая ідзе пэўная праца, і трэба сцягваць войскі. Ну, гэта вар'ят. Я не разумею, як такія вешчы можна распаўсюджваць, а людзі, якія гэта ўсё слухаюць і ўспрымаюць, што і так оно і ёсць насамрэч, ну, прабачце, гэта глупасці. Вось такі каментар. Канешне, ёсць салідарнасць за мяжой, гэта напэўна, і дапамога для беларусаў існуе, але перадусім усё, што залежыць ад саміх нас, ніхто за нас не выканае.
і не зробіць. Юрый Рававы, спадарства, кіраўнік стачкаму Гродна Азот, маім і спадарства гостям. Мы ж працягваем нашу працу ў эфіры, а на вуліцы сталіцы выйшаў наш калега на сваю мужную і адважную працу журналіста. Станіслаў Івашкевіч з гушчы падзеяў, з гушчы маршу волі і 120-й дзень пратэстаў. Зараз знаходзімся ў адным з месц збораў дваровых. Людзі сцягваюцца, крычаць «Жыве!». Праблему, по гэтаму праз момант вернемся да Станіслава Івашкевіча, які здымае і працуе для нас, і відэо, напэўна, будзе праз некалькі хвілінаў у нашым эфіры спадарства. Юрый Рававы, на шчасце, яшчэ не зышоў, не паспеў знікнуць у нас з ньюсруму, поэтому застанемся на момант. Спадару Юрый, можа, паколькі з'явіўся гэты рэзервны час, яшчэ раз вернемся да гутаркі і, можа, штосьці хацелі б вы сказаць і тым працоўным, якія нас глядзяць з Гродна Азот, і тым працоўным, якія могуць нас глядзець з іншых беларускіх прадпрыемстваў. Ну, конечно. Першае, што хацелася б казаць працоўным, тых людзі, хто выходзіць у стачку, вы павінны разумець, што гэта такі крок, які неяк ужо ад пераізбытку эмоцый, і людзі, чытаючы вось гэтыя каментары, аб якіх мы з вами разважалі, яны ўжо не могуць гэта атрымаць і выходзяць. Яны здымаюць сабе абавязкі і адчуваюць сабе неяк вольна ў гэты час. Я разумею, што ў вас могуць быць свае прычыны на тое, каб не далучацца. Страхаў хапае зараз. І страх не есці, ну вось ён адольвае вас. Але вы можаце рабіць пэўныя крокі для того, каб яднацца. І працоўным гэта рабіць лепш за ўсё пра правзвязы. Людзі, якія збіраюць ініцыятыўныя групы, каб зрабіць правзвяз на вашым прадпрыемстве, прыглядзіцеся да іх. Можа, гэта тыя, каго варта слухаць, і яны добрую справу для вас робяць, таму што паназірайце за тым, як правзвязы зараз б'юцца і адстойваюць нават у гэтым судзе людзей, якіх адміністрацыя хоча звольніць, як яны дапамагаюць ім палепшыць становішча на працоўным месцы, і калі немагчыма гэта становішча палепшыць, то адмовіцца ад працы на гэтым працоўным месцу. Жыццё вам трэба будзе будаваць і далей, і без Лукашэнкі, і з Лукашэнка. І толькі калі вы здольныя на калектыўныя нейкія дзеянні ў выглядзе правзвязу, вось тады вы зможаце браць і бараніцца, акрамя не толькі красных дырэктароў, якія існуюць зараз, а ад любых людзей, якія будуць валодаць вашым прадпрыемствам і прапанаваць вам потым ці звольніцца, ці змяніць працу, ці неяк перакваліфікоўвацца. Вам трэба быць разам, каб быць здольным на калектыўныя дзеянні любыя. Таксама вельмі часта можна пачуць такія заявы пра тое, што калі зменіцца ўлада, вось не будзе Лукашэнкі, які нібыта бароніць беларускую незалежнасць, што абсалютна абсурдна, бачучы, як ён дамаўляецца з Расіяй і здае па сутнасці гэтую незалежнасць і пярэчыць усяму, што ёсць беларускай незалежнасці, што беларускія прадпрыемствы дзяржаўныя зробяцца недзяржаўнымі, што іх выкупяць амерыканцы, што іх выкупяць еўрапейскія заходнія краіны і ўсіх пазвальняюць. І вось тут нейкая логіка ў гэтым кірунку таксама ёсць. Дык вось аб гэтым і гаворка. Калі нешта зменіцца ў вашай краіне і ў нашай з вамі, то што трэба рабіць? Трэба самім вырашаць, як лепей зрабіць. Каму, як непрацоўным, лепш ведаць, што павінна працаваць і як трэба лепей паступіць. І вось толькі ў спрэчкі з новым наймальнікам, вырашаючы і баронячы сябе, вы вырашыце, як трэба лепш зрабіць.
Чаму? Вось гэта нерэнтабельна. Так, мы павінны перакваліфікавацца. Давайте. Хто здольны на тое, каб гэтае месца рабочае пакінуць? Няхай абучаецца, няхай ідзе далей і атрымоўвае ў гэты час свой сярэдні заробак. А грошы на гэта знайдуцца, напэўна, у чалавека, які заінтарэсаваны ў тым, каб ваш завод існаваў. Ёсць і праблемныя прадпрыемствы. І вось з імі больш цяжка, таму што яны разумеюць, працы маей нават можа не стаць, таму што мы і так робім мінус, які страйк. Гэта не добрая справа. Людзі, замест вас ніхто нічого не зробіць. І гэта, напэўна, самы галоўны пасыл, што замест нас самых ніхто нічога не зробіць. Дзякую вам за гэтую размову. Юрый Рававы, стачкам горадня Азот, быў з намі. І нагадаю, што сёння спадарства затрыманых на гэтую хвіліну ў Беларусі ўжо каля 130 чалавек, нават больш за 130 чалавек. Гэта інфармацыя, напэўна, будзе змяняцца, як гэта звычайна адбываецца кожную нядзелю. І вельмі важны момант, як сябе паводзіць тым, хто з блізкіх застаецца на волі, не ведае, што рабіць далей. Рады юрыста, з якім размаўляе Аліна Скрабунова, вашай увазе. Вітаю, шановныя гледачы. Мы запрасілі праваабаронцу з каманды Магілёўскай вясны Алеся Райкана адказаць на пытанні, як сябе паводзіць у стасунках з міліцыяй. Прывітанне, Алесь. Прывітанне. Скажы, што рабіць чалавеку, калі яго затрымліваюць падчас акцыі? Пажадана пракрычаць хаця бы сваё імя і прозвішча дзеля таго, каб праваабаронцы, знаёмыя і сваякі пазней даведаліся пра тое, што ты ўвогуле затрыманы. Гэта асноўная рэкамендацыя. І па-другое, заўсёды быць пажадана ў нейкай групцы людзей, якая таксама можа быць сведкамі, можа зафіксаваць гэта ўсё на тэлефон. І калі, напрыклад, затрыманне было брутальным, каб пасля гэта відэа ці фота лягло, напрыклад, там у нейкую крымінальную справу ў дачыненні да сілавікоў. А што можа быць расцэнена як непадпарадкаванне пры затрыманні? Самае галоўнае ў гэтым выпадку не вырывацца. Калі вас ужо цягнуць, калі вы ўжо адчуваеце вельмі крэпкае мужское рукапажаце, не вырывацца, ні ў якім разе не лаяцца з міліцыянтамі, проста ціха ісці. Бо калі вы будзеце вырывацца, гэта ў лепшым выпадку будзе расцэнена менавіта як непадпарадкаванне. У дрэнным выпадку гэта ўвогуле як супраціў супрацоўніку міліцыі. А гэта ўжо крымінальны артыкул. Вас чалавека затрымалі, вязуць у аддзел міліцыі. Што яго чакае далей? То можа быць усякае. Па-першае, чалавека могуць проста падтрымаць там 5 гадзінаў проста так. Па-другое, з ім могуць правесці нейкую ідэалагічную гутарку, напрыклад, там замначальніка РАУС. Па-трэцяе, самае непажаданае, яго могуць проста ў мікрааўтобусе збіць. Кожны такі выпадак гэта штосьці асабістае і нікога не затрымліваюць аднолькава, што называецца. Як весці дыялог з супрацоўнікамі міліцыі? Пажадана, каб вы не злаваліся на супрацоўнікаў міліцыі, каб вы не абражвалі іх, каб не лаяліся з імі, проста спакойна весці гутарку і ведаць пра свае правы. Вы маеце права не сведчыць супраць сябе. Гэта гарантавана нам як артыкулам 27 Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, так і працэсуальна-выканаўчым кодэксам аб адміністрацыйных правапарушэннях. Больш за тое, любую гутарку трэба весці пасля таго, як вас азнаёмілі з вашымі правамі і абавязкамі. Увогуле размаўляць з міліцыянтамі проста так не пажадана. Ўсё ж такі вы не да сяброў прыйшлі на каву, ўсё ж такі вы затрыманы. Супрацоўнікі міліцыі часта задаюць пытанні не пра канкрэтнага чалавека, а пра іншых, трэціх асобаў. Што рабіць з гэтымі пытаннямі? У якасці сведкі вы павінны адказваць на пытанні і павінны адказваць шчыра і сумленна. Калі менавіта на вас вядзецца адміністрацыйны працэс, вы можете, па-першае, ізноў-такі не сведчыць, просто адмаўляцца ад любой размовы. І па-другое, ніхто ж вам не замінае не пазнаваць тых людзей, якія былі побач з вамі. Нашы гледачы запытваюць, ці варта падпісваць пратакол? Да, абавязкова. І гэта таксама вялікая просьба. Калі вы адмаўляецеся ад подпісу пратакола, гэта нішто не мяняе. Таму лепш падпісваць. Больш за тое, пратакол гэта ваш сродак абароны. Калі вы прачыталі пратакол і вам штосьці там не спадабалася, вы уважліва глядзіце, штосьці там
выкрэсліваеце, падкрэсліваеце, там, пішаце тое, з чым вы не згодны, і пасля гэтага толькі падпісваеце. А што наконт права на абаронцу, на адваката? Абаронцам з самага пачатку адміністрацыйнага працэсу, то бок з моманту затрымання, можа выступіць альбо адвакат, альбо ваш бліжэйшы сваяк. Можна, па-першае, зараз у нашыя часы ўсё ж такі мець нейкую папярэднюю дамоўленасць з нейкім адвакатам, што калі вас затрымліваюць, вы там адразу называеце, што вось Іванов Іван Іванович мой адвакат, калі ласка, выклікайце яго. Тады яго павінны будуць пусціць, але як паказвае практыка, ізноў-такі гэта не на 100%. У пратаколе ёсць такое пытанне. Ці прызнаеце вы сваю віну? Вось як правільна на яго адказаць? Тое, што вы выйшлі там на нейкі менавіта мірны, я гэта падкрэсліваю, менавіта мірны мітынг ці мірную акцыю, нічога там дрэннага не рабілі, а проста там, я не ведаю, прайшліся, гэта не робіць вас у нечым вінаватым. Канстытуцыя нам гарантуе права свабоды мірных сходаў. Міжнародны пакт аб грамадзянскіх палітычных правах. Тое, што вы там удзельнічалі, не дае вам цалкам сказаць, што мяне там не было, я таму не прызнаю віну. Самым лепшым на дадзены момант выхадам, напэўна, ёсць тое, што можна прызнаць удзел у акцыі, але не прызнаваць сваю віну, бо нічога дрэннага вы не рабілі. Калі ўраз чалавек адчувае, што справу на яго фальсіфікуюць, як яму рэагаваць? Абавязкова уважліва чытаць пратаколы, бо калі у вас не супадае там час ці месца вашага затрымання, напрыклад, ці час ці месца там правапарушэння, гэта добрая нагода дзеля таго, каб пазней гэтая справа была альбо адменена, альбо была хаця б суда направлена на дапрацоўку. А што датычыцца сітуацыі, калі чалавека выклікаюць праз позву, напрыклад, ці праз тэлефонную гутарку? Хтосьці кажа, што і дагэтуль трэба ісці толькі вось па папяровай позве, якая там падпісана, каб яна была патрэбным чынам аформленая. Але справа ў тым, што зараз, калі чалавеку тэліць на тэлефон і кажуць, а падайдзіце, калі ласка, сёння, а чалавек кажа, ашліце мне, калі ласка, пісьмовую позву, вельмі часта бывае так, што пасля гэтых словаў міліцыянты проста заяўляюцца альбо на працу, альбо да хат, і чалавека проста забіраюць. Гэта самы не лепшы выпадак, бо ўсё ж такі чалавеку перад паходам у той жа раус лепш, канешне, падрыхтавацца. Як маральна і псіхалагічна, так і фізічна. Взяць з сабой там пасту зубную, шчотку зубную, там нейкія цёплыя рэчы, на всялякі выпадак. Бо вельмі шмат хто так вось адмаўляецца, грае ў прынцыповасць, потым аказваецца без нічога найчу. А што калі позва прыходзіць сваяку, ці ў размове тэлефоннай цябе шукаюць праз сваяка? Калі ў позве ваше імя, менавіта вам позва і павінна быць уручана. Таму сваякі маюць права не падпісваць і не перадаваць гэтыя позвы. То бок, калі да іх прыходзіць міліцыянт, ваша маці ці бацька ці сестра, там, ці брат, ці хто заўгодна, могуць сказаць, што калі ласка, шукайце самі, хлопцы, напэўна, вы добрыя хлопцы, але вось самі, без мяне. А што рабіць, калі твой сваяк знік, там, напрыклад, пасля акцыі пратэсту? Усе раусы, якія ёсць у вашых гарадах, трэба іх абтэльваць і запытваць. Там, Іван Іванович Іванов, у вас такі ёсць? Хутчэй за ўсё, вам ва ўсіх раусах скажуць не. Пасля гэтага вы тэліце ў ічу. Запытвайцеся ў іх. Трэці момант, ён можа быць дзе-небудзь у абласной управе. Напрыклад, зараз такое таксама практыкуецца, і гэта значыць, што з ім хутчэй за ўсё працуе альбо губазік, альбо там крымінальны вышук. Калі яго нідзе няма, мы робім самае лагічнае, што можна ў гэтай сітуацыі зрабіць. Калі чалавек знік, мы пішам заяву аб тым, што чалавек прапаў. Гэта можна зрабіць альбо вусна праз 102, праз тэлефон, альбо ехаць у раус і там пісаць. Каб пісалі заяву, што чалавек вось такі-такі-то знік. Хутчэй за ўсё, прыкладна праз гадзіну чалавек раптам знойдзецца. Калі чалавека ўсё ж такі затрымалі на 72 гадзіны да суду, ці ўжо арыштавалі пасля суду, то што рабіць сваякам? Зараз, наколькі я разумею, палітыка ўжо такая, што чалавек, які сядзіць менавіта ў статусе затрыманага, для яго перадачы могуць не прыняць. У любым выпадку трэба намагацца перадаць хаця б нейкія гігіенічныя сродкі і нейкае цёплае адзенне, бо ўсё ж такі зараз не лета. Дзякуй вялікі за гэтую размову. А я нагадаю, што пра правы чалавека нам распавёў праваабаронца з каманды магілёўскай вясны Алесь Райкан. Ведайце свае правы і патрабуйце іх выканання. Аліна Скрыбунова, Белсат. Безумоўна, гаспадарства гэта ўсё тады, калі правы працуюць і калі законы працуюць. Іншая справа, што ў Беларусі
Увогуле законы не заўсёды працуюць, а інакш кажучы, у большасці выпадкаў не працуюць, поэтому гэтыя рады могуць і не прыдасца, але ўсё ж таки лепш пра іх ведаць. Ну, праваабаронцы ўвогуле кажуць пра прававы калапс, і вось дайшла до нас, пишут и глядачи. Виктория. Добрый день. Получила сегодня письмо от политического заключенного Игоря Лосика. Там есть важные слова. Прочитайте, пожалуйста. И досылая скрин гэтага листа, які она атрымала. И вось привитание Вольга. Спасибо за поддержку, за слова поддержки. Рад, что не забывайте, поддержка от наших белорусов очень большая. Это придает сил. Ну, мы все ведаем, что варто писать людям, якія знаходзяцца за кратами. И далей нам протягивают у отказе, у листования. Надеюсь, что благодаря солидарности и таким белорусам, как ты, все невиновные скоро вернутся к своим семьям, справедливость восторжествует. Вельми важно писать тем, кто знаходится господарства за кратами, так само и нашим журналистам, якія таксама там варта пра гэта памятаць. Ужо цяпер пераносімся ў Берасце. Там сёння адбылося развітанне з Раманам Рашэцкім, за якім сачыў наш берасцейскі калега Алесь Ляўчук. Алесь з намі на сувязі. Вітаем. І Алесь, як прайшло гэтае развітанне? Вядома ўжо пра затрыманне вядучага гэтай цырымоніі жалобнай. Якія яшчэ падрабязнасці? Вітаю. Значить, на пахаванне Рамана Рашэцкага прыйшло вельмі шмат людзей. Я бачыў каля 100, может, нават больш чалавек. І было вельмі шмат супрацоўнікаў міліцыі ў цывільным. Амаль гэты раён, дзе жыў Раман, раён Дубровка, ён амаль цалкам быў перакрыты супрацоўнікамі міліцыі ў цывільным. Дежурила Ахова, дежурила ДАИ, туды-сюды ездили міліцейскія машины. У выніку пасля заканчэння гэтай цырымоніі Віталь Казак, які прынес на яе свае калонкі, свае мікрафоны, ён быў затрыманы, я з ім паспеў паразмаўляць, яго адвезлі у Ленінскі РАУС, там сказалі, з вамі трэба паразмаўляць, а потым ён быў дастаўлены ў ІЧУ Ленінскага раёна Берасці. Фактычна нейкая дзіч робіцца, нават на пахаванне чалавека хапаюць людзей. Гэта, уласна кажучы, ніколі не затрымлівала. Падаецца, што тут няма ўжо ніякага дна. Пра гэта мы нават не гаворым, Алесь. Але вось таксама даходзіла інфармацыя ад гледачоў, што ў Берасці былі нават сцягнутыя нейкія адмысловыя рэсурсы, адмысловыя сілы. Ці гэта можаш пацвердзіць? Я не ведаю пра гэта, але мяне здзівіла, якая колькасць міліцантаў была на звычайным пахаванні. Яны проста дзежурылі ўсюды. Мы куды не ехалі, мы іх бачылі. Сапраўды было вельмі шмат. Я не ведаю, чаму такая ўвага на пахаванне. Як бы здаецца, просто, як ты сказаў, дна няма, але у Беларусі, калі паплыць до Мар'янскай упадзіны, крыху пакапаць, там будзе сучасная Беларусь. То бок ужо далёка да дна, але вось калі гаварыць пра факты і пра колькасць гэтых міліцыянтаў альбо супрацоўнікаў гэтак званых сілавых структураў, то пра якую колькасць мы можам гаварыць, вось такую прапарцыйную вось гэтых сілавікоў і тых, хто прыйшоў развітацца? Мне цяжка сказаць, такое адчуванне, што адзін да аднаго. А можа былі нейкія здагадкі ці нейкія чаму вось фармальнае затрыманне Віталя Казака з пахавання? Ну вось што міліцыянты казалі, чаму затрымалі чалавека? Я не ведаю, чаму яго затрымалі, па якім артыкуле ён будзе іх праходзіць, але я думаю, што ім не спадабалася, што ён прывёз сваю тэхніку, вось гэта арганізацыя, ён прывёз сваю тэхніку, ён выступаў, ён зрабіў вольныя мікрафоны, людзі пачалі падыходзіць і расказваць, які быў Раман Рашэцкі. Я думаю, вот гэта не спадабалася супрацоўніку міліцыі. Абсурдная сітуацыя такая, што чалавека ўжо з пахавання хіба могуць судзіць па артыкуле
аб масавым мерапрыемстве. Калі вось гэта будзе, то абсурднасць гэтага ўсяго сапраўды сягае нейкага бязмежжа абсалютнага. Алесь, яшчэ адзін момант. А што казалі людзі на гэтым развітанні? Ці гэта былі нейкія палітычныя моманты, якія яны выказвалі? Чаго так спужаліся улады? Я думаю, улады сегодня довели ситуацию до такой ступени, что у нас все політичные моменты. И вот выступала одна девчина, и она сказала, что затримали ее мужа, и ей на наступный день потелефоновал Роман, и он ее так успокоил, и так стало спокойно, добро. И все люди, с якими я размовлял, они кажут про то, что Роман за последние 4 месяца зробил просто невероятную справу, и он находил машины, состракал людей, робил для их передачи. Он весь час дежурил в суде. На кожен день его можно было мать, побачить. Когда он не сидел, он робил нечто корыстное. Дзякуем, Алесь, за гэтыя падрабязнасці. Алесь Ляўчук з намі на сувязі з Романом Рашэцкім, якому было 43 гады. Сёння спадарства развітваліся ў Берасці. Вось пры такіх дзіўных абсалютна акалічнасцях, якія выглядаюць абсалютна жахліва, калі, як кажа наш карэспандэнт, 1 да 1 амаль што было тых, хто прыйшоў развітвацца з актывістам, і тых, хто сачыў за гэтым. Ну, яшчэ такая вельмі важная дэталь. Апрача таго, у Романа засталося 4 малых дзяцей. І што вось будзе рабіць цяпер сям'я, гэта, канешне, вельмі складанае пытанне. Тут трэба спадзявацца на салідарнасць і на дапамогу ад кожнага, бо гэта вельмі і вельмі важны момант спадарства. Пагэтаму, калі вы можаце дапамагчы, калі вы ведаеце, як гэта зрабіць, то, калі ласка, зрабіце гэта, бо гэта вельмі важна. Чалавек, які выходзіў на акцыі, чалавек, які прыходзіў падтрымліваць і дапамагаць людзям у судах, сам апынуўся ў бядзе, патрапіў пад пераслед, таксама быў ператрус вось перад ягонай смерцю у дома, і гэта ўсё давяло чалавека да такога стану, што яго проста не стала. Сёння адбылося развітанне толькі 43 гады. Ну, пакуль спадарства вашай увазе прапануе апытанне пенсіянераў, чаму яны выходзяць на акцыі пратэстаў, працягваюць гэта рабіць і як бачаць тую ситуацию, якая цяпер разгортваецца ў Беларусі, калі ласка, вашай увазе. Против насилия, я против геноцида над молодыми, над народом, я против убийства. Это меня шокирует. Я не разрешаю ходить своим детям, внукам, потому что они попадут в окрестина, их изобьют, сделают калеками. Я хожу сама. Они не просто затримали, они чудовищно меня физически, ну, как это называется, асфиксию вызвали. Они мне куртку, шапку, все придушили и кинули бусики на полу. И второй еще лег. Сегодня, 3 числа, был суд. Я все сказала, какое издевательство, как все неправда, как у меня забрали кошелек в Советском РУФТ. Подвал там нас отвезли. Отвели там какой-то вообще чудовищно. Наверное, так вряд ли делали эсэсовцы. Вот такие судьи, как Волк, который вчера был, который орал, это что, ОМОНовец в рясе, прости меня, Господи. Он так орал вчера на нас, когда судили Нефедову. Более того, вчера человеку дали 10 суток. Она пошла забрать свои вещи, и ее тут же забрали и посадили на эти 10 суток Нефедову, 68 лет человеку, которая даже не участвовала, только подошла к инвалидам 19 числа. Я вам могу сказать, по наблюдениям, чем старше человек, все-таки тут возраст идет в плюс с психологической точки зрения. Он более устойчив, он более не так замыкается на себе, он может помочь другим тоже там это пережить. За что можно беспокоиться реально, вот когда мы видим вот эти вот штрафы для пожилых людей и моменты задержания, и потом суды. Это, конечно, есть риск по здоровью, вообще ну, просто по физическому состоянию, потому что все хроническое обострится, естественно, да, плюс вирусная нагрузка, которая связана с ковидом, которая существует реально, и это реальная угроза в условиях, когда медицинскую помощь получить, ну, практически нереально.
Дзякуем спадарства, што застаецеся з намі. Таксама мы сочым за вашымі каментарамі, якія вы дасылаеце і на наш эфір у Ютубе, і таксама на Вайбер. Акурат маем такое даўжэзнае паведамленне, якое даслаў нам спадар Грыбаў у Вайберы. Ён такую амаль міні-гісторыю, якую зараз агучым, распавядае, якая адбылася сёння з ім. Сёння нядзеля, Мінск, 14:00. Еду по Куйбышево к перекрестку Сурганова, это Рига. На перекрестке движение остановлено, идет большой хапун людей, похожих на протестующих, многих и бусиков с желтыми номерами, замаскированные под маршрутки, там силовики, грузовые автозаки. У меня за задним стеклом плакат «Убийц к ответу». Стоим. Далей его останавливая даишник и включая мигалку. Адбываецца, вось тут даслоўна зачытваю, шмон багажніка, адкрыты багажнік, пасля чаго, калі нічога не знойдзена, тут проста вельмі такая даўжэзная гісторыя, атрымоўваецца, што плакату гэтага «Убийц к ответу» наш глядач не знаходзіць. І вось ён робіць такую выснову, што нет відео, і калі няма карцінак, то для іх гэта вельмі важна. І калі ёсць відэа, і калі ёсць карцінкі, то гэта варта даваць і варта паказваць. Вось пра гэта нам напісаў глядач. Па гэтаму нельга ўвогуле блакаваць аніякую гаспадарства інфармацыю. Вы тут дыскутуеце ў нашым чаце на YouTube-трансляцыі, і часам тут пішуць боты, альбо людзі з іншымі поглядамі, вы пішаце, каб мы іх блакавалі. Але Белсат на тое і Белсат, каб нікога не блакаваць, каб усім даваць магчымасць выказацца. А вы, спадарства, адсееце гэтыя меркаванні так, як патрэбна, і зробіце свае высновы. Мяркую, што беларусы цудоўна разумеюць, дзе праўда, а дзе хлусня. Ну а пакуль, спадарства, мы перанесемся ў сталіцу, і Станіслаў Івашкевіч запісаў для нас відэа, як ён знаходзіцца з людзьмі, якія выходзяць на пратэсты. Глядзім, як гэта адбывалася сёння. Сёння, нагадаю, трэцяя нядзеля дваровых маршаў, калі яны адбываюцца ў раёнах. Зараз мы тут бачым некалькі дзесяткаў, каля сотні чалавек. І будзем з ім заставацца да моманту, калі яны рушаць маршам. Сёння яны ўжо былі, розныя групы людзей з двароў рушылі маршам па паўднёвым захадзе, але сустрэўшыся з бусамі за мапам, людзі разышліся і збіраюцца зноў хаатычна у вядомых на раёне пунктах збору. Добрый день. Скажите, а что тут сегодня отбывается в университете? Я гуляю, сама не знаю, вот здесь. В этом доме. Ну вот я смотрю. Просто люди. А как вы думаете, что это может быть? Я не знаю. И вот я смотрю, я пришла, вот я в 19-м доме. Зрозуміло. А вы что думаете? Ну, не ведаю, может быть, люди протестуют супраць нечего. Может быть. Ну, может быть, да. А супраць чего? А вы кто? А вы кто? Я журналист телеканала Белсат. Белсат? А где ваше удостоверение? Да. Вы же не верите никому? Да. Ну, вы не хотите Белсат? Сами хотите? Да. Тут написано не Белсат, а Белорусская ассоциация журналистов. Если вы говорите Белсат, то вы меня будете. Ну, то, что вы разгуляете белорусский поезд, якби что? Якби хочется верить. Да. Ну, а скажите, что вы думаете про увогуле, про протесты в Беларуси, про ваши меркаванні? Як ви ставитеся? Добро ставимся. Так? Добро Чому? ставимся. Чому? Потому что не так все
Ну, калі можна, крыху падрабязней. Мы вас не здымаем, бачите, мы здымаем людей, а ваш толькі голос слышится. Да, сдаваться нежелательно. Нет, так мы вас не здымаем, бачите, я вас не здымаю. А скажите, ну, а падрабязней, вот что не так? Во-первых, выборы как прошли. Правильно? Как? Как вам кажется? Ага. А что не так? Вот, ну, я маю с вашего пункта зрения, с того, что вы бачили. 80%? Мы и мои друзья все голосовали против. И у кого я не спрашиваю, все говорят против. А я не знаю, где эти 80%. У нас чиновников 80% в Украине. Тогда да? Ага. Но у нас не одни чиновники в стране. И не одни военные, которые, может быть, залогом. Ага. Ну, а апрача того факту, что вы подозреваете, что выборы были сфальсификованы, в Украине, в принципе, все нормально, могло бы так потягнуться? Не могло. Чему? Значит, означает, что вы в чем не хваталось? Добре, дякую, Ірина. Так, мы включаемся в клуб. Люди збираються все больше и больше, и мы включимся, коли люди рушать в розпрайоні і рушимо разом з собою. Ось люди рушили, і зараз ми рушимо, будемо рушити вслед за ними. Спадарства, вось гэта тое, што змог зняць відавочна тэлефонам Станіслаў Івашкевіч. Сапраўды, праца незалежных журналістаў у Беларусі не такая простая з'ява. Трэба рабіць, каб быць незаўважным. Ну і таксама памятаць пра тое, што працуюць карнікі не толькі ў форме, але і ў цывільным. Па гэтаму яны могуць быць паўсюль. Як казалі нашыя карэспандэнты, зачыстка сёння масава адбывалася і адбываецца ў дварах. Ну, спадарства, яшчэ прыгадаю, чаму журналісты цяпер так прыкрываюць камеры і якасць гуку не такая, як нам бы хацелася б. Таму што Чульцова, Андрэева, Барысевіч, Іляш, зараз гэтыя журналісты усе знаходзяцца ў турме за тое, што рабілі сваю працу. Таму, канешне, умовы, у якіх працуюць нашы калегі, вельмі і вельмі складаны. Пакуль жа вашай увазе, спадарства, бойка, якая адбылася ў Менску, глядзім без каментара. Ну, гаспадарства, мы бачылі, як сябе паводзяць сілавікі. У Менску традыцыйна выцягваюць людзей з натоўпу, з дручкамі выцягваюць і вядуць да бусікаў. Людзі стараюцца абараніць кагосьці, але, відавочна,
не ўсё атрымоўваецца. Ну, такое мы уже, канешне, бачылі і на ранейшых маршах. Нічога пакуль што, на жаль, не змяняецца спадарства. Нічога не змяняецца, і вядома ўжо пра тое, што каля 150 затрыманых. Гэты спіс, відавочна, як і ў мінулыя нядзелі, будзе таксама павялічвацца, як гэта зазвычай адбываецца. Але тым не менш, нягледзячы на гэтае затрыманне, нягледзячы на тое, што ўжо таксама традыцыйна карнікі сёння ўжывалі спецсродкі, людзі выйшлі, людзі змаглі сфармавацца ў буйнейшыя калоны і прайсціся вуліцамі сталіцы. Ну, але таксама трэба не забываць, што былі тыя, хто найбольш адважны выйшаў у іншых мясцовасцях нашай краіны. Ну так, тут сапраўды хіба Берасці было сёння найбольш актыўным, бо там сабраліся людзі, каб развітацца з Раманам Рашэцкім. Ён актывіст, якога сёння пахавалі, і таксама на яго пахаванні затрымалі актывіста Віталя Казака, які фактычна вёў гэтую развітальную цырымонію. Прыехаў, вось як нам распавядаў наш карэспандэнт Алесь Ляўчук, усю цырымонію прывёз нейкае абсталяванне, каб людзі гучна штосьці выказваліся і чулі адзін аднаго, але міліцыя прыехала на пахавальную цырымонію і забрала чалавека. Гэта штосьці сапраўды ўжо жудаснае адбываецца, нават развітацца нармальна міліцыя не дае з чалавекам. Таксама спадарства вядома, што з маскоўскага РАУС сталіцы 3 мужчыны з'ехалі на машыне хуткай дапамогі. Паведамляюць валанцёры. Відавочна, што карнікі ізноў дзейнічаюць жорстка і ізноў будуць пацярпелыя. А ўжо цяпер з намі на сувязі Марія Арцыбашава. Маша, ведаем, што ты хавалася дзесьці ў пад'ездзе, бо карнікі робяць зачыстку двароў. Як сітуацыя выглядае цяпер? Ну, цяпер я вам скажу, па-першае, вельмі парадавала, што людзей нават такая неверагодная для станаліва зачыстка не напалохала. Людзі пісалі, некаторыя казалі пра тое, што энергія запал засталіся і нават заклікалі сабрацца яшчэ раз і яшчэ раз, уже бліжэй да вечара і прайсціся яшчэ раз маршам. Ну, вось цяпер я так разумею, што невядома, якім чынам ўсё ж такі гэта ўсё выдзелася, таму што я падышла глянуць кропку збора. На кропцы збора стаяла некалькі бусаў, невядомыя мужчыны побач. Вось, таму хіба вырашылі не збірацца тут, на гэтай кропцы. Магчыма, так, яшчэ некаторыя казалі пра тое, што можна проста праехацца да раёнаў, якія яшчэ, можа быць, ходзяць, трымалі сувязь, каб далучыцца, магчыма, яшчэ і туды да іх. Вось. Ну, а па тое, што адбываецца цяпер тут, менавіта на гэтым раёне, то так, усё яшчэ заўважныя бусы, якія катаюцца ўжо натуральна не ў такой колькасці. Перыядычна яны заязджаюць, катаюцца па дварах, праглядаюць, магчыма, проста шукаюць тых людзей, якія яшчэ вяртаюцца з маршу, якія, можа быць, хаваліся дзе-небудзь у какой-небудзь. Ну, а з затрыманых інфармацыя кажа, што затрыманыя ёсць, усё ж такі бачылі, што затрымлівалі людзей, і прынамсі вядома пра непаўнагадовага хлопца, у якога пад курткай быў чырвона-белы сцяг, і вось гэты сцяг знайшлі і затрымалі гэтага хлапца. Пакуль на дадзены момант ягоны лёс ўсё яшчэ невядома. Вось спрабуюць людзі шукаць, дзе і што ў Беларусі, можа быць, ён знаходзіцца. Ну, вось прыкладна такая інфармацыя. Ну, вось бачу, яшчэ машыны ДАІ прыязджае, назіраюць за тым, што адбываецца вакол. Ну, вось міліцэйскі бобік таксама недзе там крышачку на адлегласці ад гэтай машыны ДАІ. Вось, ну, неяк, да, такім чынам. А Маша таксама з самай раніцы сёння гаворка ідзе пра праблемы не толькі з інтэрнэтам, але і блакаванне тэлеграму, але людзі спрабавалі абыходзіць гэтыя блакіроўкі праз прыкладанне і таксама VPN. Як гэта выглядае цяпер?
Цяпер ужо ўсё працуе. Я нават могу сказаць і па сваім тэлефоне, які таксама блакаваўся, і ў мяне не было ні сувязі, ні інтэрнэту, але прыкладна з гадзіны, паўтары, можа быць, гадзіну таму ўжо ўсё нармальна запрацавала, інтэрнэт таксама працуе, людзі ўжо перапісваюцца, знаходзячыся на вуліцы, паведамляюць у чаты, у тэлеграм про тое, дзе бачыць, назіраюць гэтыя бусы з сілавікамі, дзе гэтыя бусы да гэтай пары пільнуюць двары. Ну, то бок ужо цалкам сувязь працуе. Таксама, калі запрацавала сувязь, то гэта азначае, што людзі могуць перамаўляцца і дамаўляцца. То бок, ці магчыма, што вечаровыя вось такія маршы сёння таксама будуць адбывацца? Цалкам верагодна, таму што людзі запытваюцца адзін аднаго, ці будзем збірацца, ці яшчэ, можа, куды-небудзь выйдзем, пройдземся. Была адна, вось, кажуць, спроба праз, можа быць, паўтары гадзіну пасля разгону гэтага зачыстак. Людзі думалі, збіраліся сабрацца вось чарговы раз і прайсціся яшчэ маршам. То, я думаю, магчыма, што, ну, цалкам верагодна, што яшчэ людзі збяруцца і, можа быць, яшчэ і не раз. Таму што у людзей цяпер ужо досыць шмат энергіі зберагаецца да нядзельных маршаў, і таксама, канешне, пасля такіх жа зачыстак людзі становяцца больш агрэсіўныя і не хочуць разыходзіцца па дамах, таму што гэтае абурэнне, што цяпер чалавек не можа нават са свайго дома выйсці і дайсці да крамы спакойна, не праходзячы праз сілавікоў і праз гэтыя засады, гэта, канешне, абурае людзей. Вось зноў назіраю, як чарговы бус ад'язджае ад кропкі збору сённяшняга маршу. Вось ён ледзь едзе. Я бачу, што глядзяць з вокнаў, хто што тут па вуліцах ідуць, не ідуць людзі, па якіх справах. Ну, вось неяк так, да, гэта цалкам ужо звычайная карціна для выходных, для нядзелі. Маша, таксама адзін з нашых гледачоў піша: эсэсаўцы адлоўліваюць рэшткі актыўных. Ці можна тут казаць пра рэшткі актыўных? Ці ўсё ж такі актыўнасць у грамадстве і напружанне настолькі высокае, што ніякіх рэшткаў тут няма? Ну, калі гэта мелася на ўвазе рэшткі пасля разгону, то магчыма. Але калі глядзець на карціну цалкам, то нават параўноўваючы сітуацыю тут Серова, Наліва, Курасоўшчына з мінулымі выходнымі, то людзей на сённяшні дзень выйшла нашмат болей, чымся ў мінулую нядзелю. Таму менавіта гэтых людзей рэшткамі назваць нельга. Калі ўсё-такі чалавек пра тое, што пасля разгону, то можа быць, да. Ну, таму што сапраўды людзі хаваліся, людзі разбіваліся на больш дробныя групы і спрабавалі выйсці з гэтага атачэння, якое адбывалася тут на вуліцах і ў дварах. Дзякую, Маша, за гэтыя падрабязнасці. Марыя Арцыбашева, якая працуе ўвесь дзень у сталіцы і назірае за тым, што адбываецца, а нашы гледачы, вы, шаноўнае гаспадарства, пішыце нам у каментары выбух у душы кожнага беларуса, тое, што адбываецца цяпер, бо гэта нязноснае абурэнне ад таго, што робяць карнікі. Ну і акцыі салідарнасці праходзяць таксама за межамі Беларусі. Зараз мы перанясемся ў Вільню. Там вершы Максіма Танка сёння прагучалі ў Вільні каля муроў былой лукішскай турмы. Гэта сімвалічна, што яго паэзію узгадваюць беларусы, якія самі былі вымушаны уцякаць ад зняволення са сваёй краіны. І, калі ласка, вашаму увазе невялікая такая этюд гаспадарства. Здесь, в этой тюрьме, в 1932 году сидел Максим Танк. Ему было тогда всего лишь 20 лет. Сейчас, к сожалению, время так повернулось, что многие 20-летние в Минске, в Беларуси, опять же, по тюрьмам, на Окрестина, Жодина, Барановичи, Могилев. Все, как говорится, вернулось. Мы поддерживаем всех наших людей, которые сидят сейчас в тюрьмах. Держитесь, будьте вы герои, будьте мы с вами.
Я гэты горад знаю з даўніх дзён, дзе дрэмлюць замка гордыя руіны, дзе ўзняў густое вецце ясень, клён, над сном акамянелым гедыміна. Сівая хмара сцёрла сонца, вясенні першы дождж заплакаў, па стрэхах і па шэрай гонце разліўся вечар сінім лакам. І ноч прыйшла з прадмесця вуліц, полезла на званіцы вышкі, сабакам чорным вецер скуліць пад шэрым мурам, пад Лукішскім. Выходзьце на дорогу, поход шчыльней, радамі. І памятай, перамога ўжо не за гарамі. Ты ведай, побач мэта. Удары грому спынім. Не згінулі дагэтуль. І зараз мы не згінем. Гэта спадарства Вільня і таксама акцыя салідарнасці. Такія акцыі адбываюцца па ўсім свеце. Гэтак як адбываюцца пратэсты чацвёрты месяц у Беларусі, гэтак і беларусы, і не толькі беларусы салідарныя. Яны ўсе разам з намі, незалежна ад таго, дзе знаходзяцца, на якіх кантынентах і ў якіх краінах. Сапраўды, беларусы вельмі моцна падтрымліваюць адзін аднога ў гэтым змаганні за волю, і мы неаднаразова паказвалі вялікую колькасць відэа з усіх фактычна кантынентаў, нават памятаю, з паўднёвай Карэі было відэа, дзе беларусы залезлі на нейкую гару і разгарнулі бел-чырвона-белыя сцягі і паказалі, што яны нават там, так далёка, але адзіныя з усімі тымі, хто цяпер застаецца ў Беларусі. Пакуль жа з'яўляецца такая інфармацыя, якая звязаная з Украінай, і паведамляе яе партал Reform.by. Украінцы затрымалі ў Кіевскай вобласці невялікую групу баевікоў з Беларусі. І вось 6-го украінскі военный патруль возле населенного пункта Термаховка в Киевской области задержал группу из 4 человек, незаконно пересекших белорусско-украинскую границу. Про это сообщает пресс-служба 61-й отдельной пехотной егерской бригады Украины. Будем сачыць за гэтай інфармацыяй, што гэта за ўзброеныя людзі перакрочылі мяжу з Украінай. Відавочна, пазней мы даведаемся падрабязнасці гэтага. Пытанне, ці гэта не нейкая чарговая правакацыя, якую самі ж у Беларусі і прыгатавалі дзеля таго, каб потым нейкім чынам скарыстаць гэтую сітуацыю. Безумоўна, такія навіны ў той сітуацыі, якую маем, дастаткова непакояць. Будзем сачыць, будзем спраўджваць і шукаць падрабязнасцяў і гаварыць пра гэта у тым ліку у нашых эфірах спадарства. Ну і галоўнае пытанне, якое ўжо ў апошні месяц гэтага года задаюць шмат хто ў Беларусі і не толькі, ці звернецца пад ялінку Александр Лукашенко да беларусаў з традыцыйным зваротам, і колькі увогуле гэткіх зваротаў можа быць. Может, мы и увидим, а может, и не увидим. Не знаю я. Скорее всего, наверное, все-таки в этом году услышим, но в следующем, думаю, нет. Но надеемся, что не услышим. Мы спадзяемся, что хутка это все скончится. И наши люди будут у Новый год улыбаться, святкаваць его разом у таких дворовых тусовках. Все зависит от того, насколько он останется в политике, в каком качестве, правильно? Вот, то есть, если пойдем по пути изменения Конституции, то никто не помешает ему выбираться на другие должности, связанные с властью. Мабуть, это будет последний раз, когда мы его убачим. Я вельми надеюсь на это. Может быть и 10, может быть и год, смотря как его... Это его желание, короче. Ну, этот срок будет поздравлять. А следующий, думаю, что нет. Ну, думаю, что да. Но все к этому идет. Сколько будет жить, столько будет пытаться. Постепенно мы идем к краху, который вынудит его покинуть свой пост. Ну,
хочется в это верить, но кроме как, ну, все-таки он сначала уже развалит страну, уже когда будет у нас полнейшая нищета и люди будут на улице, вот может тогда что-то изменится. Я надеюсь и верю, что в эту новогоднюю ночь речь нам будет говорить новый президент. Сколько лет, не надо задавать вопрос, страшный вопрос. Я думаю, что надо надеяться на то, что ни разу, и делать все для этого. Мы надеемся, что последний. Надеемся. Хочется верить. Надеюсь, что в этом году уже не будет такого поздравления. Лучше будет от Светланы Тихановской, и все будут счастливы. Спадарства, на гэтую хвіліну вядома пра 170 затрыманых за сённяшні дзень на маршы волі. Прынамсі, такую лічбу агучвае пакуль што праваабарончы цэнтр «Вясна». Напэўна, гэты спіс будзе пашырацца. Вядома, што з маскоўскага РАУС 3 асобы былі вывезеныя на карэце хуткай дапамогі, бо, відавочна, затрыманні гэтыя былі дастаткова жорсткія. Ну а пакуль спадарства мы бачым тыя кадры, якія ўсцяж з'яўляюцца са сталіцы, бо інтэрнэт і тэлеграм уключылі і пачалі прыходзіць відэа, з'яўляцца на розных тэлеграм-платформах. Увогуле, сябры, дзякуй за відэа, фота, што вы дасылаеце нам, вы вельмі дапамагаеце нам працаваць у сённяшніх цяжкіх умовах, калі журналіст фактычна не можа скарыстацца з любых тэхнічных сродкаў. Немагчыма дастаць камеру, немагчыма нармальна паставіць мікрафон, таму што вельмі шмат нашых калегаў, такіх як Чульцова, Андрэева, Барысевіч, Іляш, цяпер знаходзяцца ў турмах. Пакуль жа бачым, як карнікі працуюць у сталічным рэгіёне, выводзяць людзей і па сутнасці нічога іх не можа астанавіць. Так, спадарства, сапраўды, вось гэтыя кадры, калі вы бачыце аўтазакі, вайсковыя аўты, таксама аўтобусы, у якіх ездзяць карнікі, чакаюць дзесьці ў засадах па дварах, калі хтосьці выйдзе, калі выйдуць людзі, каб іх затрымліваць. Таксама часам, гэта сёння можна было назіраць, затрымлівались абсалютна выпадковыя людзі, напрыклад, прыйшлі карнікі на пляцоўку забаваў дзіцячую ў сталіцы і пачалі затрыманне мужчынаў на вачах у дзяцей, нічога іх ужо не непакоіць, пра некае сумленне размовы абсалютна, спадарства, тут ужо няма. Таксама у Берасці на пахаванні Рамана Рашэцкага таксама адбылося затрыманне. Тут ужо няма ніякіх межаў. І вось так гэтыя кадры толькі з'яўляюцца сведчаннем таго, што гэтыя бусы жахлівыя раз'язджаюць, захопліваюць людзей. Таксама былі ўжытыя спецсродкі. Сёння ў сталіцы гучалі стрэлы. Ну, апрача спецсродкаў, сёння такой інавацыяй з'явілася тое, што ў Менску з'явіліся сілавікі з сабакамі. І такога яшчэ я не прыгадываю. І Радыё Свабода патэлефанавала ў МУС і прэс-службу і запыталася, што гэта ўвогуле было такое. І там распавялі, што гэта кінолагі, якія таксама далучаныя да таго, каб бараніць грамадзянскі парадак. І там сказалі, што гэта нейкая звычайная практыка і, канешне, сабакі не будуць выкарыстоўвацца для затрыманняў. Але гэта выглядае вельмі жудасна, калі хтосьці нават паспрабуе спусціць сабаку на чалавека, бо гэта ўжо кадры з другой сусветнай вайны, мы пра гэта ўжо гутарылі з табой, Сергей. І вось гэта новаўвядзенне, сапраўды нейкая жудасная рэч, калі тых жывёлаў, якія павінны дапамагаць, павінны шукаць нейкія наркатычныя сродкі, зброю, выбухоўку, дапамагаць грамадству, вось цяпер яны выкарыстоўваюцца для застрашвання. Ну так потым і атрымаецца так, што пакажуць на дзяржаўных тэлеканалах, што знайшлі выбухоўку, знайшлі наркатычныя сродкі ці яшчэ што-небудзь. Гэта мы ўсё ўжо бачылі, назіралі. Потым зноў жа запішуць збітых затрыманых на кадры, будуць гэта паказваць.
абсалютна нейкія небывалыя рэчы, але ўсё гэта адбываецца ў Беларусі, ўсё гэта адбываецца на нашых вачах. Ну а цяпер, спадарства, вашай увазе вельмі эмацыйнае відэа, якое прыйшло нашым карэспандэнтам і ў наш тэлеграм-канал. Калі ласка, давайте паглядзім. Фашисты! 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 Чтоб вы сдохли все, суки! Фашисты! Фашисты! Что вы делаете? Фашисты! Что вы делаете? Фашисты, чтоб вы сдохли все! Будьте прокляты, твари! Гэта гаспадарства рэагуюць людзі на карнікаў у розных, зрэшты, раёнах і сталіцы, і не толькі сталіцы. Гаворка ідзе пра тое, што калі з'яўляюцца гэтыя асобы, то людзі ў вокны пачынаюць крычаць, каб яны сыходзілі, каб яны далі папросту спакойна жыць, спакойна існаваць і спакойна перасоўвацца, прынамсі, бо часта, вось пра што казала наша калега Маша Арцыбашева, трэба насіць з сабой пашпарт дзеля таго, каб прайсці ў краму міма гэтых кардонаў людзей у чорным. Ну, больш таго, а людзі, якія выходзяць на гэтыя пратэсты, мы вось чулі толькі што гутарку з адвакатам, то і ўвогуле раяць мець усё для таго, каб патрапіць у СЮЗа і нават не думаць, што храбрыцца, магчыма, што можа такога не адбудзецца, ці там нешта вырашыцца ў СЮЗа, не вырашыцца. Сапраўды, нейкая зубная шчотка, нейкія такія мінімальныя рэчы, якія прыдадуцца пры затрыманні ў СЮЗа, магчыма, варта мець, і гэта парады не нашы, гэта парады прафесійных адвакатаў. Ну, а сёння маем 120-й дзень пратэстаў. Сёння быў марш волі. Марш волі, які сабраў больш, а можа менш у розных кропках Беларусі найбольш адважных тых, хто выйшаў і сказаў сваё слова, бо пратэст такім чынам не спыняецца. Хаця нашыя карэспандэнты падкрэслівалі сёння, што гэта толькі падаецца, што людзі рассеяныя, іх не так шмат. Калі паглядзець і параўнаць, то нават у параўнанні да минулай нядзелі людзей зрабілася яшчэ больш. І гэта вельмі важна. 120-й дзень пратэстаў, марш волі, і мы будзем ставіць, спадарства, кропку у сённяшнім эфіры. Гаворка ідзе на дадзеную хвіліну пра 170 затрыманых. Будзем сачыць, як гэтая лічба будзе змяняцца. Пагэтаму дзякуем за сёння. Для вас працавалі Кірыл Смяглікаў і Сергей Падсасонны. Але Белсат працягвае сваю працу. Заставайцеся з намі і да сустрэчы ў эфірах. Спакойнага, перадусім, вечара. До сустрэчы.
смело!